Янка Брыль. Птушки и гнёзды. Книга одной молодости. Памяти брата Михася. Тады яе, нашай любай і страшнай зямлі, яшчэ ніхто не бачыў зводдаль у блакітным зянні. Самотная, яна паволі вусцішна круцілася ў чорнай бездані, загадкава паслухмяна і вельмі дакладна паварочвала да святла то адзін, то другі бок жывога глобуса, мокрага ад крыві і шурпатага ад руін. На тым баку, дзе была ноч, па хрусткім снезе, да касцей прапякаючы босыя ножкі, у белай кашульцы бегла дзяўчынка. Ад вёскі, дзе лютавалі забойцы, у другую, яшчэ незнаёмую вёску, дзе таксама чакала, хто ведае што. Яна не крычала. Адна ў сцюдзёным бязмежжы, на вачах у высокіх і абыякавых зорак, яна ўжо толькі шаптала адзінае слово. Якім чалавек пачынае жыццё, слова вялізнай сілы і зусім бездапаможнае. Яе сустрэлі коннікі. Яны былі са зброяй і спяшаліся туды, адкуль чуліся стрэлы і крык, дзе пачынаўся пажар. Дзяўчынку паднялі на рукі пад кажух, сказалі, адкінуўшы суровую жорсткасць і паходны мужчынскі цынізм, што ты не плач, маленькая, ўжо не бойся, мы людзі. У родным цепле яна, як парастак, адышла, дажыла да першай усмешкі, расцвіла пасля пладаноснай красой, здабыла святое право называцца словом маці. І сын яе, новыя светлыя вочы бессмерця, сёння ўжо марыць услед за першымі пра міжзорны палёт. Ну, а навошта яны, што былі ў тую ноч бясконца доўгую, хто ў салдацкіх акопах, хто ў партызанскім седле, хто за дратамі фашысцкага лагера. Навошта яны ўспамінаюць, расказваюць, пішуць многа, як быццам, а ўсё яшчэ кажуць і мала, і бледна. Горкая памяць ахвяр, светлая памяць сяброў, трывожная дума пра тое, што будзе. І да мяне здалечыні мінулага, вось ужо 20 год, часта, часамі зусім нечакана прыходзяць вобразы і галасы, трывожаць і просяць даць ім другое жыццё. Для гэтай кнігі я аддаў свайму герою многае з перажытага, а ўсё ж яна не аўтабіяграфія, а біяграфія адной душы. Расказ пра яшчэ адзін шлях да святла, пра яшчэ адно месца ў страі яго абаронцаў. Кніга напісана не па праву заслуг і пакут, толькі па праву любасці да чалавека, які ён ёсць, які ён будзе, бо павінен быць. Сцюдзёны вырай. Аповесць першая. Хлопцы,
Настаў наш час. Падна! Ауф! Падна! Такую каманду польскае «падні, лажыся», абсечанае на свой лад і зручнае дабрэху адшліфаванае «ауф! Устань!», як аўтамат, нястомна і бяздушна паўтарае гітлераўскі старшы унтэр Шранк. Адбываецца гэта ў чэрвені 40-го года, калі і атлусцеламу тылавіку вельмі проста было ўявіць сябе звыш чалавекам. І тут, у вялікім шталагу, стацыянарным лагеры палонных, грымяць на слупах рэпрадуктары, словам і маршам трубяць перамогу над чарговай краінай Еўропы, цвікамі і падковамі салдацкіх бокаў таўкуць яе пад ногі зрынутую Францыю, яе Парыж, яе нікому не патрэбную свабоду. Падна! Ауф! Падна! Ляжаць праклятыя польскія свінні! Сотня былых франтавікоў у чорных марскіх і ў сухапутных колеру хакі неданосках ляжыць, прыпаўшы грудьмі да выбітай як ток зямлі, і цяжка дыхае на гарачы пыл і стаптаныя рэшткі травы. Усім вядома, цяпер, як заўсёды, пачнецца поўзанне. Калі б знізу заглянуць пад гэтыя насупленыя бровы над зямлёй, убачыў бы ў вачах, вядома, і нянавісць рознай сілы адкрытасці і стому залежнасці ад узросту таксама розную, каму не на карысць, а каму дык і проста не на жыццё. Найменш заўважыў бы страху, прывычка, а восьмяшынкамі свецяць адны толькі вочы. Усміхаецца правафланговым. І відно гэта толькі бадай яму аднаму. Схіліўшы долу светла-чубую галаву, на якой нейкім цудам толькі па ўласнай ахвоце трымаецца пілотка, хлопец успамінае. Таксама падней, хоць з іншых вуснаў. Калі ён быў яшчэ польскім рэкрутам, даўжэзны год таму назад. Скамандаваў тады капрызна злосны, нявыспаны з перапою ці валацугі паручнік Слядзінскі. Такі сабе маладзенькі ды выпінасты ўзводны вудз, правадыр па салдацкай мянушцы Пінгвін. Ляжаў узвод марской пяхоты, нядаўнія вясковыя ды гарадскія дзецюкі з-пад розных торуняў ды наваградкаў. Лаянка, што сакатала над імі, не хвацкая, не смешная, а такая ўжо да нудоты агідна штодзённая, лішняя, што ёй бы не з рота выходзіць. Пакуль скамандаваць хамам паўсці, Пінгвін мяшаў з брудам і іх саміх, і іхніх маці, жаваў, перажоўваў і за салодай выхаркваў самую ліпкую поскуць казарменнага фальклору, шчодра запраўленай адчуваннямі стомы і абавязку і ўласнай вышэйшасці. З грэбліва-пакутніцкай усмешкай на далікатнай выпішчанай мордзе. Бялявы хлопец, які і там у войску быў правафланговы, глядзеў, як усеў зямлю. Малебен гэты трываў нядоўга, аднак рэкрут паспеў заўважыць перад самымі вачыма, паміж нерасцвіўшых рамонкаў, светлыя, тлустыя, небывала выразныя пясчынкі. Успомніць, што ў сонечнай вышыні пушыстыя белыя хмары баранчыкі, адчуць, што надушыў яго свой чалавечы вясёлы настрой.
Ад кнігі, якую днямі ўзяў з палкавой бібліятэкі, «Дивны дела твои, Господи!» Пайшоў монах у грыбы ды з лесу бабу прынёс у мяшку. Кніга тая «Прыгоды бравага ваякі Швейка». Па слепаце начальства яна трапіла ў казарму абояк. Нібы знарок, каб увечар ты нарагатаўся з аўстра-венгерскай ваеншчыны, а ўранне ўбачыў яшчэ адну, на гэты раз польскую, інсцэніроўку агульначалавечых старонак. Знізу, ды не знізу. Хоць і павалены загадам пана паручніка, глядзеў тады правафланговы на яго па тупасці палаянцы летнія таксама, як Шранк звыш чалавека. Не тое ўсё гэта, думаў тады салдат. Ну, не найгоршае яшчэ можа быць. А я вытрымаю, не паддамся. Тут мимолетный ўспамін оборвала команда. «Паусти! Цундоннерветтернлих нохмаль! Паусти!» Палонныя паўзуць, так, як і ўчора і пазаўчора, паволі зберагаючы сілы, выдатна, як пад шнурок трымаючы раўнення. Шранк забягае ззаду доўгай лінейкі, зноў, як учора бачыць, не адстае ніхто, няма каго як быццам падганяць, именно толькі як быццам. Бо раптам ён заўважае, што ногі ў вышэйшых даўжэйшыя адстаюць. Кідаецца да гэтых ног і б'е носкамі моцных наглянцаваных ботаў у стаптаныя запыленыя падэшвы і абцасы. Забегшы спераду, ён заўважае зноў, што лінейка паўзе ідэальна. І гэта цундоннерветер перастае быць цікавым. Звыш чалавеку званне старшага унтара камандуе встать, построиться по 3 и с песней марш. Пры гэтым ён і сёння не забываецца напомніць, што чым лепшы будзе спеў, тым хутчэй абед. Па шырокай лагернай вуліцы, абапал якою стаяць спачатку маладзенькія дрэўцы прысадаў, а далей цагляныя нізкія доўгія блокі, з песняй ідзе сотня дашчэнту вымучаных, выкачаных у пылі людзей, а перад імі немец у седлаватай шапцы з галунамі на каўняры, з выглядам вартым меднагалосых труб і кветак. Польская песня пра вясновую раніцу, пра терпкую расу і румяную чэсю, што выганяе на пашу валоў. Песня, якую не зацягала, не затаптала казарма, народная песня, якая вышэй за ўсе войны, гучыць пераможным маршам. А унтер Шранк здалёк відно ўспрымае гэты спеў незразумелае. Ферфлухте, проша пана, як трыумф свайго камандзірскага генія, як належнае нацыі арыйцу. Ён перарос героя Гашыка. Ён і агідны, і смешны інакш, чым швейкавы начальнікі, чым той шляхецкі фюрерчык Слядзінскі. Шранка палонныя палякі ахрысцілі бомбавозам. Ён таксама дзябёлы, грымучы, нахабны і недасяжны для помсты, як тыя самалёты, што бомбілі іх у дні вайны, амаль зусім безабаронных і тады. Калі ён біў штрафніка, крыкам паставіўшы «Насмірна»,
Відаць было, гэта далёка не ўсё, што можа і чаго хоча гэты не чалавек па прафесіі. Калі ён надоечы вёў па лагернай вуліцы ў камендатуру мараканца, як на повадзе, залыгаўшы за шыю разматаным і скручаным палотнішчам тюрбана, па пісталеце ў руцэ і па ўсмешцы ясна было, што ён ахвотна зрабіў бы з абстрыжанай, несамавіта светла-шэрай галавой маладога смуглага афрыканца ў французскай форме. Зрабіў бы і зробіць абы сігнал, гэты двухногі рэзервуар нянавісці і самаўпэўненага нелюдства, прытоеных толькі да часу. Агромністы натоўп з усіх праходаў паміж блокамі плыве на цэнтральную вуліцу. Песня. Большасць не разумее яе, як і шранк. Это французы, арабы і негры з іх каланіяльных войскаў, галандцы, трохі англічан, бельгійцы. Навічкі, што прыбылі сюды днямі, не разумеюць не толькі слоў гэтай песні, але і наогул не могуць пакуль што ўцяміць, да чаго яна і з якой такой радасці. Але ж чуваць з натоўпу і галасы: «Браво, хлопцы! Няхай жывуць штрафнікі!» І словы гэтыя кветкамі ляцяць на бесказыркі, пілоткі, непакрытыя галовы тых, што спяваюць, а песня гучыць, як ніколі магчыма не гучала, на злосць праклятай няволі, на злосць плюгаваму бамбавозу. І ўжо не толькі ў вачах правафланговага, але і ў іншых амаль прыкметна для тых, што абапал дарогі іскрыцца горкая, гордая радасць пратэсту і веры. Правафланговы цяпер запявала, і моцны голас яго звініць задорна, як на свабодзе. І самай раскошнай кветкай з натоўпу ляціць проста ў хлопцава сэрца роднае беларускае слово: «Орол! Руневіч! Маладзец, Алесь!» У гэтым шматтысячным чалавечым мурашніку палонныя з польскай арміі адчувалі сябе ветэранамі. Іх прыгналі сюды летась у верасні яшчэ у цэльты, брезентавыя палаткі на вялікім пустыры, які быў толькі што абцягнуты новенькім калючым дротам, падрыхтаваным загадзя і ўдосталь. Іх рукамі пабудаваны гэтыя цагляныя блокі на 250 чалавек кожны, пракладзены ў катаны шлакам вуліцы, пасаджаны дрэўцы, все па загадзя прадуманым плане і, відаць, надоўга. Это яны, каго не адразу пагналі на працу ў вёскі, ў маёнткі, на заводы амаль да самай вясны, пакуль не зроблены былі блокі, ўдосталь паспыталі, як спіцца пад лопат брезенту, у берлагу з перацёртай саломы, калі прачынаешся часта пад снегам. Грэешся сам ад сябе ды ад мізэрнага, абы ты жыў, казённага пайка. Сотні дзён і начэй гаворана і думана было палякамі, што гэта швабам не Польшчу асядлаць з усіх бакоў, што вось вясна сваё пакажа, вясна ды Англія з Францыяй. У красавіку, калі ў лагер прыгналі чалавек з 30 англійскіх маракоў, узятых пад Нарвікам, палякі сустрэлі іх вельмі радасна. Сыны Альбіёна трымаліся з ворагам горда. Зойдзе ў іхні барак які-небудзь нават герр-гауптман ці лейтнант, пафанабэрыцца наконт таго, што Энгланд
хутка і немінуча будзе капут. А тады знакам арыйскага рыцарства кіне на стол пераможаных пачак ці 2 цыгарет. Так і ляжаць яны. Ніхто не кране, хоць курыва свайго няма. Нават калі іх частуе каторы з палонных, англічане спачатку спытаюцца, ці не з нямецкіх гэта рук. Праўда, так было толькі спачатку. А ўсё ж на зайздрасць прыгожа. Пасля прыгналі галандцаў, блакітна-шэрую масу і цёмна-сініх гвардзейцаў з белымі аксельбантамі. Адны з гэтых людзей былі надзіва крыўдна нетрывушчыя. Толькі і нылі каля кухні, наіўна чакаючы дабаўкі. Чыстенькія шнуры другіх красамоўна даводзілі, што да зямлі яны нават не дакраналіся. Галандцаў лагер сустрэў непрыхільна. Калі ж неўзабаве па цэнтральнай вуліцы у далейшыя пустыя блокі паплыла ўжо не соценная, а шматтысячная французская рака, калі ўжо не толькі за вузкімі спінамі іх каляровых афрыканскіх ваякаў загайдаліся вялізныя мяхі трафеяў, але і самі гаспадары непераможнай лініі Мажино ішлі некаторыя настолькі забарахолена, што нейкі гренадёр, малы, пузатенькі, акадэмічна важны, з чамаданам, вёў за сабой на повадзе кармітельку казу. Ветэранаў прорвала пагарлівым смехам і словамі нават пра здраду. Дасядзеліся, дапіліся! Не горш, як тых маракоў англічан сустракалі бельгійцаў, пра мужнасць якіх цынічнай аб'ектыўнасцю грымела нават нямецкае радыё. Ашуканыя і пакінутыя ў дні вайны не толькі саюзнікамі, але і ўласным урадам палякі цяпер, пасля разгрому нават Францыі, у горкім адчаі маглі суцяшацца тым, што ваявалі яны не горш за ўсіх, куды там, нават лепш за многіх. З новай сілай жылі, новымі легендамі пачалі абрастаць молатыя ды перамолатыя за восень і зіму расказы ўдзельнікаў і сведак. Права на гордасць давала ўжо не толькі суровая страшная праўда фактаў, не толькі яшчэ ды яшчэ раз узбітая над тою праўдай пена ва ўсякім узросце блазенскага, на хмельнай выдумцы настоянага самалюбавання, палякі ганарыліся нават і стажам няволі, тым, што яны ветэраны, якія тым часам усяго паспыталі, і гора, і здзеку, і смаку пратэсту ды ўцёкаў. Штраф-кампані, штрафная рота, нейкая сотня найбольш непакорных, пакуль што толькі салдат польскай арміі лічылася лагернай гвардыяй. Па адным, па двум ці па трох гэтых гвардзейцаў прыганялі сюды то з арбайцкамандаў, дзе яны асмельваліся выказваць якое-небудзь нездавальненне, то з тых далейшых ці бліжэйшых ад лагера вёсак і гарадоў, каля якіх каго накрылі на днёўцы або злавілі ноччу. Уцекачоў было найбольш. Настойлівыя смельчакі ці проста свабодалюбівыя, паэтычна настроеныя рызыканты, яны ныралі ў цёмную ноч, яшчэ не ведаючы, ды і мала думаючы пра тое, што іх чакае, калі зловяць. Ужо суровай зімою па многіх арбайцкамандах гордай легендай пайшла, пашапацела вестка пра самыя першыя ўцёкі, дзе 2 матросы неслі, пакуль не папаліся трэцяга з адмарожанымі нагамі. Шапталіся, збіраліся зімой, а вырай пачаўся, вядома, з вясны.
Тады была і створана гэтая штрафкампанія, своеасаблівы канцлагер у лагеры. Адзін з блокаў абгарадзілі зноў жа калючым дротам, паставілі туды камендантам найгоршага гада з лагерных унтараў — Шранка. І он падабраў сабе з радавых вахманаў, канваіраў, 2 адпаведных памочнікаў, утрох яны будзілі штрафную і клалі спаць, і кармілі, і вадзілі на працу, і займаліся з ёю так званай гімнастыкай. Суткі тут пачыналіся ўвечары, калі выдаваўся хлеб. 160 грамаў хлеба, да якога кавалачак не больш за запалкавы карабок, ці мармеладу, ці штучнага мёду, ці крывяной каўбасы, і чай, горкая мята, што памагала, як гаварылася, ад абжорства. Зрэшты, гэта быў не які-небудзь спецыяльны, а агульны лагерны паёк. Хлеб і да хлеба глыталі адразу, бо практыка показала, што пакідаць палавіну на ранне лішняя пакута. Ён табе, браце, заснуць не дасць. Багатаму, сам ведаеш, не спіцца. У лагерным фальклоры было і такое, што як толькі ў барак заходзіў нехта з іншага блока, абавязкова было каму крыкнуць: «Хавайце хлеб!» Той хлеб, што з'яўляўся адзін раз у суткі і тут жа знікаў. Снеданне чай, абед 3/4 літра бурды, што афіцыйна значылася супам. Вада, трохі бульбы ці высевак на падкалоту, акрашана далёкім пахам нейкага загадкавага тлушчу. Бывалі і кавалкі кармавых буракоў, 2 ці 3 ў кацялку з адпаведным наварам. Словам, голад. Безмежны, беспрасветны, які найбольш адчувала такі штрафкампані. Дзень пачынаўся свістком на дварэ, пасля якога ў барак урываліся вахманы з кіямі. Марудзіць было небяспечна. Уранні ўвечары муштра ішла па паўгадзіны. Тут жа у загарадзе штрафной, а поўдні гадзіну на лагернай плошчы. Для загартоўкі нерваў на тыя падна і ауф выводзілі ад стола. Пасля таго, як людзі пасядзяць каля яды, абавязкова моўчкі гледзячы на цёплы нейкім жыццём напоўнены салдацкі кацялок. Паколькі лагер яшчэ ўсё разбудоўваўся, на работу далёка не гналі. Капалі хлопцы канавы пад трубы вадаправода і каналізацыі, насілі каменні і цэглу, цягалі вялізнымі бочкамі ваду, і ўсё гэта пад пільным вокам і з вечным вяканнем над галавой. Сон на голых папярочных дошчачках, без такіх нават, як у агульным лагеры, сенніка і падушкі, толькі з благенькай коўдрай. Адбой і мёртвая цішыня. Захоўваючы яе, гвардзейцы навучыліся пералазіць сябар да сябра, каб адну коўдру падаслаць, другою накрыцца, а легчы спіной да спіны, і шэпты, смех былі даведзены, як тое раўненне, да ідэалу. І вышэй нават і сам бомбавоз не прычэпіцца. Хоць той, вядома, знаходзіў да чаго прычапіцца. Ён дзёрся крыкам і біў, аддаючы належнае на кожны новы дзень. Алесь Руневіч трапіў штрафкампані з маёнтка. У каманду, якая там працавала з прадвесня, сабралі адных беларусаў. Паміж СССР і Германіяй была дамоўленасць наконт абмену польскімі палоннымі па месцу іх жыхарства.
Пачаўся быў нават і абмен пад гарачую руку, а потым справа з ім паступова аціхла. У вёску, дзе Алесь быў зімой, дайшла са шталагу чутка. Туды, як быццам прывезена многа палякаў з савецкага боку. Бальшавікі іх выпусцілі з палону, а немцы зноў за дрот. Пасля гэтая чутка пацвердзілася самым жывым пераканальным чынам. На Алесеву арбайцкаманду ў групе папаўнення трапіў улан, што пабываў у савецкім палоне. Палон той вспамінаў ён нядрэнна. І хлеб давалі, і чай, і кашу, і нават махорку. Паказваў жоўтую 3-капеечную манету, на якой быў герб і літары СССР і дата 1933. Цудоўны, неабвержаны доказ. Чуў, што саветы адправілі сюды 7 эшалонаў палякаў, якія жылі перад вайной на захад ад Буга, а швабы туды толькі 2, ды і то найбольш інвалідаў або яўрэяў. Яўрэі ў шталагу, расказваў новенькі, сабраны в адзін блок над уваходам, у які напісана «Для адпраўкі на Русланд». Кажуць, што хутка адправіць туды вас, беларусаў з украінцамі. І сам я з вамі паехаў бы, хлапакі. І так і сяк няволя да канца вайны, дык лепш ужо псякараў быць там, дзе лепш. За восень і зіму Руневіч і сябры яго, хто з усходу з-за Буга, 3 разы запаўнялі анкеты для таго нібыта, каб вярнуцца, і то неўзабаве да хаты. З дзён і начэй, з гадзіны і мінут паволі складалася тое чаканне, поўнае маладой, неспакойнай тугі і надзеі, без аніякай звесткі ад сваіх, без аніякай упэўненасці, што і да іх дайшло твоё першае слово «жыву». І вось на прадвесні 40-го года было нарэшце аб'яўлена: «Беларусы, да маткі!» Колькі дарэмнай радасці! Іх жа проста пазвозілі са змешаных арбайцкаманда ў каманды нацыянальныя, аддзялілі для чагосьці ад палякаў і украінцаў, зноў сказаўшы старое да болю агорклае: «Працуй і чакай». 47 хлопцаў з розных пешых ды конных палкоў, з розных лясных, палявых ды балотных мясцін заходняй Беларусі сабраны былі ў вялікім маёнтку. У старой цаглянай адрыне ім адгарадзілі кут, збілі нары, заслалі іх саломай, паставілі жалезную печку, як усюды на камандах закратавалі акно, а на дзверы павесілі завалу і замок. Яднала землякоў туга па радзіме, яшчэ не зусім развеяная надзея на той абяцаны абмен, а галоўнае маладосць, яднала і цешыла. Вялікая сіла, што памагала і ад холаду, і ад голаду, і ад гора. Алеся ўзялі ў палон толькі ў мундзіры, так як ляжаў у акопчыку за кулямётам. Бялізны, праўда, у тым акопе парваць не паспеў, быў такі звычай у польскіх казармах. Кожны салдат, атрымаўшы у суботу бялізну, стараўся па традыцыі здаць яе праз тыдзень як мага больш падёртую. Гэта быў нават шык такі, спаборніцтва і малады бяздумны рогат. На фронте, а потым у палоне стала не да гэтага. Неўзабаве, яшчэ да прымаразкаў, бялізна сама падзерлася так, што Алесю прыйшлося аднойчы ў нядзелю проста дарваць яе на кавалкі, якія могуць прыдацца, памыць і развесіць на дроце.
А з ім і другія, яшчэ 4. Поразвешвалі рэшткі бялізны, стаяць на холадзе в адных мундзірчыках ды ў портках на голае цело, любуюцца. Смешна. Ну вось, абрадзініцца толькі которому будзе ў што спавіваць. У маёнтку на новай камандзе беларусаў сустрэлі дэзінфекцыяй, забралі вопратку, звалілі яе ў спецыяльна падрыхтаваным закутку, куды напусцілі газу, а голую каманду замкнулі пры тым закутку у адрыне. Стукай, крычы, галасі, адзін чорт. І тут сярод іх яшчэ мала знаёмых паміж сабою аб'явіўся той залаты чалавек, які заўсёды знойдзецца ў любым натоўпе, з якім заўсёды лягчэй на душы. Невядомы Алесю дагэтуль Мішка Венік, нярослы хлапчына з заечай губой, знайшоў у кутку пад нагамі нешта накшталт паласатай посцілкі. Накрыўся ёю, як рызай, узняў руку са складзенымі шчопцямі і загалёкаў на папоўскі лад. Радуйся, ворона, радуйся, сорока, радуйся, і ты, верабей, цудотворца. Адрына выбухнула рогатам, а неўзабаве голы азяблы хор падпяваў ужо свайму бацюшку па-анёльску, чулліва і нават стройна. Удивительно, удивительно, удивительно. Аднак маладосці хапала ім не на ўсё. Стаялі над хлопцамі 2 вахманы і мясцовы батрак, шчуплы рыжавусы дзядзька у сіняй форме пажарніка з вінтоўкай і штыхом пры боку. Старэйшы вахман, неяк фарфорава-пашлавата прыгожанькі унтер Хельмут, які выгульваўся тут пасля франтавога ранення, удачліва пасучыся пры салдатках, амаль штодня быў пад мухай і пра каманду мала дбаў, спадзяючыся на другога вахмана. Любіў толькі сяды тады зайсці ў барак і прычапіцца да лупатага і рахманага дзецюка з дзіўным прозвішчам Кэнць. Чапляўся унтер ад лішняй дасціпнасці, стане перад хлопцам, уталопіцца грозна і лічыць: 1, 2, 3, 4, 5, Кэнць. І рагоча, проста такі па-дзіцячы здаволены самім сабою і жыццём. Другі вахман, тоўстенькі, метуслівы ефрэйтар Гланц Папір, да мобілізацыі гандляр яйкамі, звягаў па-бабску, тоненька, многа і злосна. А стары рыжавусы пажарнік надта любіў расказваць палонным, стоячы пры іх дзе-небудзь у полі ці каля горбы кампосту, што ён не проста аднафамілец, але ж і блізкі сваяк, то племяннік, то ўнук славутага Эрнста Морыца Арнта, паэта, якіх вельмі мала. А па-другое, у тую вайну сам ён обер-ефрэйтар Ганс Оскар Арнт быў у рускім палоне. Але, як і належыцца нямецкаму салдату, прабыў ён там у Ферфлухте Сібір'ён толькі 6 дзён. Вывучыў рускую мову, зарэзаў вартавога казака, пераадзеўся ў яго вопратку і ўцёк. Падрабязнасці этой гісторыі мяняліся, удасканальваліся амаль штодня, аднак галоўнае заставалася непарушным. 6 Tagen im Ganzen. 6 дзён у цэлым на ўсё. На дарогу ў Сібір ды назад і на мову, якой ён цяпер, дарэчы, карыстаўся вельмі скупа, толькі ў злосці.
падганяючы сваіх слухачоў, каб лепш працавалі, або калі яны смяяліся з яго расказаў. Все тыя 3 карабіны і 6 патранташаў падпарадкоўваліся не столькі лагернай камендатуры, колькі аконаму маёнтка Штундеру. Быў, праўда, і пан, патомны ўладар маёнтка, бязногі кайзераўскі афіцер фон Лепар. Казалі, што нядаўна ён сам гаспадарыў, але дрэнна, і паводле нейкіх там законаў нацыянал-сацыялізма пану выдзелілі адпаведную зарплату, а маёнткам пачала распараджацца сама дзяржава, з рукі якое дзейнічаў гер Штундер. Наколькі ён быў гаспадарлівы, палонных мала цікавіла, а што пан ён круты ды паганы, яны даведаліся вельмі хутка. Дагэтуль хлопцы бывалі на розных камандах, у асобных бауэраў, у маёнтках, на фабрыках, у лагеры, харчаваліся з розных котлоў, але такога здзеку з ядой яшчэ не бачылі. На іх пратэсты ні вахманы, ні аконом спачатку не звярталі ўвагі. Тады каманда не выйшла на работу. Унтер-Хельмут зусім нечакана стаў за палонных. Яны таксама салдаты, сказаў ён Штундеру тут жа каля дзвярэй адрыны. Яны многа працуюць, яны павінны бясспрэчна добра жэрці. Аконам уступіў, бурда пагусцела, прыбыло трохі хлеба, з'явілася нават сякая-такая акраса, аднак ненадоўга. Тым больш, што унтера неўзабаве адклікалі ў шталах. Гаспадарлівы Штундер падсунуў палонным нядошлага кныручка, смярдзючае мяса, якога настолькі псавала баланду, што нават з голаду нельга было цярпець. Тады каманда зноў збунтавалася. Не выйдзем на работу і есці не возьмем, пакуль не выклічыце з лагера камісію. Было ж, казалі на адной камандзе, што прыязджала камісія, ды заступілася. А ў шталах наязджала нават праверка з міжнароднага чырвонага крыжа. У тыя дні, расказвалі, хто бачыў, і яда была лепшая, іх вахманы так не крычалі. А сам лагерны камендант, грозны і недацяжны бог у маёрскіх пагонах, проста віляў каля тых ягамосцях з партфелямі. Тут, аднак, выйшла інакш. Рыжы пажарнік, мабілізаваўшы всю сваю фантастычную мужнасць, надзеў на качаргу кінжальны штых і з рускім матам ды з ферфлюхтарам пачаў пароць палонных, выганяючы на двор. Тут прыбег і ефрэйтар, каманду пастроілі, загадалі марш! Калі ж яна не скранулася з месца, былы гандляр яйкамі з бабскім віскам кінуўся на першага ў крайняй двойцы і з маху цяў яму прыкладам у грудзі. Але схіснуўся, але падэшваў з зямлі не скрануў. Немцы загналі палонных у адрыну і замкнулі. І гамана, і маўчанне бунтароў усё выразней пачалі падзяляцца на боязь, а што ж цяпер будзе, і на наіўную ўпэўненасць, што вось прыедуць з лагера і разбяруцца. Алесь таксама ўжо то баяўся глыбока ў душы, то яшчэ цьмяна верыў у тую легендарную камісію. А звыш таго ён нёс ужо глухі неадчэпны боль у грудях, і боль гэты вёў за сабою глыбока схаваную радасць. І я за ўсіх, і я за праўду. За сцяною
Ну што ж, нарэшце гэта скончыцца, загула і спынілася машына. Ключ у замку лузгануў звычайна, як і заўсёды, завала грукнула абрук таксама. Тады ж пачуўся гвалт. І в адрыну праз раптоўна расчыненыя вароты ўварвалася салдатня са штыхамі на карабінах. Толькі крыху пазней стала ясна, што іх было ўсяго 4, ды і то 4-ы пажарнік. Праз момант палонныя зноў стаялі строем, перад якім у баявой гатоўнасці тыя 4 штыхі з боку нечакана унтер Хельмут. Хельмут быў той, ды не той. За сотні вёрст паляцелі кудысьці і блазнаватыя кепікі з канця, і тая дзіўная салдацкая салідарнасць. Паміж арлом на задзірыстым фасадзе шапкі і значком вермахта на грудях пошла прыгожанькі твар быў ужо не фарфоравы, не ўсмешлівы, а стандартна жалезны. Побач з Хельмутам, успёршыся на кульбу, стаяў высокі, худы і несклёпісты штундар з вельмі рашучым выразам на індычай фізіяноміі. Хельмут, менш чым заўсёды зважаючы, што разумеюць яго, ды то сяк так 2 ці 3 чалавекі, прамовым тонам самага высокага безапеляцыйнага прысуду. Я не прыехаў слухаць вас ды разбірацца. Я ведаю ўсё сам. Я навучу вас паважаць 2 словы. Немцы і Германія. Взять яго. На ўладны жэст начальніцкай рукі 2 прыезджыя салдаты кінуліся да Руневіча, штыхамі адкінулі яго ад правага фланга і пагналі да машыны. За сабою Алесь пачуў унтарскі голас. Направо! Работай! Марш! Назірнуўся на тупат сяброў. Але адзін з маўклівых дагэтуль салдатаў гаркнуў з нячэўку і тупа штурхануў яго штыхом. Небось ён сядзіць на заднім сядзенні адкрытай вайсковай машыны, абапал 2 штыхі, 2 непрыступныя твары пад каскамі. У насцярожаным атупенні Алесь ўсё ж такі заўважае ў вялізнай люстранай шыбене ветравога шкла разам з гэтымі каскамі ды штыхамі, як быццам больш чалавечны твар маладога шафёра ў пілотцы, за расшпіленым каўняром мундзіра і нарэшце самога сябе. Твар яго нейкі надзіва да жаху чужы, нейкі да смеху свой, ягоны, з іх вёскі, з іх хаты, мамін і толяў, і ўсіх, каму ён раскажа калісьці аб гэтай прыгодзе. Так, ён у гэты іменна момант адчуў, што нічога не будзе. Самага горшага сёння пакуль што не будзе, а ўсё ж усміхнуцца не здолеў. Батракоў, з якімі яны палонныя перакопвалі кампостныя горбы, рассявалі паруні з салетру, накідалі на трактарныя прычэпы гной, цяпер тут не было. Пэўна ж яны недзе ў полі. Сабралася толькі чародка малых, якія стаялі пакуль што воддаль. І толькі нейкі негеглы дзядок, якому не на ўме ўжо відаць і кухаль піва, немаведама, як і адкуль з'явіўшыся, стаіць побач з машынай. Якое там стаіць? І нават усміхаецца, выставіўшы недаедзены клык, адзнаку непрыкрытай батрацкай беднасці, узнімае руку, якая ўжо ўсё аддала фон Леперам, і сіпла каркае:
Хайль Гітлер, Хельмут, і ви, Герштундер. Што, нарэшце вы яго маеце? А я ж цябе хрэна старога ні разу не бачыў, думае Алесь, міжвольна адзначаючы ў думках, што гэты клык і крывую усмешку раба не забудзе, як твар свой паміж тыхоў у гэтым незвычайным люстры. І вось яны едуць. У шыбе з'явіўся яшчэ адзін Хельмутаў твар. Жалезная маска з яго сышла, на фарфоры з'явіўся выраз задавальнення. І маёнтак, і парабкоўскі пасёлак, ну, няхай сабе толькі жанчыны ды дзеці бачылі, як спраўна быў ліквідаваны путч. Герой ляжачай карове на хвост наступіў, успомніў прымаўку Алесь і адчуў, што усміхнуўся сяк-так. Аналізаваць усё, што здарылася, і тым больш, што яшчэ здарыцца, ён не можа, ды і не імкнецца. Значна пазней ён падумае, што Хельмут, відаць, атрымаў у шталагу наганяй за першую патачку палонным, якіх так распусціла, чорт возьми, нямецкая доброта. Яму прыйшлося цяпер выправіць памылку перад радзімай і фюрэрам. Значна пазней Руневіч будзе думаць і пра ўвесь саламяны агонь іх наіўнай і рызыкоўнай смеласці. Цяпер жа ён толькі адчувае, што ўсё абышлося, што найгоршага сёння не будзе. Майская зеляніна прысадаў і збожжа, вёска, чыгуначны пераезд з паласатым, як быццам спрадвеку задзёртым шлагбаумам. Зноў толькі поле за прысадамі і сонца. На блізкім даляглядзе лес. Да горада, дзе шталах, кіламетраў, здаецца, з 15, унтэр Хельмут важна маўчыць, маўчаць і падуладнае. І толькі як у лес уехалі, пачулася «Гальт!». Яшчэ не вылезшы з машыны, ён зусім дзелавіта гаворыць «Тут і закончым». За 2 месяцы вахманства ў маёнтку унтэрсяк так ведаў артбайцкаманду, хоць ён і цвярозы і п'яны быў, да і амаль зусім абыякавы. Доўгі Алекс не толькі добра спявае, ён і па-нямецку разумее лепш за ўсіх. І Штундеру не варта было так горача пераконваць, што Путчар, падбухторшчык, іменна ён, Руневіч. Хельмут ведае гэта і сам. Тырада перад строем, што такое немцы і што такое Германія, была і разлічана перш за ўсё на яго, на Путчара. Няхай разумее цяпер, што я кажу, і няхай падрыжыць. Аднак, пакуль рабіць абяцаны канец, фарфоравы прыгажунчык адышоўся крокаў на 3 і, адвярнуўшыся толькі ў профіль, пачаў праяўляць шчодра апетую рэмаркам непасрэднасць. Мы мочымся серабром, міжвольна ўсплыла ў Алесевай памяці фраза звяртання. Так, мы зробім полны парадак, а самі поедем далей. Мочымся серабром, а думаем золотом, дадаў палонны ад сябе і ледь прыкметна усміхнуўся другі раз. Хельмут ужо стаяў перад ім. Што? Нарабіў у порткі. Неяк знячэўку спытаўся ён і па-свойму.
усім і сабой здаволены, зарагатаў. Это ж яшчэ, мой мілы, не ўсё. Ты паспытаеш у нас, што азначае штраф кампані. Так Руневіч пачуў гэтае слова упершыню. Ты ўсё праходзіць. У другой палавіне чэрвеня, адбыўшы свой месяц, Алесь выйшаў на волю. Это не агаворка. Такое ў хлопца было адчуванне, калі ён з цеснага катуха штрафной роты з-пад бамбавозавай апекі вырваўся в агромністую загарадзь агульнага лагера. Няволя, голад і туга на гэтым, праўда, не канчаліся. Аднак на такім прасторы, у такім шматлюддзі, на пляцы ў блоках лягчэй было хавацца ад вахманаўскіх вачэй, ад лаянкі, удараў ботамі, кулакамі. Казённае самадзейнае зверства аховы расцярушвалася тут, у параўнанні са штрафкампані, з дзесяткаў тых самых ахвяр на многія ды цякучыя, сотні і тысячы. Адчуванне пэўнай волі ўзмацнялася яшчэ і тым, што не штрафных амаль не ганялі на працу. Дакладней кажучы, для работы пры кухні, на будаўніцтве, паліваць дрэўцы і вуліцы бралі таго, хто попадаўся пад рукі, а ветэранам, который спрытнейшы, стала цяпер вельмі зручна туляцца ад працы ў агромністых натоўпах навічкоў. Добра было пахадзіць, патаўчыся ў шумлівым і неабдымным чалавечым мурашніку, зрэдку толькі пачуўшы знаёмае ці зразумелае слово. Алесю нецікавымі здаваліся французы. Неспадзявана вялыя, вельмі ж многа іх на першы погляд, ды без ведання іх мовы аднастайна сумна аднолькавых. Многа было таксама і мараканцаў з французскіх паўночна-афрыканскіх дывізій. Смуглявыя яшчэ больш за паноў сваіх вялыя, яны або валяліся на выпаленай сонцам і вытаптайнай пад кутымі ботамі траве самую спёку, і то затуліўшыся ў шынялі ды панастаўляўшы каўняры, або сушылі на дратах памытыя каля калонкі лёгкія палотнішчы светла-каляровых тюрбанаў. Ажывалі арабы, з маўклівых, панылых, рабіліся шумнымі, толькі гуляючы ў косці. Просто на зямлі, падкурчыўшы ногі ў абмотках, а яшчэ больш на лагерным рынку, дзе цэлы дзень кішэла спекуляцыя, ці лепш сказаць, змаганне чалавечай прагнасці з усемагутнай сілай голаду. Алесю дзіўна было, незразумела, якую вартасць у параўнанні з кавалкам хлеба мае, скажам, нейкі бінокль, бранзалет, залаты гадзіннік ці нават шинель. А людзі хапалі гэтыя рэчы адны дрыжачымі рукамі, моўчкі глытаючы радасць, другія нават рагочучы, радыя, што ашукалі. А побач, глядзіш, другі такі ашуканец, наіўны аматар, не проста выжыць, але ж і цацку прынесці да хаты, сам стаіць з учарашняй ці пазаўчарашняй удачай і прагнымі тужлівымі вачыма з'ядае кавалачак хлеба ў чужой руцэ. 40, 80, 120 грамаў, чвэртка, палавіна, 3/4 пайка, шэры наздрасты кавалачак салдацкага хлеба быў такі фантастычна магутны эквівалент, што да зеніту яго, да поўнай вагі цэны, здаецца, і не даходзілі. Нават самы азартны гандляр не мог не пашкадаваць самога сябе хоць на чвэртку, паўчвэрткі пайка. Неграў
з французскіх каланіяльных часцей было няшмат, і таму, відаць, яны карысталіся вельмі вялікай увагай. Алесю яны цёпла напаміналі маленства, школу, экзатычныя кнігі пра падарожжы па Афрыцы і больш за ўсё хаціну дзядзькі Тома. А назіраючы, як некаторыя з ветэранаў не могуць нацешыцца ды надзівіцца з чорных дзікуноў, думалася пра дзікунства наогул. Мыецца, скажем, негр каля калонкі, а навокал збіраецца цэлы натоўп. Яшчэ раз падзівіцца, што вось ён выцірае свой чорны наглянцаваны твар ручніком, а ручнік застаецца белы. Мало таго, неяк адзін асабліва дапытлівы польскі дзядзька з саламянымі вусамі пад мятай палявой канфедэраткай, як следапыт пайшоў за неграм у прыбіральню. І праз хвіліну выскачыў адтуль з дзіцячай радасцю на бягу, крычучы землякам: «Вой так, адась, як Бога кохам, ушыстко чарне!» А чорны дзікун неўзабаве пад пахіхікванне белых спакойна, ледь невелічна прайшоў міма, пакавыхваючы характэрна адкінутай назад дробненька кучаравай галавою, пабліскваючы попельна-шэрымі пятамі босых ног, сухія лыткі якіх былі не вельмі па-вайсковаму абкручаны абмоткамі. Сенсацыяй было здарэнне каля рэвера, лагернай санчасці. Лёгка параненага француза перавязаў нямецкі фельдшер з фельдфебель, і раптам чорны з чародкі палонных, што прыглядаліся, стоячы побач, зрабіў яму заўвагу. Па-нямецку і ветліва. Немец ударыў яго і аблаяў. На гоман збегся, заўсёды гатовы натоўп. Немцу сказалі, што гэты чорны славуты медык і ведае некалькі моў. Фельдфебель пажадаў яго ўбачыць яшчэ раз. Ды негр не выйшаў з барака. Не хоча, сказалі пасланцы. Тады натоўп, галодны інтэрнацыянальны натоўп, прывітаў гэтыя словы задаволеным крыкам, смехам, свістам, апладысментамі. І немец падаўся адтуль, стуліўшыся, як пад халодным ліўнем. Руневіч свістаў ды галёкаў разам з усімі, здаецца, больш за многіх рады, што і не ведаючы чужых моў, можна выходзіць усім так здорава зразумець галоўнае. Аднак без мовы пагана. Вось ён, Алесю, у пары з другім дзяжурным па блоку, стаіць з катлом у чарзе каля кухні. Чарга вялікая і, як усё тут цяпер, міжнародная. Пар на 5 за Алесем, стаяць з катлом два маладыя вясёлыя негры, гамоняць штосьці, рагочуць, пабліскваючы авечымі бялкамі вачэй зайздросным багаццем зубоў. А потым адзін падыходзіць і становіцца перад Руневічам. «Ну-ну», — гаворыць той, казытліва ўзяўшы чорнага пад пахі. Негр рыўком павярнуўся, драпежна ляснуў зубамі, і разам з сябрам сваім, які застаўся з катлом на іх месцы, яны так молада, так задушэўна зарагаталі. За імі і нашы хлопцы, і ўся чарга, хто бліжэй, і так шкада было, што нельга вось пагаварыць з людзьмі. На ўсё такое Алесь глядзеў спачатку толькі з-за дратоў штрафкампані. І не дзіва, што выхад з-за іх хоць трошкі, хоць неяк напомніў пра волю. Галоўнае ж, тут у агульным лагеры не было той муштры, што зверствам сваім выганяла з цябе і так небагатую сілу.
Алесь калісьці быў дужа хлопец, ці з касою, ці ў лесе, ападна і ау! Давялі за месяц да таго, што, устаючы з зямлі, цяпер яму вельмі хацелася абаперціся аб што-небудзь. Тады пастаяць, пакуль перашумець у галаве і супакоіцца ў вачах. У польскім блоку, куды Руневіча перавялі са штрафной, пра казарму напамінала толькі малітва ўранні ўвечары. І абавязковая тут таксама, як казыранне немцам начальнікам і раз у тыдзень паверка. Палонных афіцараў тут не было, для іх былі недзе асобныя лагеры, афлагі. Хапала затое унтэраў, асабліва старшых. Ефрэйтары ды капралы, пераважна хлопцы абавязковай службы, да гэтага часу амаль канчаткова растварыліся ў салдацкай масе. Зрэдку толькі які-небудзь звыштэрміновы служака нібы праз сон падаваў прышыбеяўскі голас. Зрэшты, нясмелы, бо нават плютановыя і сяржанты, узводныя фельдфебелі, у тым ліку былыя ротныя шэфы, старшыны, асобы найбольш непрыемныя для салдат, і тыя сталі тут дэмакратамі. Хоць, вядома ж, ніяк не маглі, не хацелі забыцца пра свой мінулы хлеб, і новыя функцыі, нібы начальнікаў, хоць і ў няволі, спраўлялі з прыкметнай ахвотай. Прызначалі дзяжурных, назіралі за парадкам, праводзілі пастраенне на паверцы, двойчы ў дзень паднімалі лянівую вольніцу на малітву. Алесю, які яшчэ падлеткам на маміна гора сам пакінуў маліцца, смешна было цяпер ужо не салдату, скаванаму суровай дысцыплінай, а палоннаму, станавіцца з дарослымі людзьмі ў лінейку паміж трох'яруснымі нарамі і доўгім няшчыльным сталом і цягнуць старасветскую ды ксяндзоўскую хвалу пану Богу за ўсё, што з табой не здараецца. Праўда, і самі палякі спявалі далёка не ўсе з належнай адданасцю справе. Было аднойчы так, што ў самы разгар літаніі у расчыненае акно з двара заглянуў мараканец. Здаравенны, чорнабароды ў бледна-ружовым тюрбане. Нейкі час ён з недаўменнем, але ж і спакойна глядзеў і слухаў, нібы стараючыся зразумець, ці не яму адрасавана песня. Пасля, не дачакаўшыся канца, ён азірнуўся, выцягнуў з-пад шыняля белы жмуток тавару, распасцёр яго вопытным жэстам перад сабой, дзелавіта прамовіў: «Камарад, кальсон!» Навожную нудоту рванула маладым здаровым рогатам, нават і дабравольны шэф ледзь узяў сябе ў рукі, каб крыкнуць: «Адставіць смех! Зачыніць акно! Яшчэ раз! На малітву!» Спалі на сенніках і падушках са стружак, ператвораных за зіму шалпатлівую пыльную сечку. Бяду сваю елі без вахмана над душой. Ну, а ўжо не папасціся на работу, у пару уцячы з блока ды знікнуць у чалавечым моры, это залежало ад удачы і спрыту кожнага паасобку. Алесю пакуль што ўдавалася. Находзішся, наглядзіся, наслухаешся і зразумелага, і не, ажно самота возьме за душу. Сумота найбольшай самотнасці. Сярод такой небывалай і дзіўнай ненатуральнай безлічы людзей. Куды лепш было паміж тымі,
што загаралі дзе-небудзь у самым глухім кутку агромністай лагернай загарадзі у глыбокай незбітай нагамі траве з такімі самымі, як і на волі, кветкамі. Адкрыеш сонечнай пяшчотнасці худыя, удараныя прыкладам грудзі, і соладка, чмурэўшы ад спёкі, слухаеш, як балюча пяе ў табе сваю тужлівую, няўмольную песню «Цар голад». Або пад звонкі лепят сапраўдных жаўранкаў над сапраўдным калоссем за драцянай сцяной агароджы, глядзіш на лёгенькія белыя хмаркі і думаеш, нібы малы, што ёсць жа на гэтым шалёным свеце куток, дзе любяць, нябось, і цябе. Палоннымі, якія працавалі на арбайцкамандах або хадзілі на работу са шталагу ў горад, выплачвалі па 13 лагермарак у месяц. За гэтыя боны вузкія белыя паперкі з чырвоным трохкутнікам можна было купіць толькі тое, што не ахоплівалася картачнай сістэмай: брытву, кавалачак постнага мыла, пачак махры, падобнай на жытнюю сечку, чамадан, губны гармонік, а то, сабраўшы бонаў 70, акардэон. Аркестр польскага марскога флоту трапіў у палон амаль у поўным складзе. Толькі, вядома, без інструментаў. Адной камандай хадзіў ён у горад на работу і да лета ўзброіўся акардэонамі. Першы канцэрт, дазволены лагернай камендатурай, легальна лічыўся от сабе святочнай пробаю сіл. А ў сапраўднасці, як шапталіся ў польскіх бараках, ён прысвячаўся героям Нарвіка, той самай групе англійскіх маракоў, што яшчэ ўсё трымалася в адносінах да немцаў з найбольшай у лагеры годнасцю і карысталася выключнай павагай большасці ветэранаў. Англія не прайграла яшчэ ніводнай вайны, яна яшчэ сябе пакажа. Чуліся, праўда, і іншыя галасы. Адзін з найбольш сталых па ўзросту палякаў, лысы сяржант, сказаў аднойчы ў вечерняй дыскусіі, што ключык ад усяго, мне здаецца, трымае ў сваёй кішэні пан Сталін. Сяржанту не пярэчылі, аднак і радасці ніхто асабліва не праяўляў. Палонных беларусаў, што радаваліся вызваленню сваіх людзей з-пад ненавіснага панства і ўз'яднанню родных мясцін з краінай, якую яны заўсёды лічылі радзімай, частка палякаў або ненавідзела, або не магла зразумець і па-чужому маўчала. Былі, вядома, і такія сярод польскіх сяброў па нядоле, што і разумелі крэсавякаў, і зайздросцілі ім і плацілі за чалавечую дружбу тым самым. Так бывала на змешаных арбайцкамандах. Тое ж цяпер адчуваў Руневіч у польскім блоку, што ад каго. Большасць яшчэ ўсё глядзела на Англію, адзіную найбольш жаданую надзею вызвалення. Перад аркестрам на лавах, вынесеных з блокаў, сядзелі імяніннікі з экзатычнымі марскімі бародкамі, з люлькамі ў зубах, пазакладаўшы нагу за нагу, амаль усе з непакрытымі галовамі, высокія, светлыя, некалькі рыжых, як на падпал. А ўжо за імі мора галоў і шматгалосы гоман у чаканні чагосьці і сапраўды незвычайнага. Алесь сядзеў на даху драўлянага барака ў групе шчаслівых, то весела,
то зусім абыякава адчуваючы, як растае пад ім і так нагрэты на сонцы толь. Всё гэта нішто. Галоўнае, перад 3 радамі аркестрантаў першы сядзіць, другі стаіць за ім, трэці стаіць за другім на лавах, горда ўзброеных зіхатлівымі шчытамі акардэонаў, з'яўляецца дырыжор, пажылы, нават сівы марак. Ён дастойна, з лёгкай усмешкай кланяецца англічанам, другім паклонам прымае іх прывітальныя словы ўсмешкі, тады паварочваецца тварам да зіхатлівых шчытоў і ўрачыстым велічным жэстам уздымае рукі. Спачатку ціхім, пасля нарастаючым шумам марское хвалі поплыла над натоўпам журботна задушэўная палома, неапалітанская песня «Галубка». Без слоў яна цяпер, але ж гаворыць сэрцу вельмі многа. І не таму, што і польскія словы да гэтай музыкі ёсць, што марскі пехацінец Груневіч іх ведаў. Не толькі таму, сама мелодыя, сама гармонія гукаў гаварыла так многа, так невымоўна, хораша і родна, што душа твая пачынала за песняю хвалявацца. Спачатку бачыш, як нараджаецца з гукаў карціна суровай шэрай пустыні, па хвалях якое барознічы пеністы след, ідзе яшчэ адзін, які па ліку карабель. О, якое бязмежжа, якое бязлюддзе! Усплёскам хвалі, небывалым па сіле ўздымае свой голас адно адзінае пачуццё. Яно амаль усё, о не ўсё перадаецца всплёскам слоў. Ах, не пазбыцца вечна жывой тугі, вечна чужыя сцелюцца берагі. Нас не прыгорне к сэрцу сцюдзёны свет, хай жа лютуе бура і ўдаль і рве. Хлопцы, настаў наш час, мора ўжо кліча нас. Бліскучыя шчыты пяюць кожны па-свойму і ўсе адно. А в алесевай памяці нібы хваля на хвалю то нагрувашчваецца, то зноў раскочваецца былое. Хлопцы, настаў наш час. Пад гэты спеў павольна, раскалыхана, ідзе, плыве, мерна і жорстка грукаючы па мокрым бруку пад кутымі чаравікамі цяжкая шэрая польская рота. На плячах, на галовах жалеза, кулямёты і каскі, дажджлівы ранак з цяжкімі нізкімі хмарамі, душы прыгнечаны гэтым апошнім выхадам з казармаў у акопы. Песня тут недарэчы. Спяваюць яе механізмы, нібы ключом заведзеныя поклічам каманды. Кулямётчык Груневіч ведае, дзесьці схапіў мімаходзь на шляху самавука, цяпер прыпомніў і нясе з сабой смешныя, горкія, страшныя словы аднаго з найбольш закончаных солдафонаў Паўла I. Солдат есть простой механизм, артикулом предусмотренный.
Толькі аднаго з тых прадугледжаных механізмаў прорвала нейкім жывым чалавечым пратэстам. Напярэдадні, чысцячы зброю, рота спявала без каманды, сама пад настрой гэтую ж песню марское тугі. І вось на словах хлопцы настаў наш час. Маўклівы, ужо даволі немалады рэзервіст, які чамусьці не спяваў, зусім нечакана апаў грудзьмі ў нацельнай кашулі на замазучаную сталь Максіма і дзіўна, не па-мужчынску заахаў наўзрыт. А яны, учарашнія рэкруты, героі пасля 6-месячнага абучэння, яны гаварылі, што это, бачыце, не кадравік, толькі што з дому ад бабы. Жонак у іх не было. Слова «дзеці» яны абміналі, яшчэ глыбей у самых недасяжных тайніках хаваючы вобразы самых любімых і самых няшчасных. Маці! Добра, што іх тут няма. І як нядобра, што вось яны стаяць і плачуць на абочыне 2, 3, 4 мамы мясцовых хлопцаў. А хлопцы, усе і тыя 4, зусім абыякава ідуць, механічна калышуцца, ціха бразгаюць цяжкім панурым металам вайны, што заваліў цяпло жывой душы. Хлопцы, настаў наш час. Дагэтуль всё здавалася толькі забавай. Спрадвечнай, вясёлай, агіднай, аднак забавай. І маршы, і казармы, і начальнікі, службовая строгасць, якіх хоць і да слёз, да абурэння часамі даводзіла, аднак больш весяліла здаровых бесклапотных юнакоў. Мне што, адслужыць ды да хаты вярнуцца, не больш. Нават калі яны ўлетку 39-го капалі акопы на мяжы тэрыторыі свабоднага горада Гданьска, всё здавалася ім толькі забавай. Граніцы ў поўным разуменні гэтага слова тут не было. 20 метраў нейтральнай паласы і вораг, гітлераўцы, якія ўжо фактычна ператварылі свабодны Гданьск у свой нямецкі Данциг. Стаяць, выскаляюцца, кепікі строяць па-польску. Копай, копай! А хто заплаці? Нібыта самі напрошваюцца на поўху. Да ім адказвалі па загаду, спачатку маўчаннем, а потым адыходзячы пацешна ваяўнічай песняй. Нік нам не зробі нік, нік нам не рушы ніц, бо з намі сміглы, сміглы, сміглы рыц. Забавай здавалася нават першая начная перастрэлка, што ўспыхнула за 2 дні да пачатку вайны. Ух, здорава заякаталі над далінай, над морам іх кулямёты. Забава гэтая была не на самай граніцы, а на схіле парослага букамі ўзвышша, дзе ў глыбокіх пакручастых акопах і ў бліндажах засела Алесева рота. Бліндажы, ці лепш сказаць проста зямлянкі, нібы наспех былі накрыты 2 накатамі танклявага сасонніку, хоць і рабіліся яны разам з добра замаскіраванымі акопамі і падвойнай лініяй калючага дроту, як быццам грунтоўна ўсё лета.
Свой бліндаж Руневіч з сябрамі па кулямётнаму разліку дасталі ў пакінутых жыхарамі дамах стары, без толку балбатлівы будильнік. Над уваходам, маючы на ўвазе не толькі сваіх, чорнаю фарбай намазалі. Стороннім уваход сурова забаронены. Злавілі, прывялі і навязалі да поўнай дамавітасці пярэстага, несаліднага шчанюка. Пазней, у час першага артабстрэлу, цюцька шчасліва сарваўся і ўцёк, а самі гаспадары бліндажа, 6 радавых і плютановы, сталі куды больш сур'ёзнымі. У той жа першы дзень, калі аціхла пад вечар, да Руневіча з другога крыла абароны прыйшоў землячок, вясёлы Коля, баярын са стралковай роты, прывалок аднекуль, у адведзены без нічога не ходзяць, вядро вішнёвага варэння. Ды Алесю было ўжо не смешна. Душу яго разрывалі туга і адчай. І ўдзень, і ў бяссонную ноч, і ў наступнае ранне. Вось ты калышашся, мора, чароўнае ціхае мора, і празрыстыя хвалі так мілагучна, нячутна, пяшчотна выгінаюцца ад шчодрай ласкі ранняга вераснёўскага сонца. Як жа добра! Крутою сцежкай у ляшчэўніку пад высачэзнымі шапатлівымі парасонамі букаў, асцярожна, амаль бесшумна, беручыся за галлё, спусціцца да вады, зняць з галавы дурны жалезны гаршчок, расперазацца, разуцца, каўнер расшпіліць і ціхенька, каб толькі сонца бачыла, зайсці па самыя калені ў мора. Здарова, сонца! Няўжо ты тое самае, як і там? Адкуль мяне паклікалі сюды? Там, дзе маладзенькая, мною пасаджаная рабіна сарамлівым дзяўчом ірдзіць перад старым акенцам, у якое ты гэтак часта свяціла і мне. А я не той самы. Бо ўсё, што мы, салдаты, робім, што і мне часамі нават і праз горкі сум здавалася дагэтуль забавай, стала жудаснай і нелюдскай работай. Нядаўна яшчэ свабодны, самастойны, закаханы ў прыгожую праўду любасці да чалавека, упэўнены ў шчырасці, в сіле свайго пратэсту супраць вайны. Цяпер я толькі механізм, бязвольны, прадугледжаны чужым артыкулам. Гэта, сонца, жахліва, што ўжо вайна, што ўжо і мы на самай блізкай дыстанцыі сышліся са словамі: хлопцы, настаў наш час, палома. Змоўкла даўно. Акардэоны спявалі пасля штосьці іншае. Потым наогул
закончыўся незвычайны канцэрт. Але высокі светлы юнак, што сядзеў на бараку, яшчэ ўсё чуе яе, тую песню марской, чалавечай тугі. Ён ляжыць у зацішным кутку на траве, глядзіць на белыя хмаркі высока-высока і кажа той песні душою, без слоў. Не, ты не кліч мяне да тых холодных і тужлівых хваль, дзе ні дні і ночы бушавала агнём, жалезам ненавісць, дзе толькі цудам мяне абміналі асколкі кулі, дзе без пары абарваліся шчасце, свабода і маладосць. Вядзі цяпер да сонечных, да непаўторна радасных, што калыханкай шумелі мне у самым пачатку. Падарожжа ў найлепшае. Шчодра напоены святлом далёкі і блізкі, нібыта ў радасным сне, вялікі чарнаморскі горад. Над безліччу рэек чуваць гудкі і чаханне паравозаў. І галоўнае, тата вярнуўся. Ось яны, хлопчыкі, самі сустрэлі яго і ідуць з вакзала да хаты ўтрох па светла-шэрых шурпатых квадратах шырокага тратуара. Малыя ў белых панамах спяшаюцца абапал вялізнага барадатага бацькі ў чыгуначнай форме. За рукі ягоныя ўзяцца нельга. У адной руцэ вельмі добра знаёмы, заўсёды загадкавы дзед-чамадан, у другой шырокая і адкрыта добрадушная тётка карзіна. У дзеда яшчэ ўсё невядома што, а ў цёткі ляжыць вялікімі гронкамі цьмяна-празрысты вінаград, з-пад якога раз-пораз выглядае паласата-крамяны бок кавуна. Меншы хлопчык Алесь трымаецца за край карзіны амаль увесь час аберуч. І ўсё заглядвае туды, шчабечучы бацьку процьму цікавых навін. Большы 7гадовы Толя толькі адной рукой трымаецца за ручку чамадана побач з бацькам і гаворыць менш, і тата падморгвае меншаму. Ён, мусіць, каўбасу абнюхаў кішынёўскую, як кот. Пасля ўжо дома Алесь аберуч трымае зярністы чырвоны кавуновы скрыль і есць яго ажно за шыю пацякло. А тата, нізка схіліўшыся над ім, смяецца. Ну, што? І гаварыць няма калі. Гэта адзін з найранейшых, здаецца, успамінаў. Вельмі просты і вельмі выразны. Да ап'янення пахам каўбасы, духмянай і салодкай свежасцю раскроенага кавуна. Ну, а мора? Дзе тое мора далёкае, што адгукнулася цяпер на песенны пошум нявольніцкіх акардэонаў. На 3-м годзе Алесь цяжка і доўга хварэў. А зрэшты, і ва ўсіх, відаць, бывае так, што першыя ўспаміны расплываюцца ў ружовай, мілай імгле чалавечага досведку, і памяць захоўвае толькі паасобныя малюнкі. Мора, напрыклад,
помніцца Алесю так. Косыя разнакаляровыя лодкі, найлепш бела-чырвоныя, бела-блакітныя. Мноства сонца на варухлівай вадзе. Пад табой такі цёплы, што аж гарачы пясочак, а за табой да самага неба гліністы абрыў, за якім недзе горад, дом і балкон. Іх не відно. Над абрывам відзён толькі белы, вельмі доўгі грабенчык плота, і перад плотам той мамін палын, які адтуль сюды, зусім не пахне. Палын, ці, можа, іншая трава, расце і на ўступах абрыву. Там то ляжаць, то пасуцца белыя і шэрыя барадатыя козы. Адна ляжыць так блізка, што відно, як варушыцца, ходзіць ад жвайкі бародка. А да ўсяго абавязкова прыплятаецца тое, як мама, дома яшчэ ў кухні, палошча бутэльку. Спачатку шэрай вадою з попелам, а потым штораз чысцейшай, каб наліць туды малака з сабою хлопцам на мора. Алесь не памятае, як ён потым, дзе і пры кім або з кім піў малако, бо ў памяці на фоне сонечнага мора з двухкаляровымі лодкамі засталося перш за ўсё тое папялістае болтанне хваль з-за празрыстай сцяною бутэлькі. Памяць падказвае то паасобныя малюнкі, то абрыўкі іх, то проста адну якую драбніцу, часамі нават і няяркую. А вось вяртанне з бацькам з вакзала ідзе чамусьці як першы ўспамін. Чыгуначны праваднік, ён быў вечна ў дарозе. Былі дзесьці нейкія Кішынёў, Казацін, Валачыск, цяпер, такія смачныя назвы, адкуль тата прывозіў ім кавуны, каўбасу, вінаград. Пасля ён быў доўга дома, ляжаў, і было вельмі сумна. Ды зноў жа з гэтага суму помніцца не ўсё. Найлепш слова «гаус», прозвішча доктара, якое вядзе за сабой высокую чорную каракулевую папаху, акуляры, тэрмометр, трубу і дзіўныя пахі з бутэлечак і карабочкаў. І яшчэ адно, што ідзе з таго суму. Прыцемкам ён, усімі забыты Алесь, сядзіць у змрочным пакоі адзін. Сядзеў бясконца доўга, пакуль не лізнуў на стале ў памятай газетнай паперцы сіні дроб купарвасу. Чаго і як ён трапіў на стол, невядома і сёння. І ніхто тады не даведаўся, нават сам тата, чаго так горка плакаў ягоны пястун. Замест бацькі ў дарогу паехаў Сярожа, старэйшы брат, студэнт. Жыве дагэтуль моцны і радасны пах гарачай мамалыгі, якую ён, всемагутны брат, спрытна найкроўвае ніткай. І вянчаючы гэтую радасць, найменшы ў сям'і разумненька паўтарае ранейшае маміна: «Дзякуй Богу, што ў нас хоць гэта ёсць. Людзі не так галадаюць». Яго падводзяць да бацькі, а той працягвае вялікую павольную руку і кладзе яе на астрыжаную галоўку. «Праўда, сынок, праўда. Ідзі, Алесь, пагуляй», — шэпча мама. «Столем ідзіце», — зноў кажа бацька, «а я хутка папраўлюся. Будзе добра. Ідзі». І ён паправіўся. Не так, праўда, хутка, як абяцаў, а ўсё ж паправіўся, але добра не стала.
Апіраючыся на сваю цяжкую вішнёвага колеру гузаватую кульбу, ён хадзіў па кватэры памалу і раз-порасу садзіўся адпачываць. Паміж ім мама і Сярожам пачаліся штораз дык часцей нейкія гутаркі пра нейкую вёску, і мама чамусьці ўсё плакала. Найлепшае Лесю помніцца з усіх такіх гутарак адно, як татаў сябар, дядька Мікіта, што часта прыходзіў да іх, грукнуў кулаком па стале, накрытым квяцістай цыратай, і крыкнуў: «А я не паеду! Век гэтак цяжка не будзе, хутка наладзіцца ўсё». Але потым чуў, што Сярожа хоць і не грукаў па стале, а ўсё ж таксама адмовіўся ехаць з імі ў нейкую там буржуйскую Польшчу. На Лесю помніцца брудна-белы таварны вагон, у якім всяго вельмі многа, і бочкі нейкія, і пасцелі, і людзі. Та-та-тах, та-та-тах спяшаюцца колы, і недзе спераду чуваць час ад часу, прарэзліва клічучы некага, свішча задыханы паравоз. «Бачыш, Алесь, валоў?» — пытаецца бацька. «Вунь дзе, глядзі, хахол паехаў на валах». «А што гэта, валы?» «Ну, як табе сказаць? Корова гэта такая добрая тётка, што дае малако, а вол коровін муж ці не муж. А, так сабе, дядька. Ну ўжо ж у цябе, Мікола, і розум, здзіўляецца сумная мама. Алесь, ён, вядома, і тут на каленях у таты, паднімае над галавой ручкі, гладзіць яго барадатыя шчокі. «А у нас там будуць такія валы? У нас? Ну, не, мы сабе купім коня». Такога вось ён падкідае Алеся каленам. Оп-па-па! Ха-ха-ха! Іх невысокі, усемагутны Сярожа, які саскочыў з падножкі вагона ўжо калі цягнік пайшоў, даўно не махае сваёй студэнцкай шапкай, яго ўжо няма. І ў таты няма ўжо слёз на вачах. Толькі мама панура маўчыць, ды ён, Алесь, амаль не заўважае гэтага. «А што там такое чырвонае, тата?» «Это, брат, мак. З яго потым алею нагоняць. А цяпер, бачыш, як хораша, колькі чырвонага поля. А у нас там будзе такое?» «У нас? Будзе трошки, чаму ж?» «Ах, будзе, уздыхнула мама. Што там будзе, яшчэ адзін Бог святы ведае». Бацька маўчыць, а потым сумна усміхаецца. «То ты плакала ехаць у вёску, то плача, што едзем. Нехта мог бы падумаць, што ты ў мяне паняй стала. За 8 гадоў, Кацярына!» «Ай, пакінь!» — кажа маці, і зноў яна плача. Алесю толькі што пайшоў 5-й год, калі яго перасадзілі з гарадскога на вясковы грунт. З таго часу і пачынаюцца яго амаль суцэльныя і больш выразныя ўспаміны, з асноўным у іх новым нязведаным хараством прыроды, загадкавым чароўным хараством, якое паланіла нібы толькі што раскрытую душу. У прагнасці сваёй да новага малы як быццам забыўся нават пра мора. Толькі часамі яно прыходзіла сонцам і бела-чырвонымі бела-блакітнымі лодкамі, бязмежжам і зіхатлівай сінечай, і цёплым салёным плёскатам хвалявала да мілых усмешак пра сон.
А дзень Алесева ява быў перапоўнены новым, бясконца цікавым, адно за адным. Вакол хаты быў сад. Пад каравымі стваламі разгалістых яблані высокіх груш, паабгрызаных у вайну казацкімі коньмі і прысмаленых ды прысушаных палявымі кухнямі, густы маленнік змяшаўся з куслівай крапівой і вялізнымі лапухамі. Потым улетку з яблынь і груша падала туды сакавітая спеласць. Сама падала, або Толя яе атрасаў. І трэба было, каб не апякаць рук ды ног, браць кіёк, расхінаць крапіву, а тады ўжо прыступаць яе нагой. Падэшва, небось, не баіцца. І паднімаць сваё яблыка або грушу. Тата казаў, што каб тут разам з крапівой не было і маленніку, дык ён узяў бы касу і выкасіў всю брыду. А так, яе шчасце. Яе і хлопцаў, бо хоць там і пячэцца, маліны такія салодкія. Толькі паложыш яе, як цукерку, як духмяна шурпаты пухір на язык, толькі прыціснеш трохі. Смаката! А то, дык кажуць, яшчэ смакатэйна. І там яшчэ хаваюцца ды шмыгаюць, пацешна падкідваючы азадкамі суседскія трусы. Да Толі за лесам прыходзілі яшчэ Володя і Стёпка, і разам яны паролі тых трусоў з маленніку тычкамі. Трусы смешна ўцякалі, а Толя крычаў тады, што ён Пётр вялікі і што ён на кані. Аднойчы бацька парастаўляў малых ад плота, загадаў ім схавацца ў кустах, а сам толькі за лесем на плячы пабрыў па тым маленніку і нагнаў на хлопцаў адразу 3 ці 4 трусоў. Аднаго з іх Пётр вялікі ледь не схапіў за заднюю лапу, але ж спатыкнуўся і нырнуў у куст, а спрытны ціхенькі Володя схапіў такі другога белага і, паваліўшыся таксама на ўвесь свет, загалёкаў: «Дядька, дядька, сюды!» Яны падбеглі ўсе, і тата ўзяў таго труса за вушы і падняў. Як ён пішчаў і дрыгаў лапкамі лупаты, як было добра неяк боязна пакратаць яго за мякенькую поўсць, за румяную смешную мызачку. Як ён папёр пасля адпушчаны пад лапухі у іх прахалодную сцішнаватую засень. Але сядзіць на вялізным і казытліва горача духмяным возе сена едзе. Высока-высока над скошаным лугам дарогаю збожжы па шашы, дзе многа дзяцей і кароў і авечак, і воз так страшна калывае на калдобінах. А потым у вёсцы трэба згінацца пад голлем духмянай ліпы, дзе халадок. Перад алесем сядзіць дядька Сымон, Володяў бацька, спусціўшы босыя ногі над крыжам накрытай дзяругай кабылы. Тата з Толем едуць ззаду на другім возе. І гэтак хочацца, і гэтак боязна азірнуцца назад. Гумно зялёнае ад моху вялізнай страхою шырока разявіла чорную пашчу, і вось яны, прыгнуўшыся з дзядзькам Сымонам, прасунуліся ў яе ў цемру і халадок. Тут толькі ластаўкі пішчаць ды лётаюць, а ўверсе страшна, дзівосна звісае касматае і сівое ад пылу павуцінне. А дядька Сымон такі добры. Тата і мама аднойчы гаварылі паміж сабой, што ён дагэтуль неяк трымаў у арэндзе іх гаспадарку.
і вельмі ж усё запусціў гультаіна. А ён ось з'ехаў з воза сам і наставіў руки Алесю. «Хорошы хлопчык, Мікола», — сказаў ён тату, — «няхай здароў гадуецца». Тата смяецца. «Ну ты, хорошы? Ідзі, брат, сюды». Бярэ Алеся на руки, лезе з ім па драбіне, а потым што ж гэта? Шпурляе на торб. Заплакаць хочацца ад крыўды, ад шорсткасці, што зноў палезла за каўнер наскрозь, аж ну порткі. Аднак ён не плача, бо Толя ўжо тут, і ён папіхае Алеся яшчэ раз у сена, крычыць «Плакса-вакса», а сам куляецца цераз галаву. Ды ўжо і тата тут. Папрасілі яго, як учора прасілі, і ён таксама кульнуўся ў сена цераз галаву, смешна накрыўшыся доўгімі нагамі. Потым дзядзька Сымон падае сюды сена з воза, а яны адбіраюць і топчуць. «Трэба добра пад сцяну ды пад страху запіхаць», — кажа бацька, і, вчапіўшыся аберуч за лаціну, топча сена, глыбока лезучы нагамі пад застрэшша. «Памагайце, мужчыны!» Толя спрытна пераймае тату, весела гопае, учапіўшыся рукамі за ніжэйшую лаціну. Алесь ніяк не можа за яе ўтрымацца, бо лата і шырока, і моцна прыціснута да страхі, нават і пальцаў не падсадзіш. Ён пакідае гэтую нецікавую гульню, зусім не разумеючы, навошта тут яна. Куляцца лепш, а скокнуць з бэлькі, а? Ён просіць у бацькі паставіць яго на папярэчную бэльку, і ногі яго спачатку дрыжаць, як у малога неабвучанага бусліка, якога гоняць з гнязда ў першы палёт. Ён баіцца пусціць бацькаву руку, сутаргава чапляецца за яе, пасля пушчае такі, нават выпростваецца і, заплюшчыўшы вочы адчайна, напоўнены жахам і радасцю, ляціць у бяздонне амаль 2-метровай глыбіні. За ім недзе Толя, які цяпер таксама Пётр Вялікі, і крычыць. Аднакша скокнуў першы не ён. І гэтак радасна крычаць пра гэта і смяяцца, і пырхаць ад шорсткага сена, прасіцца: «Татачка, зноў!» У нядзелю бацька пазычыў вудачку. У іх яшчэ ўсё нічога няма. Узяў свой сіні чыгуначны чайнік і нарэшце павёў іх, Алеся і Толю, да рэчкі. Ціхмень, рака як рака, не шырокая, ціха плыве ў тарфяністым рэчышчы між берагоў то крутых, то адхонных, парослых аерам. Аднак тады першы раз у жыцці яна здалася Алесю агромністай і чароўнай. Увойдзеш па калені, ці яшчэ вышэй, бо ты ўвесь голенькі, і, прыціхнеш, глядзіш у ваду, тут вось і ўспомніцца мора, далёкае мора. Але не так, каб шкадаваць, каб не думаць, што вельмі ж прыемна цяпер падварушваць пальцамі нагі жоўты і прухкі рачны пясочак на дне. Шэрыя рыбкі называюцца печкурамі. Яны поўзаюць зусім блізка ад ног, ледзь у самыя пальчыкі торкаюць. А тут Толя вадою з нячэўку як плюхне. Ты да яго, а ён боўць рукамі і нагамі і паплыў, рукамі дастае да дна, а ўсё ж такі плыве. Ды хіба ж так ён плавае, хіба ён так плыве, як тата? І хіба ж яму, таму Толю, так добра цяпер, як Алесю? Алесь ляжыць на татавай шырачэзнай спіне, учапіўся аберуч за татаву шыю
і страшна плысці па вялізнай вадзе і радасна, ажно слёзы ў вачах, аж мокры падбародачак дрыжыць, нібы ад холаду, нібы толькі таму, што вельмі ж смешна. А потым над ціхменню цішыня. З дзірак у чорным абрывістым беразе раз-поразу вылятаюць імклівыя, нібы ржавыя ластаўкі-беражанкі і спіскам, мачаючы крыльцы ў люстранай амаль нерухомай вадзе, шыбуюць над рэчкай. Над чаротам і над аерам у завадзе зусім бязгучна лётаюць або трымцяць на месцы сінія стракозы. А белыя кветкі, што называюцца гускамі, яшчэ цішэй ляжаць на вадзе між вялікіх зялёных талерак лістоў, і толькі жаўранкі пяюць недзе ўгары паміж зялёнаю зямлёй і чыстым блакітам неба. І толькі сонца, ласкавае перадвячэрняе сонца, глядзіць і бачыць зверху, хто там сядзіць у завадзі, хто там маўчыць, баючыся дыхнуць. Усе маўчаць: тата, Толя, Алесь. І ўсё праз паплавок, які ляжыць на вадзе, белае пёрца з надетым коркам. І ўсё ніяк не варушыцца. 100 000, 100 мільёнаў гадоў, і нават тата нічога не зробіць. А потым ён паплавок прачынаецца сам. Ён паварушвае адным канцом, пасля падтузваецца наперад. Бацька моўчкі бярэ Алесеву руку, белае пёрца з коркам нырае ў ваду, тады яны з татам як пацягнулі. Алесь нават вочы заплюшчыў ад бляску, які шыбануўся ад гусак на бераг, не былі люстэркам бліснуўшы хлопцу саменькі твар. Пярэсты акунь шалпатаўся ў ватаўцы нядаўняй пакошы, на ўсе бакі настаўляючы свой калючы, як пілка, грэбень. І так страшна было дакрануцца, але тата яго не збаяўся, узяў, а з бацькавай жмені, калі ён другой рукою зачэрпаў поўненькі чайнік вады, акунь нырнуў у яго, матлянуўся там наўкруга і заціх. І ціхі быў, колькі хлопцы туды не глядзелі. А ім ужо не хацелася цішыні. Толькі да хаты, каб паказаць здабычу маме, Володю, Сцёпку і ўсім, хто тут не быў, расказаць яшчэ раз. Вельмі важна таксама ўжо цяпер адразу ад рэчкі самому паднесці не такі ўжо вельмі і цяжкі чайнік. Ды бацька кажа, што цяжка, не трэба, і рукі і ногі малога кажуць таксама. І ён бяжыць то побач з чайнікам па амаль зусім не калючай пакошы з ласкавай атаўкай, то па чорнай мяккай сцежцы першы за ўсіх шчабеча і спяшаецца туды, дзе заходзіць над іхняй вёскай харошае сонца, дзе іхняя мама, якую чакае вялікая радасць. Каля студні карыта старое, аж зялёнае ўсярэдзіне ад бросні, акунь там стаіць, унурыўшыся носам у куток, то шмыгае ад рук з канца ў канец. Алесь ужо не баіцца ягоных калючак, бярэ яго жменей з-пад нізу, дастане і глядзіць, як смешна ён пазяхае сваім шырокім ротам, нібы хочучы штосьці хапнуць. А пад вечар сталася нечаканае. Бацьку і Толю, калі яны ішлі з поля, Алесь спаткаў на вуліцы, адразу спытаўся, чаму гэта рыбка перавярнулася жыватом угару і не варушыцца. Бо ты, сказаў тата, замучыў яе. Як замучыў? Ну як? Не трэба было браць яе ў рукі, з вады вымаць.
Алесь падумаў трошкі, вырашыў: а я больш не буду. Ну і добра, не трэба. Сёння ты, голубя, і мяне не чапай. Ідзіце з Толем, лепш пагуляйце. У садзе, куды яны пайшлі, Толя сказаў яму, што тата вельмі шкадуе маму, бо яна ўжо 2 дні не ўстае. Сумныя, доўгія дні. Бледны, высушаны хваробай мамін твар, нейкі чужы, абыякавы да ўсяго. Раі дакучлівых мух і мляўкі смак халоднай нішчымнай заціркі. Уранні бацька варыў яе на прымусе, а сам ішоў у поле. У садзе былі яблыкі, грушы і слівы. Хлопцы жывіліся імі, не вельмі квапячыся на тую зацірку. Уже не можна было гуляць так свабодна, як раней бывала. Бегаць на пашу, на другі канец вёскі. Трэба было сядзець каля мамы, мухі ганяць, падаваць ёй вады. Сумныя, доўгія дні. І так ім, хлопцам, як вытрываць, а тут яшчэ апроч волі ды сонца ў пустым каровіным хляве такая небывалая спакуса. Бацька купіў ім нарэшце замест абяцанай каровы цялушку. Ах ты, пярэстая! Ай, якая любота! Притихнешь, выставишь руку, трусенька, труська. А яна расставить уши, торопится и тэп-тэп по соломе ідзе. Падыдзе амаль зусім блізка, выцягне шею, асцярожна дакранецца да рукі халаднаватай шэрай вільгаццю пысы. А потым неяк, позняй дажлівай раніцай, бацька пабудзіў Алеся і Толю і павёў іх у сад. І што ж гэта? Цялушка іхняя ляжала ў мокрай траве ўся голая, побач з ёю чарнела прорвай яма, а трошки далей была кінута страшна пярэстая шкура. Ты яе, тата, замучыў? Не, брат Алесь, яна аб'елася і здохла. І ты больш не будзеш? Пэўна ж, не буду. Закапаем яе і не буду ні карміць, ні чакаць. Ты плакаць хочаш? От дзівак. Каровіна маці заўсёды жывая. Я цяпер не цялушку куплю, а яе будзе даваць малако. Ну, што? Бачыш, Толя не плача. А яна яшчэ будзе ў нас жыць? Хто? Каровіна мама. Вядома, яна заўсёды жыве. Бачыў, колькі іх ходзіць на пашы. Засыпаўшы і утаптаўшы нагамі яму, бацька ўзяў жэрдачку, 2 матузы і пачаў нацягваць на жэрдачку шкуру цялушкі. А гэта, тата, чаму? Чаму? А вось аддам яе такому дзядзьку, што вырабіць яе, і будуць вам з Толем новыя лапці. Такія вось. Ён паказаў нагамі: чык-чык-чык. Алесь нарэшце усміхаецца. Сумныя, цяжкія дні. Так нецікава сядзець каля мамы, што Толя ўчора пакінуў яе і пабег. А за Толем, вядома, і Алесь. І мама ўранні сказала: пакрычы ты на іх, Мікола, або хоць рэмень дай. Бо я тут зайдуся за дзень без вады, або мухі з жыўцом заядуць. І вось хлопцы кленчаць каля стала, яшчэ ўсё пахныкваючы, злосныя, не хочуць нават і зірнуць адзін на аднаго. На шафцы ў кухні шыпіць і смуродзіць газай прымус, а ў каструлі булькоча зацірка. Учора зранку зноў прыходзіла Мальвіна,
іх незнаёмая раней сястра, што не была з імі ў горадзе, а ўжо даўно замужам у трэцяй вёсцы. Прынесла з бан малака загорнуты ў капусныя лісты кавалак жоўценькага масла і цэлы сыр у торбацы, што называецца клінок. Всё гэта маме, бо мама хворая, а іх зацірка будзе сёння з малаком. Потым прымус змаўкаем. Ну, вставайте, нягоднікі, мыцца. Толя даўно ўжо мыецца сам, а Лесю сёння памагае тата. Сам выцірае яго ручніком. Толя ўжо адвыкае патрошкі. А Лесь кожны дзень у ранні ўвечары дае ўсім бусі. Звычайна бацька нагінаўся да яго, а цяпер ён падняў Алеся і пытаецца: «Ну што?» Замест звычайнага добрай раніцы малы абнімае яго барадатую шыю і кажа: «Я больш ніколі не буду». І я таксама. Ты думаеш, што мне, а маму трэба шкадаваць. Толя яшчэ ўсё злосна, ён гаворыць: «Я есці не хачу. Я буду сядзець каля мамы». Ды бацька ўносіць з кухні не толькі зацірку, але ж і малако, відаць, забыўшыся каму яно, і масла ўносіць, і сыр на талерцы, і вось яны садзяцца зноў і зноў, як учора, ядуць Толя за Лесем, бо тата есць з хлебам зацірку. «Маладзьбіты!» — смяецца ён, гледзячы на сваіх памагатых. Пад'еў і зноў пайшоў, як кожны дзень. Унь калыхнуўся з касой у акне, у другім. Толя потым натрос многа яблыкаў, цэлую кучу насыпаў на стол, унёс з каморкі кнігу з цацкамі, і на змену яны сядзелі пры маміным ложку. Нават і не на змену, а разам. Маміны вочы заплюшчаны, расплюшчыць іх час ад часу, а потым зноў не глядзіць, толькі закруціць моўчкі галавой. І трэба мухі ганяць ад яе, каб яны ўсе падохлі. Марозны ясны адвячорак, Алесь кленчыць на лаве перад акном і праз наледь глядзіць на цудоўнае неба на захадзе, барвовае, сіняе і залатое. І сумна ад яго. Сумна яшчэ, здаецца, больш. Малы ўпіраецца лбом у шыбу і адчувае спакваля, як ціхенька казычуцца рагі ад холаду, што растае пад гарачым. «Што ты робіш, дурненькі? Прастудзішся яшчэ больш», — кажа мама з-за прасніцы. Алесь трэ пальцамі там, дзе адтала, рыгу-рыгу-рыгу піць мокрае шкло. «Ну што ты робіш, а? Прадушыш акно». «Нічога не можна. Тата ўжо хутка прыедзе». Паміж акном і плотам голы вішняк. Гоп! Хай! На галінках прыселі дзве птушкі, не вераб'і, а сініцы, бо ў іх зялёныя спінкі, воллі жоўтыя, галоўкі чорныя з белымі шчокамі. Цісік, цісік. Снуюць яны то вверх, то ўніз па галінках, карычневых, нават здалёк, а потым гоп, і яшчэ адна птушка. Чырвоная, пузатая. Ха-ха, снягір. Сеў на галінку цёпла-чырвоны, небліскучы ёлачны шарык. «Мама, птушкам не холодна?» «Чаму ж, дзеткі, не? Зіма, ўсім зіма, а чырвонаму?» «І яму, і чырвоны не лепшы». Ды вось раптам все тры птушкі пырхнулі з вішні, ледь-ледь паспеўшы здагадацца, пачуць, што гэта хтосьці стукнуў брамкай, Алесь гукае: «Тата!» І праўда, бацька ў доўгім кажусе, перацягнуты рэменем,
вымае падваротніцу і адчыняе вароты. Паказваецца іхні сівы конь сіберачок. Эх, упяўся, а за ім много дроў. Пярэстыя, тата скажу пасля, як і ўчора увайшоўшы ў хату. Ну, Кацярына, бяроза як звон, як малако. Тата, стукае ў раму Алесь. Тата, я тут. Той падыходзіць да яго акна, упіраецца ў шыбу калматай шапкай і смяецца. Ну, што? Пасля доўга няма. А потым ён уваходзіць у хату, скідае кажух і вешае на цвік рэмень з блішчастай спражкай, на якой двухгаловы арол і літары ЮЗЖД. Юго-западная железная дорога. Бацька садится на тапчан і памалу з усмешкай пачынае развязваць сваю лясную торбу. Алесь, як каток за саломінай, водзіць вачыма за вялікімі бацькавымі рукамі, там часамі не толькі прымёрзлы хлеб застаецца, але і скварка ці кавалак каўбасы. Ды такія ж яны смачныя. Можа, смачнейшыя нават, як з таго калісьці гарадскога деда чамадана. Боже ты мой нявольніцкі! Як жа пахне мне стае торба цяпер! Торба чамусьці вельмі ж поўная. І тата падманваецца, не хоча яе развязваць, але злуецца, пачынае хныкаць, і тады стае торбай шух! Сыплюцца сонечна-рыжыя, казачна-духмяныя таўкачы яловых шышак. І няхай сабе Толя валочыцца. Цьмяна гарыць пад столлю лямпа, а тата расказвае. Ноччу на рэйках стаіць доўгі-доўгі цягніка, паравоз чмыша парай. Шуп-чох, шуп-чох. Ветру няма разгону. Тоўкся ён, тоўкся паміж составамі, а потым вырваўся на пусты перрон, сарваў татаву круглую сінюю шапку і... Эх, покаціў, покаціў. Тата бяжыць за шапкай, а ветер з ёй уцякае. А з вагона адчыняюцца дзверы, нейкі барын крычыць: «Чалавек! Сюда!» Тату няма калі, шапка вось-вось, а барин лаецца: «Сукін ты сын!» і попускае палкай. І тату гэтак балела. І мы бывалі не промахі, расказвае ён. Прыношу я раз такой сволочи чай. А пенка дзе? Только с пенкой дурак. Что ж, выйшаў я з купе, дай, думаю, як хлопцы нашы расказваюць. Лёгенька плюнуў у шклянку. Понёс. Видал, скотина, сразу так не мог? Смяецца бацька, смяюцца ўсё, а малыя за ўсімі. З печы Алесю і Толю добра смяяцца, добра глядзець. На іхніх лавах навокал стола сядзяць мужчыны-суседзі. Самы цікавы з іх дядька Роман. Ён гаворыць: не трэба, а тлеба. Замест ворона — валёна. А на паразку жонку сваю — палятка. У вайну ён ёй, кажуць, і пісьмы такія пісаў: «Далягая палятка». І самога яго называюць Ляман. Толя, які ўжо умее чытаць, кажа, што дядька Ляман якраз такі самы, як тыя татары, што калісьці ездзілі на маленькіх і шустрых сіберачках, вазілі пад сёдламі сырое мяса і палілі вёскі. Сапраўднымі лукамі, стрэламі, у калматых шапках і кажушках з вывернутай аўчыны.
Сёння дзядзька Ляман сядзіць без шапкі, шырока расставіўшы на стале локці з бліскучай лысінай под самай лямпай. Гаворыць ён вельмі мала, а калі загаворыць, дык Толя штурхае Алеся локцем, не шэпча яму: «Да лягая палятка!» І хлопцы хіхікаюць. Дядька Васіль расказваў пра вайну, як ён хадзіў даёш аршаву і кулачышчам, калі стукне па стале, дык лямпа бах! Ляману на самую лысіну і патухла. А Толя за Алесем у смех. Лямпа не разбілася, яе зноў запалілі і павесілі, але цяпер ужо якраз на кручок, бо яна, відаць, толькі ліпела на самым краёчку. «Ціха вы!» — крыкнуў бацька на печ. Ён злосна зморшчыўся, але дзе там? Тады ён зняў з цвіка рэмень, стояў з прашкай, што ЮЗЖД, ды як плясне, дык Толю, што край не ляжаў, дасталося па мякішы. І Толя плача. Алесь, зашыўшыся ў кут пад плетёнкі цыбулі, прыціх і слухае. Толя перш плача ад болю, пасля ад жаласці да самога сябе, пасля тату на злосць, а потым ужо ціха тоўхае Алеся ногой пад бок і з прыплачам шэпча: «Да лягая палятка!» І хлопчыкі рагочуць зноў. Толя з восені ходзіць у школу. І за гэты час бацька не горш за яго навучыўся чытаць па-польску. У нядзелю, калі ён пасля снедання галіўся, Толя зноў дастаў з торбачкі сваю новую кнігу з харошымі цацкамі і пачаў голас чытаць. «Што?» — спытаўся бацька. «Пакажы». Узяў яго кніжку і сам чытае яшчэ раз. «Ойцец млуці, грох стадоле, матка серпам пошла ў поле». Он нагарадзіў. Тады ўжо жаць няма чаго, калі гарох малоціць. Ой, пісакі! Кончыўшы галіцца, ён пайшоў у каморку, прынёс кніжку, прысеў да стала і надзеў акуляры. «Гэтага я вам, здаецца, яшчэ не чытаў. Ах, гэты заяц з татавай кнігі! Як ён паводжваў вусамі і, стаўшы дыбка, настаўляў то адно, то другое вуха, а навокал быў такі самы, як за вокнамі, белы пушысты снег. «Тата, а дзень цяпер?» «Цяпер? Пад кустом недзе, а ўвечар зноў падкрадзецца да нашага саду. На загуменне сёння бачыў сляды. Пачакай, касавокі, я табе снопік аўса падсуну». «А навошта аўса? Навошта?» «А мы паглядзім праз гуменнае акенца». І вось яны ўвечары ціха ідуць адзін за адным па глыбокай і сёння не вельмі рыплівай сцежцы. Бацька ў доўгім кажусе, за бацькам Толя, а ззаду Алесь. Дыхаючы ў цёплы пушысты шалік, ён стараецца і ісці, і носам пашморгаць як найцішэй. Бацька ціхенька адчыняе палавіну гуменных варот, і на доўгім таку ў цемры, трымаючыся за татавы рукі, яны асцярожненька падыходзяць да тыльнай сцяны, дзе акенца. «Ёсць! Ажно два!» — шэпча бацька, цікнуўшы ў яго. І першага ён паднімае Алеся. На снезе так недалёка, што добра відаць, стаіць аўсяны сноп, а два зайцы цярэбяць яго раз-поразу, становячыся дыбка. Зірнуў і Толя, а потым зноў Алесь. Там далёка за снапом і зайцамі гасцінец, як у кнізе. І, можа, дзядзькі едуць абозам, можа, і снег там пішчыць,
Можа, зайцы таму і становятся дыбка, каб паслухаць? Што? Крыкнем? Шэптам пытаецца тата. Толькі ўсе разам. Ура! Закрычалі яны. Потым Толя, а потым Алесь яшчэ раз зірнулі ў акенца. Ага, памчаліся. Давайте і мы, як яны, сказаў Толя, калі выйшлі з гумна. Ты, тата, будь мядзведь, а мы зайцы, і ты ад нас уцякай. Раз, два, тры! Эх, і лёгка ж бегчы па ўтаптаным снезе ў новых лапцях. Гоп-гоп! А тата вялізны і цяжка цюхкае спераду, мішка-мядзведь. Алесь першы, ага! І вось ён толькі хацеў ухапіцца з-за палу даўжэзнага кажуха, але Толя, дагнаўшы яго, таўхануў, таксама хацеў ухапіцца. Хлопцы стукнуліся, і меншы заяц упаў. Ды такі ружовым чмысікам намішкаў жорсткі валёнак і ў снег. Бывае, браты, горш, но нічога. Пакуль жаніцца загоіцца, кажа бацька, узяўшы Алеся на рукі. Глядзі, вон тая самая вярба. Як на яе варона казала? Заплаканы заяц адсоўвае з рота заслінелы шалік, крычыць: «Што? Здохла старая качарга! Даўно пора было!» Так у той самай цудоўнай татавай кнізе. Да наступнай зімы яны абжыліся. Яшчэ ўсё восень была на дварэ, а ў іхніх вокнах новенькія дубэльты. Алесь падкорчыўся на лаве і глядзіць праз цьмяныя шыбы на гразкую вуліцу. Толькі яшчэ на бэзе сям-там трымаюцца лісты, а ў суседніх вялізных грушах і гола, і пуста. Добра было б пашклянацы мітрыволю за вокны. Яны не сырэлі б. Так гаварыў калісьці, устаўляючы дубэльты, бацька. Аднак таго таямнічага мітрыволю няма, і вокны сумныя, заплаканыя. Адсырэла і адтапырылася няспраўна заложаная папера, і з-пад яе відаць вуголля. Таты таксама няма, зусім няма, і Алесю хочацца плакаць. Упёршыся лбом у шыбу, ён успамінае, як пад вокнамі па гразі шлёпала бацькава высокая сутулая постаць у рускай шапцы былога чыгуначніка і ў старой вясковай курцы. Ішоў і кашляў. Буху! Уху! Тата харкнуў крывёю хустачку і задумаўся. Ён ляжыць на тапчане і сумны. А ў хаце больш нікога, толькі яны ўдвух. «Маліся», — сказаў ён Алесю, — «каб я паправіўся». Малы глядзіць на бацьку здзіўлена з недаўменнем. «Становіся вось тут на калені. Молитва ребенка услышится». Алесь паслухмяна кленчыць побач з бацькавым узгалоўем і спалохана з вялікім пытаннем у светлых вачах глядзіць то на бацьку, то на Бога, які высока на покуце. Той там заўсёды злосны. Прыціснуў адною рукою кніжку да грудзей, другую наставіў шчопцямі на Алеся і панура глядзіць не змаргне. Бог, як і тата, называецца Мікалай, а прозвішча яго Цудатворац. Гавары, сынок. Господи наш, ты добры, Алесь паўтарае за ім. Господи, дай, шэпча Алесь, чакаючы, пазірае на бацьку.
Чаму ж гэта ў яго так раптам і так дзіўна захадзілі, закалыхаліся грудзі? Чаму ён адвярнуўся да сцяны? Тата, шэпча малы. Ды ніхто не адказвае. Ён пытаецца, шэпча яшчэ і яшчэ раз, і гэта ўжо сцішна. Ён устае з каленак, падыходзіць 2 крокі да тапчана. І вось у адказ на яго маўчанне бацька паварочваецца ад сцяны, абнімае яго, туліць да казытлівай мокрай шчакі і горача, як ніколі, і страшна цалуе і твар, і валасы, і ручкі. Цяпер Алясь глядзіць праз цьмяныя запацелыя шыбы на гразь і шэпча другое пасля мітрыволю таямнічае слова. Наўрад, наўрад. Ат, Бог не без літасці, казак не без шчасця, казала ў тыя дні мама. Паправішся, Мікола, вось паглядзіш. А тата ўздыхаў. Ой, наўрад. І пасля ён ляжаў у труне, у чорных палатняных тапачках, а на дварэ ж было так холодна, так гразка. І ён не хацеў ужо ні смяяцца, ні плакаць. Каля яго таксама ў труне ляжала старая сіняя шапка з чырвонымі кантамі, тая самая, што вецер каціў яе па жвіры ад вагона да вагона. Наўрад. Ой, наўрад, шэпча малы, ціха плача, сашчапіўшы ў зубах все 4 цёплыя, засліненыя пальцы. Прыйшоў нарэшце са школы Толя. Ну, Алесь, не раві, сказаў ён, здымаючы сваю торбачку. Мы зараз, брат, нешта з табою зробім. Ого! Спачатку замкнулі сярэдзіны сені. Тады паставілі сярод хаты табурэтку. На ёй шкляную мухалоўку, медную ступку з таўкачом і 2 пустыя бутэлькі. Толя зняў са сцяны над тапчаном невялікі квяцісты дыванок, надзеў на Алеся, як рызу ў таго старога папа, што прыязджаў хаваць іх тату. Увапхнуўшы ў сярэдзіну 1 рог малое падушкі, Толя зрабіў такім чынам напалеонаўскі капелюш і надзеў яго попіку на галаву. Замест крыжа даў Алесю медны таўкач, паказаў, як стаяць над табурэткай, трымаць яго аберуч перад грудзьмі, як кланяцца і мармытаць: Господи, помилуй, Господи, помилуй. А сам надзеў на галаву другую падушку, большую, кленчыў перад папом і яго алтаром, прысеў на пяткі, развёў руки, заплюшчыў вочы і заспяваў: Святителю Миколаю, где ж я тебе поховаю? Под зеленою вербою распишуся над тобою. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Гудзеў і кланяўся Алеся. Бог Мікалай цудатвор адглядзеў на іх, як заўсёды, панура і злосна. Маці трапала лён у хляве, адразу за каморкай. Можа, пачуўшы лямант у хаце, хутчэй за ўсё так сабе, падышла яна да сяней, не змагла іх адчыніць, замкнутыя. Дастала з-пад лаціны даўжэзны ключ, праз дзірачку ў вушаку адамкнула засаўку, ціха ўвайшла праз сені ў кухні, зняла з цвіка татаў рэмень, шах
адчыніла дзверы ў хату і давай шалёстаць і попа, і дыякана. На гэты раз бацькавым ЮЗЖД больш дасталося Алесю. Насцябала бязбожнікаў, паставіла на калені. Попік нават і рызу скінуць не паспеў. О, маці білася моцна, але смешнае ўсё ж заставалася смешным. Як толькі яна адкрычала сваё і выйшла ў кухню, хлопцы, вядома, пачалі патроху штурхацца і хіхікаць. Ява прыходзіць за сном. Аддзелены ад той пары цэлым 15годдзям малалецтва і маладосці, процьмай малых і вялікіх падзей, Алесь ляжаў цяпер у лагернай нестаптанай траве, задумана глядзеў высачэзную просень на ляную плынь недасяжных пяшчотных аблокаў. Пакуль не сталося дзіва. З усіх тых рэпрадуктараў, праз якія, б'ючы па душах пераможаных, цэлымі днямі грымяць то бравурныя маршы, то трыумфальныя зводкі, раптам пачулася да хрыпаты магутнае нямецкае: «Польскі военно-палонны Александр Руневич, нумар 133, павінен зараз жа з'явіцца да лагернай камендатуры». Сядзеў і думаў устрывожаны. Пасля ішоў не надта, вядома, спяшаючыся, а рэпрадуктары ўсё грымелі, паўтараючы тое самае тройчы. Урачыста, як быццам ён тут, у гэтых многіх тысячах, Бог вядама, які герой, і грозна, як быццам яго там, у першым ад брамы блоку, найменш пакараюць смерцю. А там яго проста яшчэ раз, каторы ўжо раз, аблаялі праклятай польскай свінёй, гультаём, сімулянтам і гэтак далей, тады даручылі яшчэ аднаму незнаёмаму вахману. Шара-зялёным порткам, вабраным у нехлямяжыя жоўтыя крагі трафейныя, пілотцы з цэшкай і акулярам на востренькім носе. Ну, шычмысік у фатара. Сам сабе усміхнуўся Алесь, супакоены не вельмі ўжо і прыкрым паваротам справы. Як так, як тая ціўка на вясельным караваі. Не глядзі такім дурням, буркнуў на палоннага вахман, неяк вельмі ж па-штацку, нібы бяскрыўна ці нават разгублена гледзячы з-пад ілба. Хадзем на кухню. Пад'ясі і марш. Праз цябе мы спазняемся на цягнік. Тыя двое даўно ўжо наеліся і чакаюць. Неўзабаве Руневіч, раней за ўсіх у блоку, бо абеду яшчэ не выдавалі, сёрбаў з кацялка незвычайна гарачую бурду і слухаў аднаго з тых двух, з кім разам ішоў на каманду. Это быў Мішка Венік, якога днямі прыгналі ў шталах па хваробе. 2 разы толькі ён паспеў зайсці з санчасці да Алеся і расказаў па-свойму нязменна весела, што на былой камандзе у маёнтку фон Лепара, каб ён па вушы заляпаўся, гора паўзе сабе, як і паўзло да іхняга бунту. Думаў, дурыла, што хоць тут перадыхну, гаварыў цяпер Венік, пацешна, нібы рупліва варушачы з заечай губой, а доктар кажа учора, што зомергезунд, і сёння мне раус і зноў. На табе, кажуць Руневіча і Ханчука, належаліся яны з завалы ў лагеры, арбайтун де имерфесте. Жары хутчэй, а то павалім ды адбяром. Не так ужо заўсёды і смешна бывала, што ён гаворыць ці вычварае. Это няўрымслівы
блазнюкаваты дзяцюк. Дзе ж ты яго смешнага і набярэшся многа, столькі балбочучы. Аднак бывала з венікам і весела, і хлопцы яго любілі. Аднак на губку толькі гэтую паглядзіш, як варушыцца, і то ўжо весялей. Незнаёмы Алесю Ханчук, маўклівы хлопец са шрамам на сківіцы і недарэчна зухаватымі вусікамі пад здаравенным гарбатым носам, за некалькі дзён суседства з венікам у санчасці прывык ужо відаць да смешнага, на якое і загадзя і пасля адказаў роўненька, як на фота, усмешкай. Толькі 1 гадзіна цягніком тупаў побач і дакучаў, як асенняя муха, вахман. 1 гадзіна і будзеш есці смачна і шмат. Пайшлі хутчэй, ого! Бауэру касаве кормяць зайргут. За тыдзень будзе во! Тут ён спыніўся і з вінтоўкай на рэмені расставіў рукі абапал шчок, шчокі пры гэтым смешна надзьмуўшы. Зануда ты, сказаў яму венік. Надзьмешся, а потым яшчэ чаго добрага. Ён натапырыўся, зрабіў грозныя вочы, тады надзьмуўся і сам узняў шматзначны палец і нібы лопнуўшы здорава цмокнуў языком. Ханчук паслухмяна чмыхануў вусікі сваёю роўненькай фотаўсмешкай, Алесь засмяяўся таксама, новая штучка ў веніка доўга, відаць, муштраваўся. Марш! Крыкнуў вахман. Годзе тут жэрці, годзе плясці па-свойму невядома што, яшчэ і смяюцца. Я немец, zum Donnerwetter, і я вам марш! Алесі супу свайго гарачага не даяў, і кацялок ледь паспеў спаласнуць. Пад бабскі лямант вахмана яны дайшлі амаль да самай брамы, там ужо толькі ён змоўк. Пакуль палонных выпісвалі ў прахадной, яму самому траю было і маўчаць, і цягнуцца на смірна. Ды вось яны і за варотамі. Размораная спёкай, так добра ўжо знаёмая вуліца, прамая як канал і доўгая да самага вакзала. Ну, пайшла наша свінка, простенька баразёнкай, не вытрываў венік. А злосны гад які! Няхай Бог па нам барануе. Толькі 1 гадзінка цягніком, толькі 1 гадзіна жахлівага крыку ў вагончыках кароткага вузкакалейнага саставу. Крычалі, спявалі і рагаталі эсэсаўцы. Кукушка везла іх не больш мусіць за ўзвод, і гвалт, які яны ўзнялі амаль ад самага вакзала, быў толькі маленькай часткай трыумфу, якім у тыя дні была ахоплена Германія газет і рэпрадуктараў, механічна бяздушных вахманаў і гарлапанаў з узнятымі для Хайль Гітлера рукамі. З такім вось дзікім аскаленым рогатам, як гэтым. Палонныя, праўда, загнаны ў асобнае купе. Эсэсаўцаў ім не відно. У мутнай злавеснай паводцы іх ляманту перад вачыма Алесевай памяці ляцяць, мільгаюць, варочаюцца, як у пене хваль, нядаўна на пероне бачаныя твары. Па-чалавечы разнастайны і разам з тым па-салдацку стандартныя. Руневіч сядзіць каля апушчанага акна і з прыроджанай прагнасцю пазнавання глядзіць, як кружацца паволі каруселяць за цягніком напоеныя сонцам палеткі, бягуць насустрач акну тэлеграфныя слупы, аздобленыя строга аднолькавымі гронкамі белых і сіне-зялёных кубкаў ізалятараў. Як час ад часу махнецца светлая сцяна, чырвоны чарапічны дах,
зіхатлівыя вокны. Побач за лесем таксама моўчкі сядзяць Ханчук і Мішка Венік. А ў другім канцы малога вузкага купе за венікам расчыненыя дзверы і другое акно на калідоры, заслоненае шэра-блакітнай, недошла вузкай, востраплечай вахманскай спіной. Вачэй заплюшчваць не трэба, это не паможа забыцца, дзе ты. Аднак лезь заплюшчвае, і ў цемры няма яму адзіноты. З цемрай і крыкам прыходзяць блізкія, заўсёды жывыя, толькі крані іх, гатовыя да паслух успаміны. Сёння яны пачынаюцца не ад мужнасці, ад салдацкай анучы, хоць бруднай ды белай, узнятай над брустверам на штыку. 3 хлопцы каля станкача, жывы астатак кулямётнага разліку, былі ў той дзень амаль апошнія з тых, што сталі з салдатаў палоннымі. Дзень быў апошнім, пахмурны поўдзень. Нямецкая артпадрыхтоўка, несусветная малацьба сухапутнай марской артылерыі, пасля 3 кулямётчыкам з узгорка з іх часовага акопчыка стала відно, як берагам мора з ляска з разбітых казармаў з яра пайшлі групкі і групы з белымі імправізаванымі сцягамі капітуляцыі. Ужо бяззбройныя рэшткі іх гарнізона, які 3 тыдні амаль адразу акружаны, сцякаў крывёй у нероўным змаганні. Даўно і зноў ды зноў аглушаныя бомбамі, снарадамі і мінамі, закарэлыя зноў мокрыя ад гразі, галодныя і бяссонныя аброслыя кулямётчыкі ўзнялі свой сцяг у адну з тых страшэнна павольных хвілін, калі яны апынуліся паміж тымі сцягамі над морам і густым ланцугом варожай пяхоты, што паднялася ў сваіх акопах і ўжо ішла далінай на іх узгорак, да іх старога, адчайна самотнага Максіма, з апошняй трохі не ўсёй ужо стужкай патронаў. Пяхота тая была ўжо так недалёка, што кулямётчыкі выразна бачылі чорныя рагулькі аўтаматаў перад блакітна-шэрымі грудзьмі. Першыя аўтаматы, убачаныя польскім войскам. Невядома, з якой мэтай, для большага страху ці для большай стойкасці, у першыя дні кампаніі па акопах быў пушчан шэпт. Швабы расстрэльваюць камандзіраў кулямётчыкаў. Ім палону няма. Эфрэйтары, капралы, плютановыя пазрывалі з пагонаў сярэбраныя галунчыкі, і афіцэры, якія ўсё ж засталіся з пагонамі, як быццам і не заўважалі гэтага. Хаця яшчэ тыдзень назад яно магло быць выразным намёкам на дэзерцірства. Пяхота з аўтаматамі бліжэй, смерць, не смерць, ды вось 3 кулямётчыкі ўбачылі, што афіцэр, які ішоў наперадзе, неяк нечакана вусаты і не ў касцы, як увесь ланцуг, а ў шапцы з вялікаю цэшкай, выняў з кішэні хустачку і памахаў іхняй анучы. І вось яны, яшчэ ўсё з жахам і ўжо з надзеяй, з радасцю вызвалення ад смерці, знялі рамяні з кінжаламі і ўзняліся на поўны рост над зямлёй. Удзень першы раз за 3 тыдні. Тады ўспомнілі, хто яны, і, не змаўляючыся, інстынктыўна рванулі наперад і ўбок далей ад свайго станкача. У руцэ вусатага афіцэра быў пісталет. «Званне?» – спытаў немец, не паднімаючы пісталета. Але да якога чамусьці было скіравана пытанне, не зразумеў. Ну вось, няўжо ж яны ўбачылі наш кулямёт?
Як ён па-іхняму, як буксавала ў адчаі думка. Твоё званне, чорт возьми ты! Ты! Не разумелі нічога і іншыя хлопцы. Тады вусач працягнуў левую руку, паказаў на Алесю пагон. Маланкай і рванулася здагадка. Белым бляскам холоднага жаху напомніла акопны шэпт. Камандзірам палону няма, і хлопец як мага хутчэй закрыўся словамі: «Рэкрут! Я рэкрут!» І рвануў, расшпіліў два верхнія гузікі мундзіра, выняў з-пад кашолі і сарваў са шнурка цёплы апазнавальны жэтон, які ім выдалі дзён за 2 да пачатку вайны. Афіцэр зразумеў. Больш таго, узяўшы на белую далонь гэты шэры і круглы металічны значок з надрэзам пасярэдзіне, ён прачытаў: «Барановітше рускі?» спытаўся, як бы усцешана здзіўлены. За нейкую долю секунды раней, чым бледны, аброслы, выкачаны ў акопнай гразі ўжо не салдат, а палонны паспеў згадзіцца, нядаўні страшны вораг таксама весела сказаў: «Рускі, добра! Рускі таксама бах-бах на нашым бока! Ты таксама рускі? І ты?» Ён тыцкаў на іх пальцам, і ў адказ усеяны вельмі ахвотна, чуючы ў гэтым яшчэ больш надзейны ратунак, згадзіліся. Не толькі Сасновіч, яшчэ адзін беларус, Алей Круль, паляк. Блакітна-шэры чалавечы плот, які спыніўся быў на некалькі мінут, цяпер, зрушаны з месца загадам вусатага, зашалпатаў мноствам ботаў па мокрым іржышчы. Пайшоў. А іх, нявольнікаў, 2 штакеціны з гэтага плота, 2 ландштурмісты пагналі ў тыл. Пажылыя немцы, прыкметна ўсцешаныя такім паваротам справы, прыпыніўшыся ў тых акопах, з якіх яны нядаўна выйшлі, пагаварылі штосьці паміж сабой, парашпільвалі сумкі, дасталі для хлопцаў адзін акрайчык хлеба, а другі банку мясных кансерваў, пачатую і загорнутую паперу. Была тут і пагарда пераможцаў. Колькі дзён паляк не жор. Было магчыма штосьці ад таго, што рускі алф-піф-паф, аднак прасвечвала, здаецца, і простая чалавечнасць бывалых людзей. Прысеўшы на яшчэ цёплай, здаецца, саломе варожага седала, над якім яны яшчэ так нядаўна стрыглі ашчаднымі чэргамі са свайго станкача, хлопцы, даўно галодныя, прагна жавалі ворагаў хлеб, дзіўна, звычайна і сцюдзяніста мясныя, здаецца, металічныя, як каскі штыхі, кансервы. Руневіч еў іх наогул упершыню ў жыцці, міжвольна ўспомніўшы ржавыя бляшанкі, што ў маленстве знойдзеныя дзе-небудзь разам з калючым дротам і пустымі патронамі напаміналі незразумелае і зманліва цікавае слово «вайна». Потым былых кулямётчыкаў разам з мноствам былых стралкоў, артылерыстаў, маракоў гналі па мокрым бруку на захад. Дождж, якому ўсё было абыякава, то спорна сыпаў, то абыцерушыўся. А блакітна-шэрыя канваіры то проста механічна, то з тым самым варожым металам у голасе крычалі «Лёс і шнеллер! Давай! Хутчэй!»
Немцы былі найбольш пажылыя, ні адзін з іх, магчыма, еў з тых бляшанак і ржавых яшчэ ў алесевым маленстве. І не было цяпер у страі на вачах у начальства нават ценю бывалае чалавечнасці. Наадварот, было нават самадзейнае зверства. Калі нейкі палонны, яшчэ не абстуканы да належнай дысцыпліны, адбегся са строю, каб на хаду схапіць за мокрае гічанне бручку, адзін з канваіраў не толькі зверам зароў на яго, але і ударыў прыкладам. І тупа, ўсё ж баючыся ці не хочучы прабіць да жывога, штурхаў хлопца штыхом, заганяючы ў строй. А ўжо сапраўдны крык палонныя пачулі ўвечары у польскім пагранічным горадзе. Не махманскі дарожны адзіночны крык. Ён быў памножаны на сотні маладых, поўных заядлай веры галасоў. Гэта былі эсэсаўцы і гітлер-югент. Спачатку яны крычалі, заганяючы палякаў на мокры брук турэмнага двара. Было ўжо цёмна, і гэты брук Руневіч неўзабаве адчуў сваім дашчэнту знясіленым целам. Падкупленыя момантам адноснай цішыні і нерухомасці, палонныя пачалі апускацца долу, лёг і алесь, ледзь нешчасліва падлажыўшы пад шчаку далонь. Ды тут на слупах і ў вокнах пустой турмы раптам успыхнула святло, і зноў пачуўся крык: «Устать, ферфлухты, польніше швайне! Пастроіцца!» Які там мог быць строй? Натоўп нядаўніх салдатаў толькі яшчэ гусцей збіўся чатырохкутніку двара, адціснуўся трохі ад ворагаў, а край натоўпу сяк-так выраўняўся без ранжыру проста няроўнай сценкай знясіленых і няшчасных людзей. Пачулася каманда з лаянкай па-польску на нямецкі лад: «Што шакрэв, курва матч!» Лейтенант СС, маладзенькі, падкрэслена спраўны, памалу пайшоў перад строем. Час ад часу спыняўся і, прыплюшчыўшы вочы пад казырком, гаварыў, то важна зніжаючы голас, то паднімаючы яго да крыку: «Што? Взялі Берлін? Дзе ваша Англія? Дзе ваша Францыя? Дзе ваш рыцьміглы, курва матч? А, крэтыны! Всё ваша там! Цяпер мы з вами! О, майн год, што за морда!» Ён утаропіўся ў нізкага аброслага мужчынку. Алесь, які стаяў у першым радзе, збоку і зверху скасавурыўся на сябра, што быў ад яго праз 3 чалавекі. Пазнаў. Гэта быў касіньер, якога ён днём прыкмеціў у калоне. Адзін з тых рабочых добраахвотнікаў, якім не хапіла зброі, якія па даўняй паўстанцкай традыцыі выйшлі на кулямёты, на артылерыю, на бамбавозы з косамі, асаджанымі з тарчма. На чалавеку над цывільным клёшыкам вісеў мундзір знойдзены, відаць, на полі бою, разам з вінтоўкай, што замяніла касу. Твар быў багата аброслы, здаецца, сівеючай шчэццю, а галава абкручана бінтам, брудным і з чорнай крывавай праталінай. «Хто табе шапку даў, разбойнік? Многа выпіў нявіннай нямецкай крыві? Добрая шапка, выдатная, пакажы!» Яны рагаталі.
Чародка яго падначаленых у светла-карычневых і ў чорных, як і ён, мундзірах, яны здаволена галёкалі, а ён працягнуў руку і тузануў крывавы бінт салдата жменяю, як тузаюць за валасы. Палонны стрымана крыкнуў ад болю, закрыўся рукамі і адступіўся ў сценку сваіх. Натоўп калыхнуўся і загудзеў. О, вы, проша пана, яшчэ не здаволены. Чорны немец павярнуўся да падначаленых. А ну, пакажыце палякам, дзе іх начлег. Узброеныя рынуліся на бязбройных ударамі рук, ботаў, прыкладаў і крыкам пачалі заганяць іх у калідоры, а там у камеры. Ганялі іх навалам і сюды-туды, ці то ад маладое бесталковіцы, ці ад руплівасці шчырых і прагных росту служакаў, знарок па плану і в ахвотку шаломячы першых ворагаў Трэцяга райха і фюрэра. Пазней, калі аціхла ўсё і патухла святло ў камеры, сяк-так прысеўшы ў збоі цел каля сцяны, Руневіч думаў: няўжо гэта зусім сур'ёзна ўсё? І разгром, і няволя, і перамога, і сіла. Сіла ў таго самага ледзь не прыдурка, больш смешнага, чым грознага ў сваёй палітычнай, хутчэй шарлатанскай метусні, што пачалася так нядаўна, была такой далёкай ад цябе. Далёкай, хоць не абыякавай. І ты ж не так сабе, толькі дзеля цікавасці чытаў калісьці і слухаў па радыёвесткі з іспанскіх франтоў. Не так сабе, бездумна спаў у казармах, раз на 2-3 ночы раздзеты цэлыя 3 месяцы да пачатку вайны. Аднак у пэўнай меры разам з усімі бездумна. Неяк у жніўні, капаючы акопы, салдаты забаўляліся малюнкамі, набытымі па дарозе ў бойкіх падлеткаў, прадаўцоў газет. Малюнак састаўны. 4 аднолькавыя звычайныя свінні. А складзеш іх 5-я Гітлер. І самы смех з таго, што з 4 падхвосцяў выходзяць ягоныя вусікі. А ноччу, калі Руневіч, стоячы на варце, многа па-чалавечы думаў пад вечнымі і ў кнігах апісанымі і ўсё ж бясконца таямнічымі зоркамі, метраў за 20 ад яго паста свяціла вокнамі, спявала скрыпкамі афіцэрскае казино. У светлых проймах мільгалі і застывалі на момант, страсна выгіналіся пары, захлёбвалася задушэўнасцю модная танга «Ноктюрн». А над усім гэтым, за нейкія 5 кіламетраў ад ворага, за некалькі дзён да пачатку страшэннай катастрофы, лунала таксама моднае, хоць і не новае: «Давайте смяяцца, бо невядома, ці свет патрывае яшчэ 3 тыдні». І ён праліпеў яшчэ трохі іх рэстаранна-казарменны свет. А потым пад несціханы строкат, гул і гром 3 тыдні ляцеў у такую вось чорную, дико крыклівую прорву няволі і ганьбы. Быў вядомы гераізм ва ўсёй сваёй зямной складанасці, яшчэ не ачышчаны намаганнямі зацікаўленых да бляску патрэбнай легенды. Адно Руневіч бачыў сам, пра другое пачуў, пакуль гналі яшчэ польскімі дарогамі, а шэпт, неўтаймаваны і пад варожым
пакрыкваннем канвою, то аціхаў, то зноў снаваў па нястройнай калоне, як шум па калоссі абжатай нівы. Пра тое, што ўсе яны сваім адчайным змаганнем з непараўнана мацнейшым ворагам ужо ўвайшлі ў гісторыю як гераічныя абаронцы ўзбярэжжа. Ніхто яшчэ і не здагадваўся. Прыгняталі разгром і няволя. Горка было ад думкі, што яны тут, відаць, так нечакана і ганебна падкачалі. А ўсюды, небось, трымаюцца. Горка было, хоць думка такая грэла надзей, гаварылася ў калоне толькі пра выключныя выпадкі гераізму. Да жудасці прыцішана, захоплена ледь не да крыку, калі б тут можна было закрычаць. Гаварылі пра камандзіра сухапутнай абароны ўзбярэжжа палкоўніка Домбека, які адстрэльваўся з ручного кулямёта да апошняга патрона, пасля страляў па немцах, што падбягалі веерам з пісталета, тады закрычаў той жменцы, што заставалася пры ім: «Не здамся!» і застрэліўся. Другім героем і шэпту, і прыглушаных выгукаў быў радавы Порвал. Добрадушна маўклівы, крыху неглемяжы здаравіла, селезкі шахтёр, салдат, адважна некрыклівай надзейнай смеласцю. Калі першая рота, якая там рота, адны недабіткі, заўважыла, што правы фланг абароны адмора капітуляваў, стралкі таксама ўсталі ў акопе, кінулі вінтоўкі, памахаўшы белым, пайшлі насустрач лініі нямецкіх аўтаматчыкаў. Не выйшаў з акопа толькі адзін. Паручнік Слядзінскі, пінгвін. Ён быў не проста звышмеры звяглівы. Калі яго перад самай вайной перавялі туды камандзірам роты, ён яшчэ і страшыў: «Вось пачнецца, дык можна будзе вас, хамаў, нарэшце страляць, як сабак». Яму, аднак, не пусцілі сваю гарачую спіну, хоць і шапталіся некаторыя хлопцы. Не да таго было, ды ён неўзабаве прыціх. А вось цяпер, застаўшыся адзін і ні пры чым, ён загалёкаў штосьці, стрэліў з бруствера з пісталета і трапіў Порвалу ў левую руку пад локцем. Шахтёр павярнуўся, сыкнуў толькі: «Ох ты, пэруня!» Па мядзведжы ў развалку падышоў да пінгвіна і, не зважаючы на яго пісталет, капануў ваяку ў бледны тварык пудовым мокрым чаравікам. Сам ён, курва, небось не застрэліўся. Жыць, кажаш, трэба. А мне? Сам ён ідзе вунь там, наперадзе, ўжо, здаецца, ў нядрэнным гуморы. Я меў шчасце іх бачыць. Ну, хлопцы, ён жа афіцэр, ён абавязаны. Пакалышы ты ведаеш каго, сламна за тыя самыя. Што ж, Домбек, по-твойму, не афіцэр? Я быў каля палкоўніка, і я ціха, Шваб падыходзіць. Так хвалявалася, так гаманіла мазольная маса, і мы ж адбегліся ад свайго кулямёта. Думаў цяпер у вагоне Алесь. Што ж гэта ўсё-такі? Ганьба ці не? Як мне глядзець на гэта, беларусу ў форме польскага салдата? Польскім салдатам ён сябе не адчуваў, як і ўсе яны беларусы.
І гэта было натуральна для тых, каго звыш чалавекі накшталт пінгвіна, вышэйшыя і ніжэйшыя па рангу, і нават некаторыя з радавых не лічылі сваімі, нават і раўнапраўнымі людзьмі. Фашысцкі дух пілсудчыны, шляхецка-каталіцкая пагарда да хамаў і схізматыкаў, што ў дадатак яшчэ заражаныя камунізмам. А ўсё ж беларусы, народ цягавіты і смелы, не згіналіся і на вайне. Пакуль стаялася, стаялі добра, лепш за другіх палякаў. Это ўсё праўда, думаў Руневіч, але ж ведаў я ў тыя дні другое, што біліся мы, беларусы, не толькі за тую часовую санацыйную Польшчу, якая нас прыгнятала, а і за Польшчу вечную, за народ, за яго культуру, за яго жыццё, на якое абрынуўся смяротны вораг не проста дзяржаў, але ж народаў. Гітлерызм. Ведаў, думаў пра гэта і я. Я не хаваўся за спіны другіх, хадзіў в атакі, ляжаў пад агнём, здаваўся з апошнімі. Не быў героем, але ж і бабай не быў. Першы нумар у штурмавым кулямётным узводзе. Хоць вельмі ж не хацелася быць механізмам, прадугледжаным нечым артыкулам. Хоць была і яшчэ адна акалічнасць, што блытала справу. За некалькі дзён да пачатку вайны ў прапаганднай мітусні і гамане, якая то шугала да нябёс гісторыі саламяным полымем самаўпэўненасці і надзеі на англо-французскіх саюзнікаў, то асядала горкім попелам адчаю і спадзяванняў толькі на волю калісьці ласкавага да Польшчы пана Бога. Адна з тых газет, што траплялі ў казармы, надрукавала раптам вялікі партрэт Варашылава. Просто выбух, зусім нечаканы на фоне афіцыйнай антысаветчыны. І подпіс быў пад партрэтам, здаецца, штосьці даволі ўдала імглістае пра чалавека, у руках якога спачывае лёс вайны і міру. Это пакуль у Маскве ішлі і цягнуліся перагаворы з англічанамі і французамі. А неўзабаве ўсіх ашаламела вестка. Саветы і Гітлер падпісалі пакт неагрэсіі. Як зразумець было гэта далёка ад роднага свету у верлівай каламуці чужой варожай прапаганды. Як няпроста, нялёгка было разабрацца ва ўсім, захаваць сваё найдаражэйшае, сваё адзінае, што дае табе права лічыць сябе чалавекам. На самай грані смерці і жыцця з вуснаў нямецкага афіцера пачуў ён дзіўнае рускі аух піф паф. Ад той незразумелай спачатку весткі, чорт ведама навошта звязанай са здаволенай усмешкай гітлераўца, прыйшла да Алеся, да ўсіх беларусаў вялікая чалавечая радасць. Крыху пазней яны належным чынам усвядомілі, што ж адбылося там за Бугам. Яны, бяздомнікі і пасанкі ў чужой дзяржаве, зноў увайшлі ў сваю вялікую сям'ю, зноў далучыліся да савецкай радзімы. Яны, салдаты польскай арміі, недабітыя крэсавякі, нямецкія нявольнікі? Трохі, вядома, не так. Вольнымі сталі іх сямейнікі, іх землякі, іх далёкая, шматпакутная заходняя Беларусь. Яны ж, перамяшаўшыся з палякамі, пакуль што ляжалі густым покатам на мокрым бруку,
пасля ў турэмных камерах, пасля пад брызентам сцюдзёных палатак, яны вось едуць пакуль што кудысьці да новага пана, яшчэ ўсё пад канвоем па крываваму праву штыха. Іх свабода і сёння пакуль што далёка, далёка на ўсходзе. Аднак сёння на 9-м месяцы палону Алесю многое ўжо бачыцца ясней, чым у тую кашмарную першую ноч, калі і радасць, і адчай, і горкі сум то праясняліся трохі, то зноў жахліва блыталіся в адно, танулі ў страшэннай стоме цела і душы, у стоме бяздоннай, якую все-таки прабіваў час ад часу жахлівы нечалавечы крык. Такі самы крык, як цяпер, калі ўжо і Франк-Райх капут, калі захоплена яшчэ адна вяршыня на шляху фюрера да авалодання, о так, безумоўна, да авалодання цэлым светам. На свеце чэрвень, ясны дзень, а хлопцу, які сядзіць каля вагоннага акна побач з двума землякамі, таксама падаўленымі крыкам зачыненых акон составу, хлопцу ўвесь свет здаецца ноччу ў турме. А п'яныя песні і рогат эсэсаўцаў гімнам вайне, жудасным рэхам знішчэння антычалавечнасці, што вось бушуе ўжо каторы месяц над зямлёй і разгараецца і будзе разгарацца яшчэ больш. Свае, калісьці пражытыя Алесем, цяпер зноў перажытыя ім кадры ўспамінаў, нечакана і радасна дапаўняюцца новай канцоўкай. Яму ўяўляецца, ён бачыць і чуе вельмі выразна, як гэта іх фашысцкая прага паняволіць увесь свет бушуе мутнымі хвалямі, раскочваецца крыкам, рогатам і б'е ў вялікую сцяну. Вялікую магутную сцяну, за якой яго Алесева далёкая, як Толя піша, мірная, шчаслівая радзіма. Ды не, яна, фашысцкая нянавісць, не б'е ў каменны мур савецкай недасяжнасці. Як яны, гітлераўцы, асцярожна маўчаць, як маскіруюць сваю варожасць, сваю нянавісць. Яна толькі тут, на гэтым беразе Буга, што стаў гістарычным, бушуе раскалыхана, п'яна крычыць і рагоча. Дык ліха ж вас бяры, крычыце! Мой свет, моя вера, надзея, любоў са мною. Я вярнуся за сцяну, якую вам не прабіць сваім бушаваннем. Лямантуйце, мы ўжо тут трохі прывыклі да гэтага страху. Мы ўжо выдатна спіной і жыватом навучыліся разумець, дзе мы, хто мы і для чаго вы нас морыце тут. Мы ўжо нядрэнна навучыліся распазнаваць, дзе немец, дзе фашыст, дзе вечнае, народнае, а дзе такое вось, як гэты дзікі крык. Толькі 1 гадзіна цягніком. Проці сонца, якое ўжо хілілася на захад, па асфальце шашы поўз калматы вазішча канюшыны, а за ім у цяньку лена ішлі 3 палонныя. Чым далей ад шталага ад начальства, тым вальней адчуваў сябе вахман. Зусім ужо не па-салдацку трымаючы вінтоўку, ён ішоў побач з дрыгатлівай, духмянай сцяной канюшынных галовак і гутарыў з Бауэрам
які то адказваў яму, то сам пачынаў зверху ды моцна, нібы з вялізнай буслянкі глухому. Алесь жаваў ды смактаў мляўка салодкую сцяблінку і слухаў. Немцы гутарылі на мясцовым платдойчы. Цяжка было зразумець. Ён вучыў калісьці ў школе і цяпер на слых стараецца засвойваць літаратурны, агульна-германскі Гохдойч. Ды ўсё ж і да плата сяк так прывыкаеш. І ў гутарцы гэтых двух памеранцаў можна таксама дабрацца да сэнсу. І гэтыя дзяўблі адно у тон вагоннаму дзікаму крыку пра нямецкія танкі, падводныя лодкі, брута-регістартоны, лінію Мажино, мессершміты над Лондонам, слова «капут», «Франкрайх капут», «Энглянд капут» паўтаралася мноства разоў. І так і сяк успамінаўся Чэрчыль, Чэмберлен, Петэн, яшчэ больш ва ўсіх варыяцыях прасцяцкай павагі і вернападданніцкага захаплення Гітлер. А пасля ўжо, калі Вахман і Бауэр набілі аскому высокай палітыкай, пайшла звычайная сялянская гутарка пра добрае лета, пра касавіцу, пра недахват мужчынскіх рук. І дзіўна было Алесю, што і Вахман з выгляду мяшчаністы, вастраносенькі акулярнік, не клерк які-небудзь, ды не дробны гандляр, а селянін таксама. Ён гаварыў пра сваё, пра жонку, трое малых і 14 моргенаў за Штэцінам. Гаварыў, як гаворыцца, пра самае галоўнае ў жыцці, і толькі час ад часу азіраўся на палонных, што вяла шкрэбалі за возам. Ды азіраўся так, як быццам ззаду ішлі яго коні з яго канюшынай. «Культура!» — мармытнуў у вусікі Ханчук. «Толькі хваляцца, што культура. А ніводнага слупіка нідзе няма, каб хоць ведаў чалавек, колькі туды кіламетру. Вось валачомся з паўдня». Венік, які, нібы памагаючы Ханчуку, маўчаў ужо даволі доўга, зноў успомніў пра свой характар. «Эй, фатар, раузабальд!» — гукнуў ён Вахману. «Тут есці хочацца, а ты балбочаш». Вахман нібы адмахнуўся. «Не пляці па-дурному. Мы ўжо прыйшлі». І зноў балабоніць сваё, пазіраючы ўверх на канюшынную вялізную буслянку. А неўзабаве на ўзгорку ён азірнуўся. «Касаў!» — гукнуў і паказаў рукой пад сонца ў даліну. Гэта было мястэчка Бауэрнштэтхен. Так ганарацца, відаць, і яго жыхары. Думаў Алесь, на хаду разглядаючы свой новы, як надоўга толькі прыпынак. Ён працаваў у адным такім мястэчку больш за месяц, і Касаў толькі тым адрозніваецца ад вёсак, што мае рынак з крамамі, аптэкай, малачарняй, паліцэйскі ўчастак і рэшткі каменна-цаглянага муру, які ў далёкім мінулым рабіў з паселішча маленькую крэпасць. Ад рыначнай плошчы, як промні ад зоркі, разыходзяцца 5 ці 6 вуліц. Абапал бруку стаяць тынкаваныя вясёлыя фарбоўкі або цагляныя домікі пад чырвонай чарапіцай, з суседскай цікаўнасцю пазіраючы адзін на аднаго з-пад халадочку кляновых ды каштанавых векавечных прысадаў. Перад дамамі агародчыкі з кветкамі, а на дварах
накрытых ямах горбы гною, і перад самым кухонным акном прыбіральня. І тут бываюць ідыліі, пры адкрытых дзвярах. Каля адрын поўна всялякай тэхнікі для двара і для поля, а на дахах чароды голубоў, не так для прыгажосці, як на мяса. В мястэчку вялікая двухпавярховая школа, у якой цяпер шпіталь для раненых з французскага фронту. 2 піўныя бліжэй да рыначнай плошчы, адна кірха ў цэнтры, другая меншая, трохі наводшыбе, на цяністым, добраўпарадкавым, шчодра засеяным кветкамі могільніку. Ладнае возера з купальняй, мураваны грамадскі свіран, паравы млын і стаўбун электрычнага трансфарматара. Зусім наводшыбе, у самым канцы доўгай вуліцы стаяла старая, панурая, нібы знарок для палонных драўляная штуба, хата з ржавымі кратамі на вокнах, абгароджаная высокай сеткай калючага дроту. Каманда была яшчэ на рабоце у гаспадароў. У штубе толькі нары ды нары. Двухпавярховыя, засланыя шэрымі шурпатымі, як вывернутыя трыбухі коўдрамі з крапівы. У галавах шынялі сумкі, чамаданы. На адной пасцелі красаваўся акардэон. Даволі часты і пажаданы спадарожнік артбайт-камандаў. Вахман не даў палонным нават прысесці. «Пакіньце манаткі, пойдзем да Бауэраў», загадаў ён з парога, як найбольш пераканаўчы аргумент дадаў: «Там вас накормяць». Лаючы орднунг, парадак, згодна з якім трэба было зноў валачыся на тую самую рыначную плошчу, яны пайшлі за ім з ужо зусім пустымі, гатовымі да работы рукамі. На плошчы, каля дома з шыльдачкай «Бюргермайстар» хлопцаў чакалі новыя карміцелі. 2 фрау і Бауэр, каржакаваты сіваваты дзед у саламяным капелюшы і шлейках на белай, вабранай у порткі кашулі. Як толькі палонныя з Вахманам падышлі да гэтай тройкі, дзед нечаканым і, мусіць, хітрым рыўком адарваўся ад баб, цапнуў Алеся за локаць і ці то сам сабе, ці то камусьці другому, каго ён хацеў, нават з закончанай крыўдай у голасе пераканаць у сваёй праваце, шапялява крычаў: «Гэты! Гэты!» Калі палонны крутнуў свой локаць з немцавай рукі і паглядзеў на дзеда забураным недаўменнем, той пачаў дзелавіта тлумачыць: «Не бойся, ты будзеш у мяне працаваць. Гуд работа, гуд хлеба, панье!» І тут жа, каб замацаваць удачу да канвойнага: «Вахман, Клебар, я пойду, калі так, ты запішы паляка за намі. За Карлам Камратам. Няма калі мне з бабамі гадкі тут разводзіць. Ком, панье, ком!» «Па-нямецку гаворыш?» — спытаўся ён у Алеся, як толькі яны адышліся. «Нікс!» — закруціў галавою палонны. Аднак старому гэта як быццам і не патрэбна было. Спяшаючыся побач з высокім дужым дзецюком, добрым, відаць, работнікам, Бауэр пад грукат сваіх дзеравяшак па бруку то задаволены шапелявіў пра гарачае лета, то пра сям'ю свайго сына Карла Камрата, які, вядома, на вайне, якому ён, Вільям Камрат, вядома ж, і палоннага вядзе, а не сабе, бо сам са сваёй фрау жыве даўно асобна. Сына ў домік, як аказалася, новы. У агародчыку светла-блакітныя сцены, а на двары, як і належыцца, і горба гною, і
прыбіральня перад акном. Пародзісты чырвоны певень стаяў на самай гнаявой вяршыні і калашмаціў там нейкія кішкі, дабрадушным клохканнем клічучы з бруку курэй. У адчыненых дзвярах кароўніка, відаць, былі апушчаныя над жолабам галовы чорнапярэстых кароў, адтуль чулася звонкае па-свойску для Алесі любае цырканне сырадою, пустое яшчэ вядром. «Эльзі!» — гукнуў ад ганка дзед. «Эльзі, дзе ты, внучка?» «Я, дзядуля, тут я, ну!» Пачуўся дзявочы голас, і на парозе кароўніка паказалася поўная, стройная і румяная немачка. Светлавалосы бубік-копф, сукенка ў гарошак і цыратовы светлы фартух. «Ось вам палонны, Эльзі! Я вам выбраў найлепшага з трох. Ты яго накармі, бо ім ужо ў іхнюю штубу пара. Ды завіхайся, дзяўчына!» Яна праляскала некалькі крокаў па непадмеценым бруку маленькімі спрытнымі дзеравяшкамі і, усміхнуўшыся Алесю, павіталася: «Добры вечар, вы пачакайце хвілінку». «Ах, Эльзі, ён жа, внучка, не ўмее па-нашаму». «Ну вось, яшчэ мне навіна». Ды, паглядзеўшы на палоннага: «А ён прыгожы хлопец. Правда, дзядуля?» Алесь яму здалося зачырванеўся. Немачка здзіўлена прышчаміла зубамі румяную ніжнюю губку і змоўкла. «От дзе ліха», — падумаў палоны. «І чуткае ж ты!» А сам, нібы і сапраўды нічога не разумеючы, адвярнуўся. «Ты ў мяне, Эльзі, заўсёды толькі жартачкі», — зашапелявіў дзед. «Хуценька дой ды на кухню. А ты», — звярнуўся ён да палоннага, — «сядь сюды его на лавачку, і мы з табой пагаворым. Як тебе? Герман? Оскар? Ганс?» «Алекс», — буркнуў палонны, сядаючы. «Польскі». «Беларус. А што, гэта таксама народ?» Яшчэ ўсё памятаючы, што ён не ўмее па-нямецку, але з даўно знаёмай прыкрасцю і крыўдай за сваю Беларусь сказаў: «Баранавічы, Вільня, Мінск, Уфорштей, Нова Грудак, Карэлічы, гарадзішкі». Увесь 16-й год прасядзеў там на лініі Гінденбурга. 152-й пехотны полк, падкрэсліў ён з гонарам і засмяяўся, паказаўшы над ніжняй губою карэнне жоўтых з'едзеных зубоў. «Нам толькі бабаў там не хапала. Чалавек быў яшчэ малады, да і стралялі мы там больш ад гароху, чым з вінтовак. О, было добра!» Алесю язык засвярбеў, каб сказаць, што сам ён якраз з-пад таго Новагрудка, што там у іх і дагэтуль стаяць у ярах нямецкія бліндажы, што ты там, стары сукін сын, не адну, відаць, нашу хату разабраў на сухенькія дровы, не адну нашу вёску з торбай пусціў. Першы, відаць, і там дабягаў. Ды палонны яшчэ ўсё не ўмеў па-нямецку, маўчаў. «Ну, я пайду», — сказаў нарэшце дзед, устаючы. «Пайду да свае фрау. Хады адгэтуль, як мне цяпер, толькі 13 минут. А ты, Алекс, сёння фесте еш, ну, а заўтра фесте касіць. Гутэнахт?» Падаў хлопцу вялую руку і скрамянуў чамусьці па яго далоні скурчаным каравым пальцам. На вячэру сабралася ўся сям'я. Прыехалі з поля два хлопцы, большы, цыбаты, амаль дарослы голасам, і меншы, дробны і светленькі. Яны ездзілі ўкошваць травы.
Прыйшла аднекуль поўная, спакойная мутар гаспадыня, а з ёю сінявокая дзяўчынка з доўгімі косамі. Вячэралі ў кухні. Кухня, як і ўсюды, дзе ўжо Алесь бываў, была ў іх ахайная, з белай кафельнай сценкай над плітой, з паліцай, на якой стаялі стандартныя белыя слоікі, аздобленыя блакітнымі гатычнымі літарамі смачных слоў: соль, перац, цукар, гарох. Пры яркай электрычнай лямпадцы відаць былі два надпісы, таксама готыкай і таксама вядомыя. Адзін над плітою: руплівасць прыносіць благаславенне, а другі пад Хрыстом у цярновым вянку: я зрабіў гэта для цябе. Эльзі пазавіхалася каля пліты, падала на стол славутую пель картофельны і жоўтую кашу яечню, якая в алесевых пасынках называецца тыцкала. Спакойная, поўная мутар устала, за ёй усталі ўсе, нават і палонны, які сядзеў дагэтуль трохі воддаль ад стала. Мутар зірнула на Хрыста, схіліла галаву, за ёй усе схілілі галовы, тады яна заплюшчыла вочы і пачала даволі ўрачыста ў цішыні: «Ком, Хэр Ісус, будь нашим гостем і благослови все, што ты ласкава даў нам. Аман». Дзяўчынка з косамі Крыстэль шчабятала даволі дасціпна. «Была б тут сёння наша бабуля, напэўна, зноў сказала б». Яна скрывіла галоўку і затрэсла падбароддзем. «Вячэра, унучачка, вельмі смачная, смачней, чым на вяселлі. У нашым родзе камратаў все пель картофель любілі. Правда, Эма?» — спытаўшыся ў маці, нібыта ў невесткі малая не вытрывала і пырхнула смехам. «Я сёння так стамілася», — адказала гаспадыня, вяла жуючы, «што мне всё не да смаку. Затое мама... затое маме я ем хачу, но я ахвотна ем. Хаця я і лепш, як вядома, вару за вашу Эльзі. Праўда?» «Праўда, праўда, дачушка», — адказала маці. Эльзі тым часам наабірала сабе поўную талерку бульбы, памяла яе лыжкай, палажыла чарпак яечні і моўчкі пачала акладацца. «Любіць пампушка і можа», — падумаў Алесь, цікнуўшы туды з-пад лба. «Палажы яму, Эльзі, яшчэ», — па-свойму стомлена вяла азвалася гаспадыня. «Сам бяры». «Ах, майн год, ты ж нічога не разумееш». «Эсен, эсен, ам», — показала яна на яду і заплямкала ротам. «Я не голодны», — з усмешкай буркнуў Алесь і толькі сказаўшы, схамянуўся, што гэта выйшла ў яго па-нямецку. Эльзі зірнула на паляка здзіўлена, пачырванела і, пагразіўшы яму пальцам той рукі, у якой была лыжка, пакруціла галавой. «О, жулік! Што ты гаворыш, дачка? Як жа так можна?» По-свойму, не павышаючы тону, здзівілася маці. «Нічога, можна!» І усміхнулася Алесю такім чынам, нібыта паміж імі штосьці ўжо ёсць. Зрабілася нават у кухні віднее. Алесь забыўся, што ён не галодны. Дрыжачымі рукамі набіраў сабе яшчэ талерку бульбы, узяў чарпак і хоць вочы гараць, але ж душа радуецца, раз і яшчэ раз зачарпаў сабе таго самага стыцкала. І немцы, здаецца, глядзелі на гэта нічога прыхільна.
Разгаманіліся. Все наперабой пыталіся, адкуль ён, колькі яму гадоў, дзе навучыўся па-нямецку, ці ёсць у іх у Расіі картофель. Ці верыце, Алекс, што Энгленд будзе таксама хутка капут, як і Франкрайх? Ці праўда, што ў іхнім шталагу негры заелі 2 вахманаў на смерць, а 3-му адгрызлі вуха, што... Са спакойнай грунтоўнасцю Мутар расказала яму пра сваю сям'ю. Эльзі і Крыстэль дочкі, адной 18, другой 13. Большы хлопец Курт, іх сын, і яму ўжо 16 гадоў, гаспадар. Меншы хлопчык Оскар, наняты пастушок, ажно са Штэціна. Фатер іхні на вайне з самага пачатку. У Польшчы быў, цяпер у Францыі. Стары чалавек, які прыводзіў Алекса, гэта іхні дзядуля. Фатер. Ён жыве ў нашым старым доме, і мы яму з яго бабуляй, маёй свякроўю, даём на ўтрыманне. Ён добры, хоць і бурчыць, як усе старыя людзі. Прыходзіць цяпер памагаць, вучыць Курта, камандуе. Заўтра ён прыйдзе, паедзе разам у поле. Ай, хлопча, нядобра гэта. Вайна. Цябе, нябось, таксама Мутар недзе чакае і плача. Алесь памаўчаў і прызнаўся. За 10 месяцаў толькі нядаўна пісьмо атрымаў, першае і пакуль што адно. Яна ўперлася ў яго дабрадушна тупым позіркам неяк млява-блакітных вялікіх вачэй, а потым спыталася зусім сур'ёзна. Ну, а чаму ж вы не аддавалі наш калідор, наш Данцыг? Чаму вы не паддаліся адразу без бою? Вас бы ўжо даўно, можа, пусцілі б да хаты. Фюрер гуд. Фюрер не хоча вайны. А ўсе на нас. І Польшча, і Францыя ўжо за сваё атрымалі. А чаго ад нас хочуць праклятыя Томі? У кухні зноў пацямнела, і лыжка пацяжэла, і пель-картофельн з тыцкалам здаліся прэсна вялымі і нуднымі, як гаспадыніны вочы і голас. Ды вось пачулася брамка, зашкрэбалі металам па каменні крокі, і гаспадыня нечакана ажыла. Ах, вахман Клебар комт. Ну, Алекс, гутэ нахт. Заўтра ўранні ты зноў пад'ясі. Гутэ нахт. Сонца ўжо было не відаць. Толькі макаўкі ліп і каштанаў заліты яго развітальным святлом. А шкляныя чарапічныя акенцы дахаў, павернутых на захад, адпырсквалі, нібы гуляючы люстэркам промні. Цікава, што тут за хлопцы, думаў Руневіч, ідучы перад вахманам. Можа, знаёмыя ёсць, або з нашага боку. Дзе там угадаеш? А ўсё ж як добра вось так чакаць, знаёміцца, пазнаваць усё новых і новых, не ўгадаеш. І гэта прыемна. І ён, вядома, не ўгадаў. Нават не мог і падумаць, што яго тут сустрэне. Яшчэ здалёк падыходзячы, ён убачыў, што за дратамі каля іхняй штубы стаяла ўжо, мусіць, вся каманда, нават і Венік з Ханчуком былі ўжо тут. Каля адчыненай драцяной брамкі курыў, успёршыся на качаргу, другі вахман, чорны, плячысты карантыш. Руевіч! Эй, Алесь! — крыкнуў хтосьці з натоўпу палонных.
Спачатку голас гэты дыхануў на сэрца пакуль што незразумелым, ды вельмі знаёмым родным цяплом. Потым Алесь пазнаў таварыша і крыкнуў сам таксама радасна: «Бутрым! Дык гэта ты! Дык ты жывы!» І вось ужо яны так непрывычна, няёмка ўпершыню за час іх знаёмства абняліся і ціснуць адзін аднаго, як мядзведзі. «Морда нябрытая, ой, морда!» захоплена гудзе Бутрым, а потым, нібы для зручнасці адапхнуўшы Алеся на даўжыню сваіх рук: «Глядзіце, нарэшце здзіўляюцца іх, а?» Руневіч таксама глядзіць не надзівіцца. Бутрым, той самы Владзік Бутрым, высокі і дужы, як быў, толькі прыкметна худзейшы, ды з чубам, як быццам ён толькі што з дому, яшчэ не пастрыжаны ў казарме, як у той дзень, калі яны сустрэліся ўпершыню. Все каманды аб'еў, здаравіла. Шчасліва смяецца Алесь. «Ну, дзе ж ты быў дагэтуль? Дзе ты падзеўся тады, каля рэды?» Ліхаматары, нібыта учора ўсё тое было, нібыта дні не цягнуліся і не цягнуцца тут гадамі. На іх глядзелі, пра іх і гаварылі, што ли. Пра іх і гаварылі штосьці. Тыя цэлы натоўп, што навокал. «Добрый вечар, хлопцы!» — сказаў нарэшце Алесь. «Можа, хто з Наваградчыны ёсць?» Нішчымнай паўзе не даў залішне зацягнуцца Мішка Венік. «Смаргонь! Смаргонь давай, лапцюжнікі! Што там яго Наваградак? Ну, з-пад Смаргоні ёсць каторы? Доўга я буду пытацца!» Вялы дзяцюк у пехацінскім мундзіры, у кепцы, ў дзеравяшках неяк нехаця адказаў: «Я са Смаргоні, а што?» «Што? Людзі, бачыш, цалуюцца!» Мішка па-свойму натапырыўся на земляка, зрабіў грозныя вочы і, хвацка цмокнуўшы языком, загадаў: «Ну, давай, баранак! Уже не пячэш?» Пакуль той вялы сабраўся з адказам, у гутарку іх умяшаўся другі, каржакаваты, весела шыракароты ў чырвоным чэшскім галіфе. «Ужо наеўся, кажа, ні сабе, ні пячэ, ні на продаж, абжыўся!» «А ты, гарачыя порткі!» — спытаўся Венік. «Відаць, з-пад Гродна, Сакун!» «Далей трохі, Сакольшчыны. Можа, даводзілася быць? Не быў яшчэ, на тым тыдні заеду. Назбіралася ж вас тут, абібокаў, з усіх канцоў свету. Пачну, відаць, патрохі адпускаць да хаты». Мішка і тут прыйшоўся даспадобы. Хлопцы ахвотна абкружылі яго чародка, яшчэ ахвотней смяяліся. Ціхі насаты ханчук знайшоў ужо сваіх палішукоў і, пачырванеўшы ад радасці, ўсё ж такі ціха, як быццам нават таямніча пасміхаючыся ў вусікі, гаварыў, шаптаўся збоку з 3 землякамі. «Што ж, няма тут нашых, дык няма», — сказаў Алесь. «Хадзем, Бутрыме, і мы пашэпчамся, хоць ты не наваградскі. Дзе ты спіш?» Гаспадарлівы Владзік адразу на дварэ дамовіўся са сваім суседам, што той перайдзе на новае месца. І вось яны ляжаць зноў побач, амаль пад самай столлю на другім паверсе. Толькі што ложкі тут не жалезныя, як у казармах былі, а проста нары, збітыя з негабляваных дошак. Павернешся, скрыпяць ды калываюцца абодва паверхі адразу, як быццам ляжыш ты на возе снапоў. Уся каманда, 4 дзясяткі палонных, ляжыць ужо і аціхае перад сном. Толькі ў кутку каля Веніка
чуваць бубненне, і час ад часу успыхвае не вельмі прыглушаны смех. Алесь і Уладзік паспелі ўжо тым часам перакінуцца першымі весткамі, хто, дзе і як перажыў гэты час ад іхняй ростані на фронце. Бутрым трапіў у палон за некалькі дзён да іхняй капітуляцыі, ды так яшчэ што запісалі «загінуў без вестак». Утрох яны не вярнуліся з разведкі. Адзін толькі ён застаўся ў той перапалцы жывы, паранены ў нагу. Спачатку гібеў у шпіталі для палонных, пасля працаваў у маёнтку, пакуль не прывезлі сюды ў беларускую каманду. Падзяліўшыся з сябрам амаль тым самым хлебам перажытага, Алесь глядзеў цяпер на яго ў вечерным рэдзенькім змроку, прыўзняўшыся на левым локці, думаў, успамінаў. А яшчэ я пішу свайму дарагому, што Лёнік наш усё плача. А чаму дзед татку завёз, толькі кажух ды боты прывёз? На другім тыдні іх вайсковай службы ў першыя дні знаёмства Уладзік, шчырая душа, нават і жончынага пісьма не змог чытаць адзін, а здымак яе паказаў яшчэ да пісьма. Но Лесю нават няёмка было перад сябрам, так яна спадабалася яму тая Бутрыміха на фото. Это што сказаць, крутнуўшы галавой? Ну ж, брат, а? І бабку ты сабе адхапіў. Сястры ў яе часам няма, а? Ці можа у вас там за вашым несвіжам усе такія? Сказаў, пасмяяліся. А чужая чарнявая ў белым береце, па модзе надетым моцна на левае вуха, прыснілася яму так нечакана, так хвалююча, што нібы і не было на свеце ніякага Бутрыма, а былі толькі чорныя вочы яе, гарачыя губы і поўныя дужыя загарэлыя рукі. Алесь прачнуўся з іх цяплом на шыі і ўсю раніцу так прахадзіў нават пасля сцюдзёнай вады. І не змог бы ўжо мусіць разам з Уладзікам яшчэ глядзець на тое фота, як не хацелася. К чорту! Яны цяпер адчуў салодкі водгалас тае няёмкасці, падумаўшы, што здымак у Бутрыма, відаць, не згубіўся. Хлопец твой ужо добра падрос, спытаўся, каб узяць сябе ў рукі. Пытанне пра пісьмы з дому было адным з самых першых пытанняў, якімі яны абмяняліся ў пачатку размовы. Уладзік на гэта быў шчаслівейшы. Ён атрымаў іх ужо аж 4. Араць паедзе, браце, пакуль мы выкараскаемся з гэтага нямецкага дзярма. Таксама прыцішана забубніў Бутрым. Ён помаўчаў. Яны гэта бабы могуць. Ручку яго абрысавала мне ў другім пісьме. А мой, праўда, не яна, а сам. 3,5 гады было якраз у гэтым месяцы 6-го. Гарбузянятак табе, сынок, палажыў у канверт, каб, кажа, тата мой мяне... Ай, сама зараза прыдумала. Зноў помаўчаў, каб таму, браце, рукі адсохлі, хто гэты свет зрабіў такім дурным. Жыццё. І праўда, што як сарочка дзіцячая, кароткае і запэцканае. Ну, што я, скажем, перакасіў каму-небудзь? Пераараў? За што мы, скажы мне, з табою бадзяемся? Чаму ён, Лявон мой, павінен расці без мяне, а я тут ныць без яго?
і людскія, і не людзі, на ліха яны мне, немцы. За якія грахі я павінен ім тут адрабляць? За тое, можа, што петаваў на бацькавым загоне з самага малку, а потым, што паны мяне, каб іх журам пагналі біцца за іхняе. Ён павярнуўся наўзнак і заціх, як нябожчык. Зрэшты, ўся каманда спала ўжо, здаецца, на абодвух ярусах. Бутрым старэйшы за Алеся ажно на 3 гады. Ужо гаспадар самастойны, адзін у бацькі сын. Думаў, усё не возьмуць у войска, жаніўся. А тут успомнілі. Узялі здаравенны і добры. Гаворыць, нехта сказаў бы груба, все называючы поўным дакладным імем. Але ў ягонай гаворцы гэтая грубасць зусім не ўражвае. Як не ўражвае на нікога там, дзе гной і кветкі, хлеб жывуць па-суседску адно з аднаго. Алесь ляжаў ніцма, падлажыўшы далоні пад грудзі, і глядзеў цераз краты ў акно. За драцяной агароджай іхняй штубы, відаць, была пясчаная палявая дарога, густа і неяк родна, па-нашаму, для ўсіх абсаджаная бярозамі. У пройме паміж веццем 2 бяроз ціха свяціў вялікі месяц у поўні, а пад месяцам, як парафіяне перад высокім алтаром, пагойдвалася, кланялася жытняе калоссе, мусіць, таксама шэпчучы. Ты спіш? Алесь замест адказу павярнуўся да ўладзіка, як толькі мага цішэй, а ўсё ж не ціха скрыпнуўшы нарамі. Гляджу я, браце, бубніў Бутрым, на клыпы свае. Вон, дзе яны ў мяне з-пад коўдры вылезлі. А саветы ж яшчэ даўжэйшыя. Бачыў на карце, а песню помніш? Ад Кронштадта да Владивостока. А? Цяпер яшчэ далей. Ад Брэста. Што і казаць, дачакаліся людзі, хто іх, вядома, чакаў. Дрэнна толькі, што нас яны адгэтуль не бяруць. Зноў помаўчалі. Потым уладзік павярнуўся на бок, падсунуўся да Алесі і з адчувальным цёплым прыдыхам зашаптаў: ёсць тут у нас адзін смаркуль. Заўтра я тебе пакажу. От такое сабе трапло, мамін сыночак, хаця і да мамы не вельмі спяшаецца. Тут яму вельмі ж усё даспадобы. А компасам хваліўся разоў колькі. Дык потым компас гэты узяў ды прапаў. Бутрым прыўзняўся і дастаў з-пад ашмётка падушкі свой мяты латаны мундзір. Алесь са здагадкай успомніў, што ён старанна клаў яго, лажучыся пад галаву. Садзі сюды руку, шапнуў уладзік. Пад пахаю мацай. Знайшоў. Алесь абмацаў зашыты на згібе цвёрды кружок. Дай палажу. Пад галавой яно смялей. Улёгшыся зноў на спіне: да хаты, браце, толькі да хаты. Інакш на ліха нам і шоры валачыць. Ну, спі, Алесь, заўтра дагаворым. А потым яшчэ на дадатак, як быццам самае галоўнае, чаго нельга было не сказаць: добра, браце, што ты прывалокся.
У Шталага, у тым польскім бараку, куды Руневіч быў пераведзены са штрафной, жыло, хавалася некалькі кніжак, адна з якіх нечаканым, даўно нябачаным шчасцем трапіла і ў Алесевы рукі. Аповесць Серашэўскага «Заморскі д'ябал». Прыемны быў перш за ўсё сам факт сустрэчы з ёю именно тут, у палоне. А па-другое, Алесь знайшоў у гэтай выпадковай кнізе думку, сугучную сваёй, той галоўнай радаснай думцы, якая грэла яго і жывіла ў найгоршым, што не здаралася. Запісаў яе нават у свой памяты салдацкі блакнот. Будь самім сабою і не саромейся, што ты як быццам бездапаможны. Узвышайся над іншымі высакароднасцю, будь чыстым, мужны, добры. Няхай імя тваіх суайчыннікаў заўсёды спалучаецца ва ўяўленні чужынцаў з самымі узнёслымі вобразамі. Аднак галоўнае, як толькі зможаш, вяртайся да сваіх. Там твоя ніва, праз свой народ да чалавецтва. Вяртайся да сваіх. Каб не то іхні бунт на камандзе, Алесь ужо быў бы далёка. Хто ведае, можа, шчаслівая зорка завяла б ужо аж туды, дзе яго месца адзінае ў свеце. Ён спачатку восень да зімой гаварыў сябрамі пра ўцёкі ў голас, а з вясною гэтыя іх агульныя так сабе гутаркі перайшлі на больш канкрэтны шэпт, загнездзіліся ў паасобных сяброўскіх групках па 2, найбольш па 3 чалавекі. Былі і ў Алеся 2 хлопцы, там у маёнтку. Нядрэнныя хлопцы, але слабакі. Яны як быццам толькі чакалі, што ён іх даставіць да хаты. І гэта іх спадзяванне не памагала справе, не радавала, а ў хвіліны сумнення палохала. Самому Алесю хацелася мужнай дружбы, моцнай сяброўскай рукі і душы, каля якое, стаміўшыся, добра пагрэцца. Яны ўжо збіралі на дарогу хлеб, саскрэбвалі са штундаравых штуляў мармелад ці маргарин, хавалі гэтыя штулі галодным нутром, ведучы ім аж надта дакладны улік. В адзін з тых радасна насцярожаных і нясцерпна галодных красавіцкіх дзён на Руневіча цэлым сонцам упала першае пісьмо з дому. 7 месяцаў ён, нібы просячы піць хоць бы кроплю вады на засмяглае сэрца, настойліва запаўняў стандартныя бланкі, што выдаваліся ім вахманамі па 3 на месяц. Кароткія пісьмы на васкаваным бланку. Другая, чыстая палавіна якого прызначалася для адказу. А спачатку толькі гатовыя, з гатовым надрукаваным тэкстам паштоўкі. Я здаровы, закрэсліваў словы, лёгка паранены, а далей ужо ішло упартае, як пазыўное СОС, знаходжуся ў нямецкім палоне, і мне тут добра. Ліха б вас чэрці акуратныя пабрала. Всё так здорава прадбачана, нават і бланк наглянцаваны нечым ліпкім, як стэарын, каб цэнзару лёгка было сціраць крамол. Маці і брат, 2 найбліжэйшыя ў яго жыцці істоты, 2 прычыны яго пякучай тугі і няўцешнага болю няведання стаялі перад вачыма такімі, якімі Алесь іх бачыў апошні раз. Больш дакладна, якімі яны паўставалі ў яго ўяўленні з апошніх толевых пісьмаў, атрыманых
перад самай вайной. Мама у вечнай сваёй трывозе, Толя у першых радасцях свайго кахання, якое, як ён у тыя дні даведаўся, было ўзаемнае. Не толькі гэта, вядома, было ў яго толевых пісьмах, была і трывога за Алеся, за сябе самога, за тое, што пачнецца такі, відаць, вайна. Цяпер у палон ён пісаў, што вайна падхапіла яго і загнала была ў не горшае, чым Алесева ў Гдыні пекла, у акружаную Варшаву. Як жыла тады маці, балюча нават і думаць, а потым палавіна яе слёз. Толя вярнуўся замаразкамі з палону, адзін з тых шчаслівых, каго абмянялі. Цяпер маці як быццам здаровая і плача толькі па адным, па меншым, а больше тым часам, як напэўна гаварыла яна не раз, не вытрымаў, не прычакаў Алеся, а жаніўся. Ды хіба ж пра ўсё гэта так было сказано ў пісьме. 20 да 30 перачытванне яго за 2 месяцы, чым далей, тым все спакайнейшыя ды раўнейшыя кругі, цішэйшы водгалас першага ўражання. Тоўсценькі мітуслівы ефрэйтар глянц папір. Нельга было не думаць, што гэта проста пераапрануты гандляр яйкамі, дастаючы са свае сумкі пісьмо і даючы яго палоннаму нумар 133, не мог, вядома, і ўявіць, што за зарад ён трымаў у руцэ. Просты стандартны савецкі канверт з гербам у левым кутку, з маркай у правым, з простодушнай парадай. Хочешь, чтобы письмо дошло быстро, пиши адрес правильно. Конвертыкі дагэтуль быў зайздроснай, ледь не абстрактнай для Руневіча рэччу ў руках яго шчаслівейшых сяброў, азначаны быў паштовым штэмпелем іх сельскай пошты, а адрес старанна прыгожа вывела рука, почерк якой Алесь, здаецца, пазнаў бы і вобмацкам. Дарыготкімі рукамі ён адарваў краёчак канверта, выняў знаёмы, родны, як хлеб маленства, лісток, сашытка ў клетачку. Густа і роўненька пастрочаны фіялетавымі радкамі дробных літар, схапіў вачыма словы: «Дарагі наш Алесь, мы з мамай, з маёй Аняй толькі і думаем», і адышоўся з чарады сяброў у бок. Гэта было адно з тых пісьмаў, якімі Толя нестомна, упарта дзень за днём лавіў яго Алесеву хвалю, клічучы з невядомасці першае слово. Апроч тых звычайных для старонняга чалавека фактаў, якія Толя паведамляў, відаць, у кожным сваім папярэднім страчаным для Алеся пісьме, быў яшчэ ўсхваляваны расказ пра «Наша за ней вялікае шчасце. З зімы чакаем цябе, дарагі, ўжо ўтраіх. Мама, Аня і я. Пра вечары ў чырвоным кутку. Пра першы ў іхніх пасынках савецкі самадзейны спектакль. Як жа нам не хапае цябе, хлопцы і дзяўчаты не раз успамінаюць. Пра ціхі дон, не перадаць, які гэта шэдэўр, пра радыё, што ўжо не ціхенька у навушніках, а на ўсю хату паюць там Мінск і Масква. Не нацешуся Глінкам, Чайкоўскім, народнымі перламі. Словом, пра ўсё незвычайнае новае, што прынесла туды ў мінулым верасні свабода, пра ўсё, чым жыў цяпер Толя. І вось са слоў яго і з-пад тэксту, якога было куды там непараўнана больш, Руневіч адчуў, здавалася, з найбольшай сілай канчаткова, што час для выраю прыйшоў. Ды справа, як вядома, павярнулася інакш. У тым, што сталася, Алесь
не каецца. Інакш зрабіць з тым іхнім бунтам ён не мог. Часу вясны, што ж таксама ўжо лішне не варта шкадаваць. Ды і кампаньёнаў тых таксама. Замест вясны ёсць лета, якое не толькі пагрэе, але ж і накорміць. Замест тых двух сяброў, што заслабыя для рызыкі, ёсць новы, дужы, ды і не новы, а ўжо даўні сябар, неяк вельмі ж свой, патрэбны, як успамін пра родны дом, мілы Бутрым, які быў недарэчна, так непатрэбна загінуў калісьці без вестак, а сёння так нечакана і так, дарэчы, знайшоўся. Світае. За кратамі паміж веццем дзвюх бяроз, там, дзе быў месяц, які ўжо адсунуўся і пабляк, калосся перастала кланяцца, заціхла, чакаючы сонца. Алесь прызняўся, заўважыў, што фортачка прычынілася, піхнуў яе на двор, і на яго расхрыстаныя грудзі ціха дыханула прахалодай. Павярнуўся наўзнак. Трэба заснуць і мне, шапнуў ён у душы без слоў, палажыўшы на грудях далоні. Пад імі спакваля адчулася цяпло і маладое упартае тахканне сэрца. Масток яшчэ ўсё ные ад прыклада. І так жа хочацца, каб хтосьці пагладзіў цябе па чупрыне, па лобе гарачым. Тая, што жыве яшчэ толькі ў марах, пакуль невядомая, толькі жаданая, каб прыйшла яна з роднага свету, наблізіла вочы да тваіх вачэй, заглянула ў душу, прыпала да губ тваіх цеплынёй. Будзе. Будзе яшчэ і свабода і шчасце, думаў Алесь, і яшчэ раз шапнуў, цяпер ужо так, што сам з усмешкай пачуў свае словы. Трэба ж заснуць і мне. Аднак доўга яшчэ не мог. Хлеб надзённы і рэха гадоў. Пасля таго, як у славутым камп'енскім вагоне было падпісана трагічнае для Францыі перамір'е, і ў Касаве ў выкананне загаду пра ўсенародны трыумф на цэлую дэкаду былі вывешаны все сцягі, а кірхі бомкалі пераклікаліся двума званамі тройчы на дзень, ажно падскоквалі пеўнікі на шпілях. Ідэі нацысцкай звышчалавечнасці ўбіваліся ва ўсе мазгі да металічнай нудоты настойліва. І вынікі былі. Алесь адчуў іх у сям'і сваіх новых гаспадароў. Неяк цыбаты, даволі такі сімпатычны з твару курт, купіў машынку, каб абстрыгчы Оскара. Але хітры, гультаяваты хлапчук, які сапраўды аброс на службе цэлай капою валасоў, не паддаўся, уцёк. Тады гаспадарык паклікаў з канюшні паляка. «Слухай, Алекс, — сказаў ён на дварэ, — давай я цябе абстрыгу. Сёння нядзеля, і я хачу навучыцца стрыгчы, а табе, ты ж Гефенгенер, табе гэта ўсё роўна?» Уражаны, можа, не столькі самой прапановай, як тонам, самым сур'ёзным тонам, якім яна была выказана, Груневіч паглядзеў на блазнюка і, не сказаўшы нічога,
пайшоў у канюшню. Дух часу загаварыў у Курце больш энергічна. Праз некалькі мінут ён зноў паклікаў палоннага на двор да самага ганка, працягнуў яму в адной руцэ боты, у другой шчотку і баначку крэму і, як мог суровей, загадаў пачысць. Але як след і хутка. Гэта не ўсё. На Курце былі ўжо не тэніска і нармальныя штаны, а форма Гітлер-Югенда. Няпоўная, праўда, без шапкі і ботаў, але ж з галоўным, са свастыкай на павязцы. Высокі плячысты юнак у палапляных вайсковых неданосках, дарослы, начытаны, біты жыццём мужчына, але стаяў перад немчыкам, успёршыся на вялікія васьміраговыя вілы, спачатку звёўшы густыя светлыя бровы, пасля з усмешкай на поўных, падкрэсленых абадочкам губах. Успомніўся афіцэр эсэсавец на турэмным двары перад натоўпам палонных, з выгляду мала старэйшы за Курта. І ты ўжо тузаў бы за акрываўлены бінт. Ці толькі яшчэ рагатаў бы, як тыя, і ў чорным, і ў светла-карычневым. Так, слухай ты, пачаў Руневіч. Запомні ты сабе, мой милый друг. Гаварыў на дзвюх мовах адразу. Лягчэй было именно так. Я для цябе толькі салдат. І больш ты да мяне з такім свінством ніколі не лезь. Зразумеў? Спытаўшыся, адказу не чакаў, пайшоў назад у канюшню. Разгублены Курт пабег у дом, паякатаў там то па-мужчынску, то па-дзіцячы і выйшаў на ганак з мамай. Яны паклікалі палоннага трэці раз, ды ён як быццам не пачуў. Тады гаспадыня, а сын за ёю падышлі да расчыненых дзвярэй канюшні. Алекс! Сама паклікала гаспадыня, і калі ён выйшаў на відное, здзіўлена спыталася: Алекс, чаму ты не паслухаў Курта? 2 разы не паслухаў Алекс Варун? Поўная мілавідная мутар у драўляных выступках, у нейкім па-курынаму стракатым платці і белым кухонным фартуху. Яна глядзела на яго з даволі такі дурнаватым здзіўленнем на твары. Хутчэй, з недаўменнем, якое было безнадзейна шчырае. Алекс Варун! У голасе гэтым быў і дакор. Мы ж цябе кормім, далі табе працу, табе ж у нас так добра, а ты, Варун, якраз як у першы вечар. Чаму ж вы не паддаліся без бою? Наш фюрер не хоча вайны. І як ён, Алесь, не растлумачваў ёй чаму, нічога так і не зразумела. Праўда, есці яна яму і потым давала не горш, чым дагэтуль, але ж той выраз шчыра прыдуркаватага недаўмення палонны пачаў заўважаць у яе вачах, здавалася яму ўсё часцей. Курт не заўсёды, вядома, трымаўся на ўзроўні звыш чалавек. Часамі ён з хлапечай непаслядоўнасцю, вайшоўшы ў вясёлы настрой, спрабаваў нават зачапацца за Лесем, падужацца, пажартаваць, але палонны быў цяпер непрыступны. Іншая справа з Оскарам, якога, дарэчы, все-таки злавілі і
пастрыглі ўсёй сям'ёю. Жвавы падшыванец, да таго ж сірата і не свой у гэтай сям'і. Ён адчуваў сябе спалонным добра, нават пасябраваў з ім то сур'ёзна, вельмі сур'ёзна, гутарачы пра ўсё, то як званочак, рагочучы на высокіх плячах вясёлага Алекса. Другім такім інтэрнацыяналістам, дзіцем з яшчэ непасрэднай душой была і Крысталь. Ці, абіраючы вішні, калі яна стаяла высока на драбінах у лісці, і як птушка вельмі многа бачыла незвычайнага, ці, мыючы ў кухні пасуду, ці, ідучы па двары, яна, здаецца, заўсёды спявала, проста крычала пацешным малечым крыкам якую-небудзь песеньку. Хоць бы пра дзіўнага Гэнсхен, нямецкага яначку, які надзеў свой капелюш, узяў кіёк і вырушыў у далёкі свет, адзін без мамы і тат. У менш сур'ёзным настроі Крысталь падскоквала, як верабей, паведамляючы сабе ўсім вельмі радасна і гучна: «Я умею граць на скрыпачцы, дылі-дылі, дылі-дылі, дылі-дылі». Паўтаралася песня безліч разоў. І самым галоўным было ў гэтай песні задорнае піліпсісі. Раней не чутае Алесем і пацешнае. Дух часу заўважаўся, аднак, і на гэтых найменшых. Калі аднойчы Алесь, гуляючы з Оскарам, неасцярожна наступіў яму на нагу, хлопчык адбегся, і першае, што ён з прыплачам злосна сказаў, было агульнае амаль для ўсіх: «О, польніша швайн!» Крысталь спявала не толькі пра скрыпачку, ды пра Гэнсхен. Часта яна пераходзіла і да больш ідэйнага сучаснага рэпертуару, адчыніўшы акно, галёкала: «Мы маршируем по Франции!» Ці заклікала з вішні: «На Англію!» І нават гэтая дзіцячая бяздумнасць, як і Оскарова злосць, яшчэ і яшчэ раз напаміналі Алесю пра затручанасць наваколля. Ды і з дзецьмі ўсё-таки было лягчэй. Праходзячы каля палоннага, Крысталь абавязкова старалася зачапіць яго, папхнуць худою загарэлай ручкай ці тузануць за мундзір і, адвегчыся, не выпросячы: «А ну, дагані!» Разварушыць Алеся ёй удавалася, вядома, не заўсёды. Аднойчы, калі ён быў асабліва пануры, сінявокае светлакосае дзяўчаня, зачапіўшы яго, адбеглася і, стаўшы ў позу, прамовіла: «О, Алесь, вы такі прыгожы! Я люблю вас так моцна!» Сарвалася з тэатральнага тону, пырснула звонкім смехам і пабегла. Адкуль маглі паходзіць гэтыя словы, на што яны маглі намякаць? Алесь здагадваўся. Гэта было і не цяжка. Неяк у кухні, кормячы яго, пампушка Эльзі была, як заўсёды ў такіх выпадках, павышана руплівая. Прабегаючы мімо палоннага, бог ведама каторы ўжо раз, яна нарэшце спынілася і нечакана пагладзіла хлопца па схіленай над талеркаю галаве. Адказаць хоць чым-небудзь на гэта ён не паспеў, і не таму, што проста вельмі здзівіўся. Яна шмыганула з кухні ў адчыненыя дзверы пакоя, дзе за швейнай машынай увесь час было чуваць сядзела маці.
Здзіўляцца Алесю было чаго. Эльзі зрабіла вельмі смелы і небяспечны пачын. З восені мінулага года тут у Германіі дзейнічаў закон пра абсалютнае захаванне расавай чысціні і арыйскага гонару нямецкіх жанчын. На камандзе, дзе быў у тыя дні Руневіч, закон гэты ўвайшоў у жыццё даволі своеасабліва. Штуба, і там была, вядома, абнесена дротам, і кожны вечар каля дроту збіралася вясковая моладзь, каб падзівіцца на палякаў. Хлопцы-падлеткі, што не падышлі яшчэ пад мабілізацыю, так толькі перабрэхваліся ды хіхікалі. А дзяўчаты проста-такі нылі каля дратоў, заблытваючыся прычоскамі ў калючках, падавалі палонным цыгареты і найбольш яблыкі, каб паглядзець на далёкіх, цікаўных і адгароджаных адамаў зблізку. Нават прасілі ў Вахмана: «Паклічце, калі ласка, вунь таго брунеціка, што без шапкі, што пазаўчора капаў бульбу ў вінараў». Вахман клікаў, брунет падыходзіў, збянтэжана усміхаўся, пазбаўлены магчымасці і наступаць, і абараняцца словам, а маладзенькая дзяўчынка, яшчэ адна Ева, глядзела на яго зусім прастадушна, таксама моўчкі, не зводзячы вачэй, а потым працягвала праз дроту руку з вялікім і румяным яблыкам, відаць, прынесеным персанальна. Пры ўсім гэтым, як фон для ідыліі, адбываўся двухбаковы, падзелены дротам і рознымі мовамі абмен заўваг і ацэнак, аднолькава адкрыты і вясёлы, з выбухамі смеху то на адным, то на другім баку агароджы, то раптам, калі да слоў далучаліся ўсім зразумелыя мігі і жэсты з абодвух бакоў. На мігі і жэсты вялікі майстар быў Вахман Пауль, нядаўна мобілізаваны вясковы дзядзька, вельмі рухавы каля жанчын, смяшлівы і недурны. Неяк увечары ён увайшоў у штубу з лістом паперы, крыкнуў «Ахтунг!», пастаяў, паглядзеў на паперу, пачухаўся, плюнуў і пачаў тлумачыць змест яе па-свойму. Спатрэбілася толькі 4 словы: поляк, дойче марушка і Гітлер. Паўзы паміж гэтымі словамі адпаведна і красамоўна запаўняліся міжнароднымі жэстамі, ахамі, охамі і выразамі твару. Усё разам гэта перадавала сэнс гістарычнага дакумента у цэлым зусім дакладна і пераканаўча. Калі паляк памкнецца да нямецкай маруські, дык Гітлер яму за гэта рабіўся крыважэрны жэст ніжэй пояса, шах-мах і за акно. І ўсё гэта пакрылася нямецка-польска-беларускім рогатам. «О, Доннерветтер, ніх нохмаль!» З усімі разам смяяўся канвойны і, пакруціўшы каля скроні пальцам, заключыў: «Яны там сядзяць, пішуць, а я вам тут чытаю». Закон гэты не столькі, можа, дзейнічаў, колькі проста вісеў над галовамі немак чорнаю хмарай, якая час ад часу падавала больш ці менш суровы голас затоенага і вельмі пільнага грому. Недзе дзяўчыну засталі з палонным. Яго адразу паслалі ў канцлагер, а яе пастрыглі нагала і абвозілі па бліжэйшых вёсках на паказ. 1 фрау-салдатка, амаль усе фрау-салдаткі, дала палоннаму хустачку, і ён, не даўшы дазволу, паехаў. 2 фрау-салдаткі, амаль усе фрау-салдаткі, дала палоннаму хустачку, і ён, не даўшы дазволу, паехаў. 3 фрау-салдаткі, амаль усе фрау-салдаткі, дала палоннаму хустачку,
І пра гэта заслужана ганьбуючы яе грымела потым раённая газетка. «Ахтун, фрау und медаль! Это вам не тая, не кайзераўская вайна». У тую вайну в адной з прыморскіх вёсак, дзе Руневіч быў на камандзе, доўга працавалі рускія палонныя. «Цвайг дон казакен». Абодва здорова танцавалі у прысядку. Стары Бауэр паказваў Алесю даволі дакладна. І адзін з іх, Васілій, вот такі чуў, пакінуў па сабе памяць. Колькі празоў Алесь, возячы гной, не праязджаў каля салатавага доміка з мансардай, в адным з яго вялікіх вокнаў рассоўваліся над вазонамі беленькія гардзіны. І тая казацкая памяць, чарнявая Анхен, усміхалася палоннаму і зусім па-зямляцку, па-свойску прыжплюшчвала вока. «А ты гэта чаго?» – падумаў цяпер у кухні Алесь, прыемна ўражаны новым сігналам. Эльзе была наліўная, румяная, як яблык, і паглядзіш і вспомніш на адзіноце. Ды вось неяк, калі яны, Эльза і Крыстэль, апоўдні ўходжваліся з пасудай, Апалонны яшчэ еў каля стала, спазніўшыся з-за работы, всёй ідыліі з румянай ды наліўной прыгажосцю прыйшоў нечаканы канец. Па-бауэрску прыйшоў ад традыцыйнай здаровай свабоды нораваў, памножанай на адчуванне расавай вышэйшасці. Малая Крыстэль раптам заціснула носік, крыкнула на Эльзі: «Швайн!» А тая? Голос яе пакрыла звонкім задушэўным смехам. Алесь бразнуў лыжку на стол і пайшоў. І ўжо ніколі больш Эльзіна прыгажосці залёты не краналі яго па-ранейшаму. Дзядуля і бабуля прыходзілі сюды даволі рэдка, асабліва бабуля. Старая, відаць, разы са два збіралася загаварыць з палякам, глядзела нават на яго, не могла трасучы падбароддзем, ды так дагэтуль і не сабралася аказацца. А дзед, ці ўзяўшыся за якую работу, ці седзячы з палонным за сталом, усюды стараўся як мага лепш зарадзіць яго для ўдзячнай самаахвярнай стараннасці. Сахор, сякеру, касу. Всё ён паспяваў падсунуць Алесю так спрытна і ў час, з такім выглядам, што хоць ты дзякуй яму за прыхільнасць. І ўсё ж шапяляваю прыгаворкай: «Іммерфест, юнкіммерфесты!» А калі елі іммершнеллер, няма чаго сядзець. Лусту сваю, найчасцей памазаную самаробным мармеладам, дзядуля клаў на далонь і рэзаў на кавалачкі. І адзін за адным кідаў тыя кавалачкі ў рот, за кожным разам абціраючы аб кант хлеба нож. Потым паспешліва запіваючы кавай. Праз тонкую наздрастую лустачку, на каравую далонь або на валасатыя пальцы часта капне чырвоная кропля рэдкага мармеладу. Стары старанна злізваў яе, пэцкаў жаўтлява-сівыя вусы, саскрабаў астатак плямы ножом і нож аблізваў таксама. Калі ж гаворка ішла тым часам пра вайну, пра цэлы свет капут,
як толькі пажадае фюрер. Або чаго ўсе хочуць ад нас? Дзядуля трымаў свой вялікі самаробны кухонны нож угару вастрыём, нібыта кайзераўскі штых, ці нават крыжацкую мізерыкордыю, і гаварыў гэты каптюх, што мог смуродзіць за сталом, ды прыгаворваць: «О, здорава! Гэты бядак на 20 гектарах загідна шчырай і новай і спрадвечнай урачыстасцю. Мы змагаемся за наш хлеб. Нам трэба жыццёвая прастора». Крывавы пісях мармеладу з куточка рота поўз на дрэнна паголены старэчы падбародак хама, якому все, як плануецца фюрерам сусветным маштабе, павінны служыць. Мой сын Карл рабіў Полен und Frankreich капут. Ён камрад, ён дойче солдат. Ён пойдзе і на Англію. Яна павінна быць таксама пакарана. Юден Пал'яхен францозен Энглианден все дерьмо. Вялікая Германія. Пад гэткае плявузганне Алесь нечакана і вельмі выразна ўспомніў аднойчы сонечны бераг польскага мора, зацішак пасля кананады. Ад іх кулямётнага гнязда над абрывам на букавым узлесе немцы былі за нейкі кіламетр, на могільніку, які далей ад берага пераходзіў у парк. Неяк уранні, калі заціхла чарговая артылерыйская апрацоўка польскай лініі, некалькі немцаў выйшлі з могілак да вады пакупацца. Голыя, сям-там прыкрыўшыся рукамі, здалёк амаль поўнасцю зліваючыся з пясчаным фонам, зліваючыся весела, в насмешку з праклятых палякаў, зноў прыглушаных, убітых у зямлю агнём. Юден, Пал'яхен францозен, Энглианден, усё дерьмо. Можа, і твой работнічак, і твой змагар за хлеб і прастору быў там, думаў Руневіч, гледзячы на старога. Можа, гэта я яго заўважыў. Зноў узняўшы над зямлёй галаву, зноў павёўшы біноклем па варожым беразе. Можа, гэта яму далося дапаўзці назад ад берага пад чаргою майго станкача. Тады, каб заўважыць яго, патрэбен быў бінокль. Цяпер я вас бачу і так, з кожным днём выразней. Алесевы думкі ўсе былі на радзіме дома больш, чым раней. Назначаны для ўцёкаў дзень поўз да яго павольна, аднак і няўхільна. І часта хлопец, думаючы пра немцаў, якіх бачыў навокал, успамінаў цяпер бутрымавы словы. І людскія, і нелюдзі. На ліха вы мне, немцы, на ліха вы мне тут. У доме камратаў людскім, калі гаварыць пра дарослых, здаваўся толькі адзін чалавек. Это быў стары батрак з дзіўным для Руневіча, як быццам славянскім прозвішчам Ракаў. У доме камрата ўсе ад Оскара да дзядулі называлі яго без іроніі Гер Ракоў. Стары гэты жыў недзе на іншай вуліцы, у нанятым пакойчыку, удваіх са сваёй старенькай фрау, якая, ён казаў, глядзіць дому і таму ніколі не паказваецца сюды на месца мужавай работы. Гер Ракаў быў прышлы работнік
і толькі для працы ў полі. Неяк загадкава для Алеся салідны, нібы ён быў калісьці вялікім чалавекам. Тады набраўся культурнасці, для паўнаты якой не хапала, здаецца, толькі гальштука, нават за плугам ці з касою. Гаварыў стары ціха, на мясцовым плаце, ад чаго гаворка яго злівалася для Алеся у амаль незразумелае, манатоннае, але не злоснае бурчанне. Аднак у найбольш адказныя моманты, хочучы, каб палонны зразумеў яго, Герракаў мог і паўтарыць тое самае, ды яшчэ на Гохдойч, у меру сваёй магчымасці выразна. Хадзіў ён у благенькім выцертым, але заўсёды чыстым і зацыраваным касцюмчыку, у чаравіках, у шэрай несмяротнай кепатцы і пры вусах, дарашаватых і сціпла апушчаных канцамі ўніз. Пад вусамі часта з'яўлялася добрая ціхая усмешка, а ў шаравата-блеклых стомленых вачах ужо да смерці затаіўся ніцы сум, добра такі прыпраўлены перапалохам. Гэтыя вочы даволі хутка прыпомнілі Алесю чытанае калісьці. У старой беларускай газеце бойкае апавяданне невядомага аўтара, засакрэчанага ініцыяламі. Там нейкі дзядзька, як заўсёды стомлены, размарыўся ў царкве дрымотай і заснуў у зацішным кутку. Ніхто не заўважыў яго. І дзядзька прачнуўся толькі пад вечар, адзін у царкве перад вялікай іконай з панам Богом, як ён казаў пасля, з вока на вока. І пачалася ў іх размова пра жыццё, і пра часовае на грэшнай зямлі, і пра вечнае на небясі. Абараняючыся ад праведных боскіх папрокаў, мужычок узмаліўся: «Пане Божа, то ж колькі бунту ў маёй душы, столькі і пуду у нагах». Такое вельмі пасавала і да Герракава. Бунт у ягонай душы быў. Працуючы ў полі, асабліва адны без курта, Герракаў і Алесь знаходзілі ўдосталь часу пагутарыць на розныя тэмы. Ад самых звычайных, скажам, якія косы ў вас, а якія ў нас, і да самых высокіх, значэння проста гістарычнага. З усіх такіх гутарак Алеся найбольш уразілі дзве. Неяк уранні, калі яны у два плужкі абганялі бульбу, стары спыніўся на павароце і сказаў: «Хай коні пагрызуць травы, а ты паслухай, Алекс, што было». І расказаў, што ўчора жонка яго ездзіла ў горад і ўбачыла ў вагоне штосьці страшнае. Сядзелі там двое старых, як я з маёю фрау. Ён маўчыць, а яна ўсё глядзіць ды глядзіць, усё лічыць ды лічыць. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, drei, vier. І не спыняецца, як гадзіннік. Нейкія блазны пачалі хіхікаць. А тады ён, стары, гаворыць ім: «Тут жа няма нічога смешнага. У нас было 4 сыны, і ўсе яны загінулі. 2 яшчэ ўвосень у Польшчы, а 2 нядаўна ў Францыі. А за што?» «Ось як, мой хлопча», — закончыў Герракаў.
Вось што такое вайна. Мы ведаем, каму яна трэба. Золата, хлопча, золата над усім. Ну што ж, будзем далей рабіць. Ансагі! Другім разам яны ўжо ўтрох з гаспадарскім сынком касілі на лузе даволі далёка ад дому. Курт стракатаў пароўным касілкай, а яны абкошвалі нізкі і звілісты бераг рачулкі. Калі касілка пакінула іх, і чуваць была зводдаль за ўзгорка стары, не заходзячы новага пракоса, прапанаваў палоннаму прылегчы. Адны 5 мінут адпачынку. Я раскажу табе, Алекс, штосьці вельмі смешнае. Я сам нядаўна пачуў. О, нашы людзі ўмеюць прыдумаць. Толькі ты не раскажаш, што чуў гэта ад мяне. Ты чуў ужо, ты ведаеш, як гэта ў нас. Быў чалавек і няма, маўчы і думай. Петля? Сякера? Заксенгаузен? Людзі знікаюць, хлопча, і след прападае. Ну, то пачнём. Тут Геракл даў яшчэ адзін доказ свае загадкавай саліднасці. Ён выняў з нутраной кішэні пінжака, што ляжаў на пракосе, маленькі блакнот з заловачкам, вырваў з блакнота лісток і прылёг на пакошы. Лажыся, Алекс, і глядзі. Я буду рисаваць. Не, я буду гаварыць паволі і на Гохдойч. І буду яшчэ пісаць. Ты зразумееш, слухай. Фюрер пайшоў да варажбіткі, якая варожыць па літарах. Напісала яна вось так. Ён паволі друкаванымі літарамі вывеў на лістку Гітлер. Напісала і чытае па літарах. Тут у стале ляжыць рэвалюцыя. Не, крикнул фюрер, это зусім немагчыма. У мяне ёсць СС, ЭСА і Гітлер-Югент. Тады яна напісала вось так. Стары перавярнуў лісток і старанна вывеў толькі па 2 літары. Божа мілы, сказала варажбітка. Гэта всё табе не дапаможа. Глядзі і чытае Адольфу па літарах. Такое дерьмо, такія падлізнікі ёсць у кожнага. Ты зразумеў мяне, Алекс, ты. І ціхі, салідны Геракл затросся на локцях ад смеху. Куды падзеліся з яго вачэй той ніцы сум і той пажыццёвы спалох? Ён аж на слёзы выцер, выняўшы з кішэні чыстую, складзеную квадратикам хустачку. Толькі ўжо, Алекс, я прашу цябе. Я табе, хлопча, веру. Крамольны лісток з блакнота ён вельмі старанна падзёр на дробныя кавалачкі, падумаў, устаўшы, куды іх падзець, падышоў да рачулкі і шырокім узмахам сыпануў на быструю ваду.
Ну, хлопча, будем далей косіць. Вось толькі пра бунт у душы. Што ж да пуду ў нагах, дык пра гэта найбольш красамоўна гаварылі адносіны Гера Ракава з мясцовым шуцманам, паліцэйскім. Які там не горад Касаў, але парадак быў у ім гарадскі. У цэнтры на скрыжаванні стаяў рэгуліроўшчык, як па стандарту здарвенны і трыбухаты, ледь той ремень трымаецца з пражкай на пупе. У фанаберыста суровым шлеме пікельгауп. Герд Шуцман, якога ўсё жывое ведала тут па прозвішчу імені, узвышаўся на плошчы няўмольным і непрыступным увасабленнем правапарадку. Быць з гэтым богам з вока на вока для Гера Ракава азначала яшчэ здалёк, перасеўшы на самы левы бок воза, трымаць руку закрытым семафорам, паказваючы, куды ты павінен павярнуць. Да павароткі той метраў за 100, вуліца па-вясковаму пустая, сухая старэчая рука ў шэрым тандэнтным рукаве дрыжыць, адстаўленая ў бок, падрыгвае, аднак і не думае апускацца. І толькі на павароце рука гэтая заслужана апускалася, брала лейцы з другой рукі, а тая ў сваю чаргу ўздымалася ў прывітальным «Хайль Гітлер!». Справіўшы ўвесь такі абрад, стары батрак, як здавалася палоннаму, у вачавіткі вылазіў з агульнага, абавязковага для ўсіх параднага ярма, і ў шаравата-бляклых вачах яго заставаўся той самы нязбытны сум і спалох, за якімі па выгляду ні смелай думкі, ні дужага смеху. Чым ён удараны? Хто і завошта яго так моцна ударыў? І чаму ён так горнецца да мяне? Часта думаў Алесь. Са старым было добра. Вось яны, скажам, удвух вязуць апошні воз сена з далёкага лугу. Пара дагледжаных коней, нібы святкуючы да косіны, ідзе дружна і весела, нягулка шлапаючы падковамі па нагрэтым за дзень асфальце, час ад часу нават пафыркваючы. Гумавыя скаты калёс коцяцца настолькі бязгучна, што, заплюшчыўшы вочы, вельмі лёгка ўявіць сябе на палубе катера, які паволі плыве па спакойнай вадзе. Спераду з лейцамі ў руках сядзіць Гер Ракаў. Алесь ляжыць за ім, раскошна выцягнуўшыся на духмяным, цёплым і казытліва шорсткім сене. Клёны абапал шашы растуць дзвюма суцэльнымі сценкамі. Галлё, праўда, не злучаецца над шашою, і даланястае лісце не чапае чамусьці сена і людзей, а толькі варушыцца воддаль. Ды, мусіць, і не варушыцца нават, так ціха. У вузкіх зялёна-ажурных проймах лістоты паміж дрэвамі справа распоразу бясконца паказваецца вялікае барвова стомленае сонца, што не заходзіць яшчэ, ўсё збіраецца па дабраце з-за любасці да ліпнёвых прастораў. На зямлі за прысадамі каласіцца, цвіце, зеляней залаціцца багатая спеласць, а небам плывуць таксама небы па-святочнаму, не спяшаючыся лішне, ласкавыя аблокі. Стары рабацяга, не надта турбуючыся,
слухаюць яго, разумеюць ці не, час ад часу бурчыць сабе штосьці, хутчэй за ўсё прагрэсіўнае. А ты думаеш пра сваё. Так, Алесевы думкі цяпер як ніколі, здаецца, дагэтуль усе па радзіме, на радзіме. Што? Што вы кажаце? Ён не мог не спытацца, бо Ярракаў ажно павярнуўся, хочучы штосьці паведаміць. Алесь прыўзняў галаву, пільна прыслухаўся і пачуў: жыта жаць пачалі. Ага, вон ж не ярка, бачу. А прыгожа як, хлопча, бачыш? Нямецчына прыгожая, вялікая, ого! У 27-м годзе, памятаю, я, ага, кіўнуў галавою Алесь. Да і сам расказчык, не перастаючы бурчаць, зноў павярнуўся да коней, нібыта поўнасцю раскрыўшы ўсё, што было на душы. Апалонны падумаў спачатку: яна, дзядзька, і сапраўды прыгожая ды вялікая, і ты, як малое, захапляешся ёю ад чыстага сэрца, хоць яна табе нават градкі адной не дала. За твою працавітую чалавечую ціхасць. Пасля в Алесеву душу новым павевам гаючай свежасці дыхнула надзённае, найважнейшае. Яна прыгожая, Германія, але навошта мне яна такая, як цяпер? Вярнулася пытанне з яшчэ большай, як дагэтуль, сілай і натуральнасцю. І людскія, і не людзі. Навошта вы мне ўсе? Для рабства? Не. І ён задумаўся пра іншую, пра далёкую, родную прыгажосць. Зажынаюць па звычаю толькі ў цотныя дні, ў аўторак, чацвер і ў суботу. Маці зажала ў чацвер пад вечар. Прынесла з поля і паставіла на покуце тонкі снапок. Здаецца, яшчэ ўсё моцна нагрэтага поўднем калосся. А на загоне засталіся начаваць лапінка свежага ржышча, 2 пасмы жыта, паложаныя накрыж, а на саламяным крыжы лустачка хлеба з соллю. Заўтра прыйдуць жанцы. Алесь яшчэ не жанец, яго пакідаюць дамаўніком. Яму, праўда, ужо 14 год, але маці, нягледзячы на схілах 6-го дзясятка, яшчэ ўсё маладзіцца, лічыць яго малым. Да і дома трэба ж такі каго-небудзь пакінуць, і сад, і хата, і жывёла прыйдзе з пашы. І вось яны ўранні жнуць: маці, Толя, іх парабак Іван і суседава дзеўка Марыля. Жанчыны гнуцца ды разгінаюцца лёгка. Нават і мама. Абы толькі ногі мае не балелі так моцна. Сярпы ў іх руках, што жывыя, шарк, і жменем. Пачэпіць сярпом пад каласы. Уздыме цяжкую жменю перад вачыма над нівай і паложыць на перавясла. Яшчэ раз, і сноп. А за снопом другі, трэці, чацвёрты. Захочаш напіцца, азірнешся на збану цянёчку пад снапамі, а ён ужо вундзе, далёка. Марыля воткнула серп у сноп, поправила хустку над вачыма ад сонца і памаленьку, цып-цып-цып,
пайшла па ржышчы, асцерагаючы і так папораныя лыткі. Як добранька ў мяккай баразне паміж бульбай. Бульба яшчэ ўсё дацвітае, палеткі яе цёмна-зялёныя. Удоўж перамежаныя сівымі баразёнкамі. Як паласатая посцілка ці палавік, густа папырсканы зверху белымі і ліловымі кветкамі. Марыля стала ды паглядзела. У сенечкія людзі жнуць. Толькі жмені калосся, ды белыя хусткі мільгаюць. А гарачэча вачэй не ўзнімеш. Пайшла зноў, пасміхаецца, як бульбяныя жывыя лісточкі мякка чапаюцца за калені. Падняўшы паліваны збан амаль да самых вачэй, нагбом нацягнулася ўжо не вельмі халоднай вады з кіславата-пахучым хлебным настоем. Нават мокрыя крошкі смачна плывуць ад размоклай лусты і самі проста глытаюцца разам з вадою. А назад, ідучы са збанам, спалохала на пожні коніка. Вялікі падла! Узняўся як самалёт і далёка такі сігануў над іржышчам. Ён, кажуць, добра бародаўкі скусвае. Прыходзіць у леную памяць. Ажно на руку сваю паглядзела. Малая, загарэлая, блішчыць. Іван вясёлы, да і прыгожы, як цыганчук, які кучаравы і чарнавокі трымае збан і просіць: «Ну, пацягні, Марылько, хоць глыток, колькі ж я піць буду? Каб узбэнчыло, я ж толькі што напілася, но я цябе прашу». Марыля здаецца на просьбу і, смеючыся, п'е яшчэ раз, абы адчапіўся. «На, палягчэло». «Ох!» — уздыхае Іван. «Хоть прылажуся ў тым месцы, дзе твае губкі былі». І, нацягнуўшыся, дадае: «Ой, да любок жа саладзей». І Марыля рагоча, задаволеная, трасучы пад новай ярка-квяцістай кофтачкай багатымі маладымі грудьмі. Сярпы зашаркалі зноў. А конікаў гэтых і меншых і большых і немач іх ведае, ажно ў вушах ціскае. Пра што яна магла думаць, Марыля? Добрае жыта, але чужое, а ёй толькі 2 злоты ў дзень. А пад'есць хоць. І пад'есць хоць, не тое, што дома. Бацька з Захаром недзе там калоцяць сёння. Ну, што пазаўчора ўжалі на гары ды падсушылі. Калі сёння казмелі, дык Марыля расчыніць, вярнуўшыся. Мішка не дачакаецца. Мыць раздзела надоечы, хоць дзенькі, хоць ты плач. Мама нябожчыца прыгаворвала: «Пакідайце хлеб на бабовы цвет». А хіба ж зімою лягчэй без яго? Цяпер хоць шчавель які, ці кропля малака, ці ўжо і бульба-скараспелка. А тут яшчэ і на сукенку ці на туфлі збяры. Яшчэ і смейся ды спявай, як тая Дуня Драчова, што на вяселлі сваім танцавала з падбоем на 5. Дык жа хоць на вяселлі. А мне ж ад Вялікадня ўжо 28. Толю 17 год. Гімназіст на канікулах, без шапкі, у белай майцы, дужы і загарэлы. І жнец нішто сабе. А потым глядзі ты. Так задумаецца, што ажно стане і глядзіць. Вылеты, татка, думае маці, бо і смяецца абы што якое.
а то і замаркоціцца невядома чаго. Маці ўсё бачыць, хоць сама і тут, як заўсёды, такая сур'ёзная, не адагнецца і завіхаецца спраўна і думае. Ёсць пра што думаць. Перад смерцю Мікола казаў, каб сыноў не вучыла, бо нічога сама не вырабіць. От сабе, класаў 4 ці 7, ды ўсё. Сам то і гаварыць няма чаго, вучыў бы хлопцаў. Ну так, а што ж яна? Хіба ж ёй прывыкаць гаспадарыць самой? Сяк так паднялася на ногі, крыху абжылася. Каторы ўжо год, як вярнуліся ў пустыя вуглы на голае поле. Сергей пісаў: «Памагу», і прыслаў адзін раз 5 чырвонцаў, а другі раз 3. А колькі ж болей прыйшлі. У самога сям'я. Ох, недарэмна гаворыцца, ўдава шалёная галава. Всё ў яе выйшла на выварат не па-людску. Трэба было не парабка наймаць. Добрых людзей не смяшыць, а свайго старэйшага пакінуць гаспадаром. А меншы ўжо хай бы вучыўся. А то вось і гэты затым уплянтаўся. Хацела не пусціць. Пабаялася, каб не зрабіў сабе чаго. Так плакаў рэспуст і страшыў яшчэ, намякаў. І рэменням ужо не паможаш. І не маленькі, і ўпарты ж, як немаведама што. Дала 10 злотых ехаць на той экзамен, а сама падумала: дай жа Божа, каб не здаў. А ён гэта вісус, ледь што не лепей за ўсіх. Ой, абодва здатныя да навукі. І настаўнікі гаварылі, што трэба далей пасылаць. І Толя ўпрошваў, і той з Расіі піша зноў, што паможа. Па тваёй, сынок, помачы я тут і шораў не павалаку. Ужо ж і здароўе не тое. От дзе папалася, а? Ну што ж, Бог не без літасці, казак не без шчасця. Паглядзім. А поўдні маці пайшла падаіць кароў і прынесла за лесем абед. Яна гаршкі з капустай і кашай, а ён вялікі збан малака з тварагом. Хлеб і сало прынеслі адразу ўранку. Паставілі ад сонца снапы, зрабілі халадок. Марыля з Іванам, рагочучы, палеглі жыватамі на снапах, Толя накроіў хлеба і салам, пачалі есці, пахрумстваючы свежымі агуркамі. Алесь сядзіць і пазірае. Даць табе кашы? Спыталася маці, калі ўсе пад'елі. Ён то і папалуднава ўжо дома, але еў бы і тут. Толькі што крыўдна яму. Чаму не адразу, не разам? Еш, еш, сынок, нарабіўся, смяецца Іван, а за ім і Марыля. Не хачу, кажа маме Алесь. Што за не хачу, крывіць яна. Яблыкі гэтыя жарэш дзень пры дні, ужо і сам ззелянеў. Небось паедзеш на свой хлеб, будзеш есці, там не папросяць. Улагоджаны такім міжвольным сурова-ласкавым намёкам, Алесь ложыцца на сноп перад гаршком, набірае поўную лыжку тлустай панцаковай кашы і, забыўшыся на сваё аднекванне, есць па поўніцы. А Толя, лежачы побач, шэпча яму са свайго ценька: Иван Фёдорович Шпонька очень любил поесть
кашы со сваімі касарямі. Шпонька паперхваецца кашай, хлопцы рагочуць. Гэты Гогаль. Калі ж маці, Іван і Марыля заціхаюць, супачуваючы ў цяньку снапоў, Толя падсоўваецца да Алесі і шэпча: «Хачу з табой пагаварыць пра вельмі важнае для нас». «Ведаю я твоё важнае», таксама шэптам адказвае Алесь. Яно на покуце ляжыць і называецца «Сочинение графа Льва Толстого, часть 13». Калі яны ехалі з горада, Сергей даў ім некалькі кніжак. Усе яны перачытаны ўжо даўно і ўдоўж і ўпоперак. Летась хлопцы пазычылі ў суседняй вёсцы ў сваяка тоўсты том Гоголя. Пратрымалі яго аж дагэтуль, да і то не хочацца аддаваць. Алесь дык і яшчэ ім толькі дыхае. У школе, а для Толі у гімназіі былі польскія кнігі, а цяпер на канікулах іх не хапае. Прыходзіцца па некалькі разоў перачытваць тое самае, нават і сумнаватае. Не дзіва, што прысмокчваешся да Гоголя. А тут зусім нечакана Толя даведаўся, што ў глухаватага макарца у яго найменшай у пасынках хаціне ёсць на гарышцы цэлы куфэрак кніг. Макарец набраў іх недзе, як гаварылі пры бальшавіках у панскім двары ці ў мястэчку. Всё ў тым куфэрку было. І часопіс Ніва, і стрелковый устав, і Толстой. Балда ты ўсё-такі яшчэ, шэпча Толя. З ім хочаш як найлепш, а ён? А што? Няўжо ты цяпер не пайшоў бы, не пачытаў бы? Это ўжо з дуру ці са злосці за балду, сказаў амаль у голас. І маці, што нібыта спала, аказваецца, з-пад локця. Куды гэта пайшоў бы, пачытаў бы, а? Хто з вас меншы, хто большы? Да хоты, Алесь! Пустыя гаршкі забяры, ды глядзі мне там не слух. Ну, Марыля, Іван, уставаймо. Калі зірнуць здалёк па-даросламу, і ў гэтага балды ды неслуха пачатак сталасці быў па-свойму складаны, нелёгкі. Вось ён, Алесь, зноў насваволіў. Дарма, што ўжо і форма куплена. Не толькі экзамены здадзены ў тую гімназію, дзе павінна пачацца змаганне за свой шлях у жыццё. Рабіў з хлебнага квасу, варэння і соды віно і разбіў паліваны слоік з вішнёвым варэннем. А маці нагадзілася з поля і сваёю суровай моцнай рукой адлупцавала яго як след. Застаўшыся зноў адзін, дамаўнік пакуль што нічога не робіць. Не крышыць зелля свінням, не ідзе ўкапаць бульбы, а сядзіць у хаце нібы у знак пратэсту, на падлозе спіною да халоднай печы і думае пра тую грубую гаспадарлівасць, што ўмее толькі біцца ды крычаць, і пра сваю другую маму. Пачалося праз Рыся Лясоту. Сынок багатага асадніка, ледзь на цэлыя 4 гады старэйшы за Алеся, Рышард, прыйшоў у іх 7 клас суседняга мястэчка, дзе яго летась выключылі са школы за паводзіны. Бойкі і спрытны прыгажун Лясота самы вельмі хутка набіўся да Руневіча з дружбай. Толя ўжо быў у гімназіі, і Алесь у многім цяпер адзінокі,
паддаўся спакусе дружыць са старэйшым. У рыся гэтага заўсёды былі папяросы і грошы. Ён фундаваў і ліманад, і марожанае. Ён паказваў такія адкрыткі, нават цэлыя альбомы і часопісы, насіў у кішэні такія рэчы, ад якіх 13гадоваму Алесю было хоць і брыдкавата, але ж вельмі цікава. Рысь навучыў яго і курыць, і яшчэ больш, і лгаць, ахоўваючы іх таямніцы, навучыў таму, што хлапчукоў нармальна вясёлых і чыстых робіць схільнымі да падазронай адзіноты. Слізняк агідны. Захацеў потым нейкіх прысягаў з пацалункамі і слязьмі на вечную дружбу да самага канца. Дастаў кнігу пра нейкіх спліністаў. На патаемных сходах тых людзей, закаханых у смерць, усё напамінала пра галоўнае, і клуб іх, як дамавіна сярэдзіны, і сталы, як труны, і кубкі для віна, як чэрап мерцвяка. Чыя прыходзіла чарга, таго саджалі ў вялізны шкляны шар і апускалі на марское дно. Это было, як быццам, вельмі здорава паглядзець, што робіцца ў глыбінях, а потым, калі ад націску вады шар той лопне, памерці. Па прапанове лясоты хлопцы вырашылі стаць спліністамі. Спачатку добра пагуляць, а потым рысь украдзе дому пісталет, і ў назначаны дзень яны застрэляцца. Этых назначаных дзён было, вядома, некалькі, а пісталет прынесці рысю ніяк не ўдавалася. А гулянне іх усяго і было, што ў папяросах, умарожаных у тых самых адкрытках ды шэптах. Толькі па нейкай інерцыі Алесь не стаў з выдатніка пасрэдным вучнем. Спыніўся к вясне дзесьці на палавіне дарогі, трошкі вышэй за лясоту, і толькі чытаў, як заўсёды, запоем. Гэты запой і прычыніўся да канца сплінізму. Неяк на прадвесні школа ладзіла спектакль. Алесь, як часта бывала, іграў галоўную ролю, і ў мястэчка павінен быў выйсці зранку. Ды ён чытаў якраз дзяцей капітана Гранта. І пасланцы, ці лепш сказаць, правершчыкі, засталі яго на апошніх старонках амаль зусім пад вечар. Па даручэнню дырэктара школы ім занялася пані Ванда, што кіравала і 7 класам, і самадзейнасцю. Свой урок гісторыю яна наўздзіў усім перамаўчала і толькі пасля заняткаў паклікала Руневіча ў настаўніцкі пакой. О, ціха прайшло па класе. Алесь хоць горка, а ўсё ж падміргнуў сябрам па кутку і пайшоў, гатовы ўсё прыняць, як і раней бывала, па-іхняму. Табе сваё, а мне сваё. Я галаву схілю, а слёз ты маіх не пабачыш. Так і было, пакуль класная гаварыла са злосцю. Але потым яна палажыла яму на плечы рукі, моўчкі паглядзела ў вочы і пачала: Олег, хлопчыку мой, co z tobą jest? Ты ж быў хорошы, весёлы, ну а цяпер? Глядзі мне ў вочы і гавары, што з табой? І гэтае глядзі, і сумныя мілыя вочы зрабілі сваё. Ён нечакана расплакаўся і расказаў ёй
амаль пра ўсё. Ах, каб жа можна было расказаць пра ўсё. Яна такая добрая, куды дабрэйшая, чым хто-небудзь думаў. Аднак Алеся расказаў ёй толькі пра рыся, пра іхні сплінізм. І не сказаць нічога мне, жахнулася пані Ванда. Боже мой, ну што вы за дзеці? Не, мой коханы, гэтага болей не будзе. І тут яна, накрыўшы хлопцаву душу небывала вялікім, салодкім здзіўленнем, абняла яго і, як ласкавая мілая маці, прытуліла галавой да грудзей, пасля пацалавала ў лоб і зноў попрасіла, каб ён паглядзеў ёй у вочы. Дарма, бо ён унырыўся яшчэ ніжэй. Заўтра пасля заняткаў зойдзеце да мяне, ты і Лясота. Як жа добра было б, каб не горкая думка пра здраду. Але рысь толькі ўсцешыўся. Назаўтра яны стаялі перад ёю ўшчэнт да самага маленства абязброеныя, абяцалі найлепшае, плакалі, і яна шчаслівая пацалавала абодвух. Файная баба, захапляўся рысь, праводзячы Алеся за мястэчка. Нам, браце, трэба так рабіць, каб яна часцей нас шкадавала. Цяпер здалечыні гадоў Алесю нават брыдка ўспамінаць. Тады яму трэба было хоць бы крыкнуць ад болю і абурэння, а то дык яшчэ лепш падскочыць ды пляснуць панічыку ў морду. А ён толькі адчуў, як горкую тугую боль, што на светлае шчасце яго наплывае зноў тая самая рысява гразь. Яму стало страшна, ён паглядзеў на спадарожніка, нібы апошні раз, і шпарка рушыў далей адзін, не азірнуўся, хоць той крычаў. На дапамогу Алесю прыйшла пані Ванда. Яго да сцішнай радасці прыгожая любоў. Настаўніца вельмі хутка адчула, дзе шчырасць, і Рышард адпаў зусім сваім страшэнна нудным ныццём, з ужо такім балючым для Алесевай душы цынізмам. Пані Ванда лячыла Алеся свядома. На сённяшні яго погляд нават трохі смешна. Хадзем, пакапаем градкі. Это не толькі мілы адпачынак, але і лепшы апетыт. Старайся есці найбольш, хоць і не хочацца, ты благі. І ў цябе разладзіліся нервы. Калі не можаш заснуць, лічы да 1000, да 2. Сон найлепш супакойвае. Прачытай абавязкова вось гэта. Тут пра хараство прыроды, а яно, як і музыка, узвышае душу. Лячыла і падсвядома тым толькі, што была сама сабой, што любіла не толькі сваю гісторыю ды спеўкі, рэпетыцыі, спектаклі. Апошнія месяца паўтара яна замяняла настаўніка-паланіста, і з ёю нават сумная. Праходзіць было лёгка і цікава. На спеўках Алесь, як ніколі раней, стараўся, бываў натхнёны не толькі хараством, скажам, гуральскай песні пра развітанне з любімымі тэатрамі, або чароўнай моцартавай «Ком лібермай», якую яны па звычаю добрага выкладання спявалі па-нямецку. Хлопца і хвалявала і паднімала яго таямніца. Было, аднак, і іншае. Мужа настаўніцы
паштовага чыноўніка, вусатага з залысінамі пана Станіслава, які з марозу да марозу хадзіў па мястэчку без шапкі, але не тое, каб пабойваўся, а проста не любіў, нават стараўся думаць, што яго няма. Калі ж пані Ванда спынілася аднойчы, пастаяла каля школьных варот з вясёлым кучаравым матэматыкам, у вароты гэтыя гваздануў за імі добры такі камень, а хто яго кінуў, так яны і не ведалі. Была не толькі рэўнасць. Аднойчы пані Ванда грыміравала яго перад спектаклем, падводзіла бровы, далонь з алоўкам, трымаючы перад хлопцавым тварам, усхваляваны гэтай беленькай духмянай блізкасцю, ён міжвольна і як ніколі смела дакрануўся губамі да яе рукі, нават вачэй не заплюшчыўшы. Яна ж як быццам і не заўважыла. Пані Ванда не толькі лячыла Алеся. Пасля заняткаў, а то часамі і на перапынку, калі настаўніцкі пакой бываў пусты, другая мама выклікала яго туды, забыўшыся, дзеля чаго выклікала, многа і моўчкі цалавала. Алесевы вочы, шчокі, упіралася ў ягоны лоб сваім і так глядзела ў душу яму карымі ненагляднымі, страшнымі. Прасіла аднойчы шэптам, зусім ужо не як настаўніца, пацалаваць яе так, як ён цалуе маму. А ён гарэў, як п'яны, і не мог. Дзіўная. Сёння твой вучань мужчына, вочы якога ўжо добра працёрты жыццём. І ён хацеў бы цяпер быць табе удзячным за падарунак яго амаль бездогляднаму малалецтву. Хацеў бы ды цяжка. Штосьці не тое з'яўляецца паміж вамі, да светлых, шчаслівых успамінаў далучаецца горкае, крыўднае, нават нячыстае. Чаму ты не паглядзела яму ў вочы раней, калі ён быў яшчэ зусім дзіця? Чаму не ўзяла яго ў матчыны рукі тады? Шмат цяпер гэтых чаму. Чаму ён, скажам, так слухаўся гэтага рыся ці рыся? Не ад бязволля толькі, не. Я не быў баязлівец і падхалім, з ім любілі дружыць. Чаму ад сэрца да сэрца падлетка паўзе прываблівая гадзіна патаемнага граху, перадаючыся ахвотна, па дружбе? Чаму сама ты, разумная і добрая, так дзіўна, да падазронасці дзіўна гуляла нервамі хлапчука, нібы не ведаючы, куды падзець сваю раскошную пяшчотнасць? Чаму наогул у жыцці агіднае так часта змешана з высокім, часта ганебна, да безвыходнага болю? Алесь без горычы па-сталаму усміхнуўся на возе нямецкага сена, успомніўшы іншыя чаму, што ў тыя дні задала яму маці, свая сапраўдная мама, якую часта не ўмеюць спачатку цаніць. Чаму тых было 3? Аднойчы ён прыйшоў са школы ў новай кашулі, крэмавай з адкладным каўняром. На пытанне, адкуль яна, адказаў, што настаўніца падарыла. Чаму?
схлусіў, што хто яе ведае, можа таму, што вучуся выдатна ці за спектаклі. А неўзабаве з мястэчка прыехаў крамнік Моталы, добры знаёмы, попрасіў Руневічыху заплаціць за адрес на кашулю, якую ваш хлопец набраў, няхай здаровы носіць, разам з настаўніцаю пані Вандай. Чаму ты так зрабіў? Ён пачаў блытаць адразу і пасля, калі паехаў ужо Моталы. А яна, каб дабрацца да праўды, хутчэй взяла несмяротны бацькаў рэмень. Алесь ніколі не прасіўся, маўчаў па-рыцарску, па-казацку, як бульбаў Астап. Але на гэты раз рыцарства не было. Было агідна, сорамна, і ён прызнаўся, адкуль гэты крэмавы шоўкавы каўнер пад Юліуша Славацкага. Прызнаўся скупа і асцярожна. Кажа, ты попрасіў свае мамы 3 злоты. Я пашыю табе кашулю. Я не прасіў вас, бо думаў, што все роўна не дасце. А ёй сказаў, што вы дазволілі набраць у Моталы на павер. Назаўтра мама разбудзіла яго да сонца. І не таму, вядома, каб у яго палепшаў апетыт, не для мілага адпачынку. Захварэла Іванова маці. Ён пайшоў туды, ў сваю вёску, і нешта заначаваў. А сеяць трэба? Пакуль табе ў школу рассею і пойдзеш. Спачатку яна сеяла спраўна, не горш за любога мужчыну, а ён пабіваў перад ёю раллю. Калі ж прыселі адпачыць, яна на пачатым мяшку аўса, а ён на баране, маці доўга глядзела моўчкі на свайго апошняга і нарэшце сказала тое трэцяе чаму. І чаму ты, сынок, нягодны такі? Скажы мне, чаго табе трэба яшчэ? Ну, скажы. Алесевы вочы зайшлі, пацяплелі слязьмі. Зямля под бараною і ў руках крышылася тлустымі грудкамі і пясчынкамі, здавалася, дыхала, прасіла сонца і дажджу, і жаўранкі маліліся ці не, сваволілі, яны плялі, як бязмежную сетку, сваю шчабятлівую радасць у чыстым блакіце. Як жа добра было б і табе расказаць, ад чаго табе цяжка, шчасліва дыхнуць і зірнуць. Ну, вось і маме ў вочы. Ды як ты скажаш? Як? Ён маўчаў. Добра, што хоць не лгаў, ужо не мог. А потым успомніў пра Толю і напісаў яму пра ўсё, нават плакаў, і добра было ад тых слёз. Пісаць пра ўсё было цяжка, ён наблытаў ўсё ж такі, так што Толя, як аказалася неўзабаве, не ўсё зразумеў. Дарагі мой Алесь, пісаў ён па-польску, каб жа я мог па-сапраўднаму ведаць, што замуціла так моцна пагоду твайго сэрца, каб я мог памагчы табе. Кінь ты гэтую погань, усіх гэтых рысяў ды шмысяў. А чаго трэба ёй, пані Вандзе? Не бядуй. Я папрашу маму, яна і табе дазволіць вучыцца далей. Зноў будзем разам. Прыедзеш сюды за тыдні 2 да экзаменаў, памагу табе з алгебры, хіміяй, далей ішло па-руску. Конечно, sprechen Sie Deutsch, Иван Андреевич, и до конца по-своему, по-белоруску.
Паглядзіш, усё будзе добра. Мы тут часта рагочам з маім чыкуном, перачытваючы мёртвыя душы. Ажно пуза трашчыць, і я думаю не раз, як бы ты тут прыдаўся. Жывое, роднае, чым дыхнула з гэтага пісьма, пачалося крыху пазней у павятовым горадзе. Але знайшоў на ўскраіне драўляны домік з зялёным ганкам, куды дагэтуль даволі часта пісаў, асабліва апошнім часам, і пачалі яны зноў жыць з Толем удвух. Нават нялюбая алгебра, нават усе тыя перфект ды плюсквамперфект нямецкай мовы Толя мог ажывіць. А што ўжо гаварыць пра іхнюю, скажам, гульню ў шашкі, як чытчыкаў і наздроў, пра гутаркі, пра іхняе утрох з Володзем Чыкуном бадзянне па маляўнічым гарадку, дзе ўсё было Алесю цікава. Засынаючы, стомлены працай і шчасцем, Алесь часта бачыў праз солад дрымоты, што Толя яшчэ ўсё сядзіць над кнігай. А то разбудзіць потым і цябе, каб прачытаць мясціну, падзяліцца ці смехам, ці хваляваннем. Дні непакою, упартай працы, боязь і хваляванне экзаменаў, а потым, як прынялі, вялікая заслужаная радасць перамогі. Маці прыехала па іх і ўсё-такі рада была, што ён здаў. І як жа добра было сустрэцца нават з іхнім возам. Тут, у горадзе, за 40 кіламетраў ад дому, з іхняй каштанкай, якая не толькі ўсё разумела, нават і футутукала ціхенька, калі ён падышоў да яе першы раз і павёў напаіць з гарадской студні. Была і пані Ванда. Перад гэтым яшчэ да экзаменаў. 6 і 7 класы іх школы прыехалі сюды ў горад на экскурсію. Настаўніца адна знайшла іх, застала хлопцаў дома, і пакуль Толя, стрымліваючы смех, разганяў сваім мундзірам з галунамі духату і папяросны дым у іхнім пакойчыку, у сенцах другая мама цалавала Алеся, што выйшаў ёй адчыняць, шаптала яму настаўленні і таропка хрысціла сваім каталіцкім крыжам, як перад першым боем перад матэматыкай, з якое заўтра пачыналіся экзамены. І Алесю, хоць ён быў і рады, і горды, найбольш было чамусьці сорамна перад Толем. Нямецкія коні рупліва і дружна ідуць, нягулка члапаюць падковамі па нагрэтым за дзень асфальце. Гумовыя колы коцяцца ціха пад гарою духмянага сена, худы, вусаты батрак, добрадушны і запалоханы, сядзіць з лейцамі моўчкі, трохі спусціўшы пад коньмі старэчыя ногі ў клёшыку і зношаных чаравіках. Палонны, што ляжыць за ім, маўчыць таксама ўвесь ва ўспамінах. Сонца садзіцца цяпер над чужымі прасторамі. І тут спакойна, велічна, абяцаючы шчасце спачыну па працы, чароўную цішыню. Не тое ўсё гэта, у думках гаворыць Алесь, няма тут чагосьці найбольш істотнага. Для чаго ты і знойдзеш патрэбнае слово, а то і не знойдзеш. Лёсе мой жорсткі, калі ж ты дазволіш мне зноў убачыць першыя мэндлі на ўзгорку за роднаю вёскай, адчуць ржаную духмянасць,
пачуць сардэчную музыку жніўнай песні. Слоў там як быццам і няма. Жыве яна песня тугою і верай, жыве невымоўным да слёз хвалюючым сумам спрадвечнай і неўміручай паэзіі, проста сама для сябе, як куст шыпшыны, пяшчотна-ружовыя кветкі, якое цвітуць пры пясчанай журботнай дарозе, пакрытыя пылам. Як песня аўсянкі, не аднастайны, не, а невычэрпна тужлівы, салодкі, наіўны напеў над аціхлым пад вечар калоссем на ўзлеску. Чую яе, тую песню, лаўлю душою ў свеце маёй памяці. І зноў здзіўляюся, якія дзіўныя, незразумелыя шляхі ў нашых думак і пачуццяў. Ну вось цяпер, чаму я ўспомніў именно той жніўны дзень, калі Толя хацеў пачаць са мною хлопчуком дарослую гутарку? Тую, якое я бяздумна не прыняў, значэнне якой зразумеў пазней. Чаму я бачу не тое, што адбываецца дома ў нас сёння цяпер, а бачу, як штосьці вельмі істотнае, Толю тых даўніх дзён, калі я пакрыўдзіў яго сваёю блазенскай няўвагай, калі ён адышоўся ад мяне з горкімі, невыказанымі думкамі сваёй сталасці. Вось ён стаіць перада мною, як жывы, як сённяшні той 17гадовы Толя-гімназіст, які зносіць пад вечар снапы і, спыніўшыся воддаль ад іншых жанцоў, заслухаўся у жніўную песню. Яму відаць і чуваць, як Марыля з сярпом у апушчанай правай руцэ зірнула на захад з-пад левай, послухала и сказала: «Это Степка нищимная зноў загалёкала. Ах, галасок! Ажно з 20-го поля чуваць, і жне і спявае не адагнецца». Ды не Степка гэта, думае Толя. Это спяваюць і поля, і сонца, і людзі, і я. Так сардэчна, высока і сумна. Ён не спявае, слухае, стоячы над градою яшчэ не пастаўленых у мэндлі снапоў. Песня толькі ў ягонай душы, у вачах, і суму ў іх многа таксама. Я не адразу зразумеў твой сум. Праз 2 дні была нядзеля. Іван яшчэ досвіткам пацягнуўся з вудамі на Тихмень, а яны, прачнуўшыся на сене пазнавата, і таму, што дзень быў пахмурны, вырашылі да рэчкі не ісці, пакупацца дома, а тады найлепшае пачытаць. Нагрэлі вады, падаслалі багата каштанчын хлеў, унеслі туды балею. Толя змываў Алесю спіну без дурыкаў, абліваў яго потым таксама. Ну і Алесь шараваў яго шырокую загарэлую засланку, маці, кажам, мужчынішча плечы як засланка, яшчэ нічога, так сабе. А вось калі дайшло да аблівання, не вытрываў. Узяў вядро холодненькое, не разбавіўшы шчыгуна, загнаў святога Анатолія ў кут, і як той рук не настаўляў, як не прасіўся, сказаў: «Цяпер мы з вами пагаворым, кайся!» і пляхнуў. Аж той загалёкаў і кінуўся біцца.
Ды з гэтым не выйшла. Алесь выскачыў голы на двор, бразнуў дзвярыма і ўзяў іх на заскак. Сяк так дагаварыліся на мір. Пасля чыталі на сене. Для большага святла, адчыніўшы гуменныя вароты, хрумсталі цакаўныя мокрыя сёння яблыкі. «Паслухай, толькі кавалачак», — сказаў потым Толя, і прачытаў з той самай растрэсанай кнігі Толстога. Штосьці пра тое помніцца, што кожны чалавек павінен мазалём зарабляць свой хлеб, пра шчасце стаць побач з тымі, хто корміць і адзявае людзей, пра радасць адчуць сябе сярод іх, працоўных і прыгнечаных сваім чалавекам. Гоголь все-таки лепш, сказаў нешта такое Алесь, кіўнуўшы на свой раскрыты тоўсты том. Тады Толя сеў на пасцелі, моўчкі глядзеў кудысьці сумна, а потым пачаў. Вось ты мне, брат, мама нам, маці. А хто нам Іван? Я вучуся, а ён толькі на 3 гады старэйшы за мяне. Робіць на нас з табою хлеб. Ён нам у вочы як быццам нічога не кажа. Да я і сам разумею, што ён думае, што думаюць пра багацейшых бедныя. І праўда, заўсёды з імі. І камуністы кажуць так. Вось і ў Толстога пра гэта, і я табе не для смешачак прачытаў. Мне ўжо агоркла ўсё. Ён помаўчаў, па-свойму паглядзеў нейкі дальні сум і дарэшты збянтэжыў Алеся зусім нечаканым і нават страшным вывадам. Абодвух маці вучыць не зможа. Не выцягне у яе ні гаспадарка, ні здароўя. Аднаму, которому вучыцца, што ім дасць гэта? Ён, напрыклад, не хоча разлукі, ды і наогул, галоўнае не ў гэтым. А вучыцца ім можна і дома, самім. І пра гэта напісана ў кнізе, якую ён ужо другі месяц чытае, адну. Ён не хоча разлукі. Прыехаўшы з гімназіі на свае першыя зімовыя канікулы, Толя здзівіў Алеся небывалым, нечаканым. Увечары, калі палеглі спаць, абняў яго і неяк вельмі ж сур'ёзна, казычучы вуха, шапнуў: «Як я рады, што прыехаў!» Алесю было тады проста няёмка, нават і смешна. Пасля ж, калі ён ад уласных злыбедаў дабраўся ў Толі ў гарадскі пакойчык, хлопец і сам неяк зусім па-новаму адчуў, што такое разлука, сустрэча, дружба. Падлеткамі мы сталеем, як і расцём вельмі хутка, думаў на возе палонны. А ты, ён усміхнуўся зноў да далёкага брата, ты хацеў, каб я пасталеў табе проста адразу. Всё прыйшло ў свой час, і сталасць, і новыя раставанні. Што ж, няшмат ужо засталося, пакуль мы з Бутрымам збяром трохі хлеба і падамося туды, дзе кончыцца яна, найгарчэйшая з нашых разлук. Цяпер моя чарга прыйсці дадому. І я прыйду. Ну, а Толя прыйшоў да Алеся раней, другім пісьмом. За 3 дні да таго запаветнага вечара, калі яны з Уладзікам меліся выйсці.
Прачытаўшы гэтае пісьмо бадай з той самай прагнасцю, што і першае, Алесь спачатку задумаўся, пасля паказаў яго Бутрыму. Быў вечар, ужо без сонца. Яны стаялі каля штубы ў загарадзе, дзе таўклося яшчэ некалькі сяброў, якім таксама, хоць і стомленым, не адразу хацелася ў пыльную духату на скрыпучыя мулкія нары. Стоячы тварам да дроту, Бутрым паволі чытаў вачыма, ўсё ж такі паварушваючы для самога сябе сухімі, бясколернымі губамі. Калі ён апусціўся позіркам па фіялетавых радочках слоў да апошніх «твой Толя», Руневіч спытаўся: «Што?» «Гэ!» — спакойна адказаў Бутрым. Алесь адчуў, як пахаладзела ўсярэдзіне. Праўда, адразу ж з'явілася маленькая добранькая думка, што ўладзік мог ляпнуць так проста для складнасці. Бо яны ж яшчэ пастушкамі, кожны недзе на сваёй пашы, і самі гаварылі і чулі такое па 100 разоў на дзень. Але думку гэтую тут жа накрылі крыўда і злосць. «Дык што? Табе пісьмо майго брата Г?» Такім тонам, на самай мяжы апошніх слоў, пасля якіх ідзе мардабой, Алесь за ўсе свае 23 гаварыў вельмі рэдка, а ўжо за дружбу з Бутрымам не паспеў ні разу. Але здаравілу свайго гэтым ён не здзівіў. «Аво, надзьмуўся. Я пра тое, што брат не раіць табе уцякаць. Што ж ён думае? З мамінай печы, з-пад жончынай коўдры. Нам тут з табою, як кажуць, сядзі, будзе ды чакай, што будзе? А дудкі насядзеліся. Ведае ён, што гаворыць? Ну, дык ведай ты, хрен з табою. А я ўжо як-небудзь». Бутрым не дакончыў, магчыма, і не ведаючы, яшчэ не вырашыўшы сходу, што рабіць і казаць. А Руневіч і наогул замоўк. Яшчэ ўсё злосна ды пакрыўджана палез у самога сябе. Моўчкі пасунуліся ў штубу, распрануліся, палеглі, павярнуўшыся да сцяны, Алесь па прывычцы, ды сёння не вострым, не вельмі ведушчым вокам глядзеў праз краты на хмурае неба і шэраг бяроз, якія чагосьці сумна, нават у тон яго думак, насцярожана, з непакоем шапталіся. Перад вачыма зноў радкі: «І я, і мама просім цябе, не рабі ты нічога сам, чакай хуткага вызвалення, мы тут робім усё для цябе, што трэба. Днямі я паслаў у Маскву ў наркамат замежных спраў просьбу, каб за цябе пастараліся». І думкі горкія: «Эх, Толя, Толя, як ты ўсё збунтаваў, пераблытаў. Як быццам я тады на возе сена не так сабе, а прадчуваючы нешта ўспамінаў цябе. І наогул і тое рашэнне пакінуць гімназію, якім ты быў, збунтаваў увесь мой свет. Пастой. Няўжо табе і сёння многае больш зразумела, чым мне? Я тады быў падлетак, уражаны, адразу здзіўлены, а потым і рад, і ўдзячны, што паслухаўся. Ну, а цяпер? Што мне рабіць цяпер? Цяпер былі тыя узрушана трывожныя дні, якіх ён так доўга чакаў, да якіх рыхтаваўся з зімы. Вясной замест волі ўцёкаў прыйшла штрафкампані. Сёння ж іх воля абрываецца гэтым пісьмом, пасля якога зноў настройвайся на чаканне, а воля вунь яна за гэтым дурным і ржавым жалезем на акне.
за дротам на слупах, за пяском на дарозе. Нават на гэтым пяску, дзе ён паставіць першы свой след, якое там нават вось тут яна побач з ягонымі нарамі, абы саскочыць з іх, ушапіцца за краты і добра рвануць. А што ж будзе далей за гэтым жалеззем і дротам? Што будзе каля тых дратоў над бугам, перайсці якія, вядома ж, не тое, што тут. Ты паверніся сюды. Это было сказано яму не словамі, а нечаканым да ўздрыгу нечаканым дотыкам суседавай рукі да плечука. Алесь павярнуўся. Ну, скажам, піша ён твой брат, не ўцякай, а чакай. Ён за цябе паклапоціцца, это вядома. А хто ж закіне слова за мяне? Зося моя, на браце толькі ўмее цягнуць, як той конь, ды плакаць. Баба. Стары не моглы ўжо, ды граматы ў яго. Адзін, кажа, клас на 2. З небожчыкам бацькам закончылі. Адна мне песня застаецца. Ногі мае, ногі, нясіце мой азадак, а ты надзьмуўся, як мыш на крупы. Чаго? Алесю хочацца сказаць, хто надзьмуўся. Здзівіцца нават, нібыта забыўшыся, што і леглі яны, як ніколі сярдзітыя, ды ўжо тая злосць адышла, як прыйшла. І аднекуль ад нейкіх багатых запасаў вярнулася яснасць у дружбе. Але ж не кветачкі соваць пад нос. І ён пачаў пра тое самае іншымі словамі. Няўжо там у тваёй вёсцы так ніхто і не ўмее пісаць? Не сама яна, Зося, дык нехта другі напісаў бы. Ты толькі сам ёй напішы, што і як трэба. Ну, напішу, я скажам. Яна таксама як-небудзь напіша, і будзем мы з табою так вось ныць, чакаць чагосьці, як вол доўбні. Мала ўжо хіба начакаліся, пакуль нас абмяняюць. Алесь маўчыць, і Уладзік праз хвіліну пачынае зноў. А што табе, ці мне пашкодзіць і прайсціся? Падумаеш, паны, увярэдзімся, прасвішчымся трохі на вераб'іным харчы, і да халадоў яшчэ быць не можа, дабяромся, а там мой дома, ты пісаны, а я не пісаны, самаходь прывалокся. Няўжо ж мне скажуць, ідзі ты, бутрымок, назад, а потым мы цябе паклічам? Алесь не проста маўчыць ды слухай, яму ўжо здаецца, што Уладзік гаворыць і за яго. І за простымі ад самай раллі словамі сябраў стаюць, шумяць зялёнай сонечнай лістотай будучыя карціны волі, вялікай дарогі, вобразы і пачуцці, здорава назапашаныя, вынашаныя ды выпішчаныя за сотні дзён і начэй. Што ж гэта? Легкадумнасць, паэзія, цяга ў вырай, непераможны закон? Потым абдумаем у дарозе. Слухай, шэпча Алесь, нахіліўшыся бліжэй, а чаму это нам конча праз 3 дні? А чаму не цяпер? Ды тут яго малады паэтычны парыў натыкаецца на сталую сваю ж разважлівасць. Хаця, брат, трэба і выйсці нам не ў гэтую пару. Каб за першую ноч махнуць найдалей. Эх, Александр ты мой Миколаевич, усё ты сам, як стары, разумееш. А мы давай, можа, заўтра, а? Так і пачнём святою серадой. Всё на дзень раней.
Зноў уладзік сказаў, як за двух. Ды Алесь не гаворыць пра гэта. Ён з юначай, можа яшчэ з маладзейшай нецярплівасцю заплюшчвае вочы і круціць сам для сябе галавой. А як іх перажыць? І сённяшнюю ноч, і дзень, даўжэзны летні дзень, апошні дзень няволі. Як зацвілі верасы. Всё гэта было, і ўпартае жалеза кратаў, якія ім удалося ўсё ж такі знізу сарваць з гваздоў і адагнуць уверх, каб праціснуцца, і дрот, пад які яны падграбліся, нібы па-пастушынаму убываючыся ў чужыя яблыкі, і першы след на сыраватай мяккасці дарожнага пяску, і ласкавыя дотыкі вецця з лістотай, калі ішлі пад бярозамі, і казытлівыя каласы пад расстаўленымі, як да лёту, рукамі. Была першая ноч хады амаль без адпачынку, дзе там, без перадышкі, з прагнаю радасцю набліжэння да мэты, з падсвядомым жаданнем дайсці зараз. Ну, хоць бы і да Буга, бо што там тыя 700-800 ці нават і 1000 кіламетраў. Была і першая днёўка. У кустах на схіле аўсянага поля, адкуль было відаць далёка і шырока. Ах, як цягнуўся ён гэты дзень, нібыта той апошні ў Касаве, і як прыемна было дачакацца змярканнем, каб зноў ісці. Другая ноч, другая днёўка, трэцяя, чацвёртая, і так яны гэтыя ночы і дні сталі іх новай сапраўднасцю, новым жыццём і радасным і нялёгкім. За месяц у штрафкампані Алесь наслухаўся пра ўцёкі вельмі многа. Расказы гэтыя паўтараліся безліч разоў, і кожны дзень, паколькі штодня прыбывалі злоўленыя ўцекачы, папаўняліся новымі фактамі, каб зноў паўтарацца і зноў папаўняцца, ствараючы свой, часамі не ў меру геройскі, але в асноўным праўдзівы, заслужана горды фальклор. З вопыту многіх рабіліся вывады, выпрацоўваліся нормы паводзін, такі сабе непісаны закон на ўжытак тым, хто думае яшчэ раз уцякаць, і для навукі навічкам. Адным з самых першых пунктаў у гэтым законе быў такі, што ўцякаць найлепш утрох. Адзін захварэе, дык удвух яго нават і паднясуць. На днёўках менш даводзіцца кожнаму дзяжурыць, зручней перапраўляцца цераз рэчкі. Словам, як гаварылася, адно дзіця няма дзяцей, двое дзяцей, што адно, а трое сям'я. Узброены гэтым опытам, хоць і чужым, Алесь тлумачыў навічку, яшчэ большаму за яго навічку ў гэтых справах Бутрыму, што ім неабходна знайсці сабе трэцяга. А каго ж? Яшчэ раз пачыналі, лежачы шэптам перабіраць, і ў кожнага знаходзілі штосьці такое, што ім не падыходзіла. Уладзік настойваў на сваім. Калі ўжо браць абы каго, дык лепш ісці ўдвух. Падумаеш, такі ўжо ты там, у той штрафкампані закончыў курсы. Хто як хоча, так па свайму бацьку плача. Будзе ў нас і свой вопыт. Груневіч нарэшце згадзіўся, бо ведаў ён тут хлопцаў менш, а пра лепшага з тых, з кім ён прыйшоў у Касаў, пра Веніка, Бутрым амаль абражана сказаў: нам што, па-твойму, смешачкі трэба ў дарозе? Блазнюк твой Венік, і больш нічога. Словом, сабраліся выходзіць удвух.
І Бог, як смяяўся потым Алесь, пакараў іх за пераборлівасць. Следам за імі у акно і пад дрот зусім нечакана вылезлі яшчэ два. Нібы на злосць найбольш нецікавыя. Вялы ды кіслы Іванюк і пажылы Зданевіч не проста важна маўкліва, нейкі патайны, непрыемна загадкавы чалавек. Алесь і Уладзік агрызнуліся на іх адразу ж пад бярозамі. Ды тыя попрасіліся ісці разам толькі першую ноч. Крычаць тут не будзеш? Пайшлі. На першай днёўцы аказалася, што спадарожнічкаў трэба не толькі весці, але ж яшчэ і карміць. Вы што, так і збіраліся без запасу? Спытаўся Бутрым, калі тыя, нібы нічога ніякага, падсунуліся да яго вайсковай торбы з карэлымі ды пагнутымі лустачкамі бауэрскага хлеба. Зданевіч ні слова, толькі хрумсціць сухаром, а Іванюк, пахрумсцеўшы, вяла спытаўся: ну што ты там збярэш? Красці будзеш ці што? А мы з Руневічам кралі. Узялі перад Господам Гітлерам грэх на душу. І так таго іхняга харчу заўсёды мала было. Ну, пэўна ж, следам за дзедам яно куды спакайней. Зданевіч хоць маўчаў, а Іванюк пракісаў з кожным днём усё больш. Доўга мы на сухарыках не пацягнем. На сёмай днёўцы ў кустах пад вечар ён заныў адкрыта і, відаць, не так сабе. Што ж гэта, хлопцы, за хада такая? Я ўжо 3 дні не апраўляўся. Зайдзі, касторкі попрасі, буркнуў Бутрым. Дадуць. Колькі ж табе каштуе гэтая стрыманасць, думаў Алесь, бо яны ўжо шапталіся і лежачы, ідучы па двух. Гаспадары заўчасна апусцелай торбачкі і нездаволеныя невыгодай на хлебнікі. Асабліва не падабаўся Уладзіку Зданевіч. Прадасць нас недзе гэты сугней. Вось паглядзіш. І тут ён, Зданевіч, нарэшце загаварыў: канечне, без правіянту далёка не зойдзеш. Трэба паддацца, а то паслабеем зусім. Ты, Руневіч, гаворыш па-іхняму. Лепш апраўдаемся, менш будуць біць. Гаварылася гэта не проста тонам намнога старэйшага, але ж і самаўпэўнена, неабвержна. Нібыта ён тут гаспадары, усе законы ды ўсе праўды толькі за яго. Руневіч і Бутрым маўчалі. У іх таксама ўжо было сваё рашэнне. Што тут дарма спрачацца, абы толькі да ночы дацягнуць. У тую ноч Алесь ішоў першы. І тут ім з Бутрымам памагла сама прырода. Упоперак іхняй дарогі, лепш бездарожжа, пачаліся нейкія межы з кустамі. На адной з такіх межаў Руневіч, запаволіўшы хаду, каб даць Бутрыму сігнал, махнуў рукою ўлева, ціха сігануў туды пад куст і сеў. Уладзік зрабіў таксама. З-пад куста яны бачылі, як побач з імі рукою падаць. Прасунуўся Зданевіч, важна шалпочучы па ўсе поламі доўгага кавалерійскага шыняля, а за гэтым сугнеем, як дохлы баранчык з астаткам, паплёўся Іванюк. Шчакаўшы трохі, Алесь і Уладзік рушылі значна лявей. І не глядзяць ужо балалеі, куды і чаго. Сволач! Трэба паддацца. Ну, паспытаем цяпер, як нам пойдзе няспутаным. Ды путы гэтыя, калі ўжо казаць за Бутрымам, добра такі нацерлі ім ногі. Вайсковай торбы закарэлых лустачак з далёкім пахам
са скрэббенага маргарыну ці мармеладу, таго запасу, з якім сябры спадзяваліся махануць з-пад Шчэціна, ну хоць бы, скажам, да Варшавы, хапіла ім для 4 на першы тыдзень. На першыя 1,5–2 кіламетраў. Цяпер хоць торбу грызі. Голад і стома з кожным днём узмацнялі адно аднаго, да таго ж яшчэ задажджылася. Калі ісці ўсю ноч пад дажджом, не соладка, дык прасядзець у кустах ці ў мэндлях або праляжаць у баразне даўжэзны летні дзень, ужо і гаварыць няма чаго так цяжка. На 15-й дзень ушчэнт знясіленыя вераб'іным харчам і компаснай хадою на прасткі, апошнія 2 дні па нейкай пушчы. Хлопцы доўга сачылі з кустоў за самотным, растрэсеным хутарам у даліне на беразе вялікага і, як здавалася, шэра халоднага возера. Глядзелі, думалі, прыцішана гаварылі, а пад вечар усё ж рызыкнулі, зайшлі. Адна ж сям'я, ды і то хутчэй за ўсё толькі бабы і дзеці. Кусты, палянка, зноў кусты да самага гумна, за якім пачыналася вялікая, гектараў некалькі, хутарская паляна. Стой! І другі пачуў сякера. Нехта коле дровы на двары за гумном. Баба, мусіць, як мокрая гарыць. О, чуеш? Памалу, браце, але ж спраўна, гахкае нават. Ну, другая баба і гахне. Ды што нам гадаць? Падкрадземся, паглядзім. Цікнуўшы з-за гуменнага вугла, Лесь убачыў, хто гэта. Пайшлі, сказаў смялей. Які, браце, пан, такі страх. Стары, сухашчавы бауэр, у дзіравым капелюшы, у дзеравяшках на босую нагу і сам спалохаўся. Ён перастаў калоць, заўважыўшы, як ад гумна ідуць да яго 2 высокія аброслыя абадранцы ў пілотках, палякі. Ён так сумеўся, што і сякеру яшчэ раз механічна ўзнятую над цурбаком апусціў зусім вяла і стаяў, пакуль яму гаварылі з разяўленым ротам, не разумеючы па-нямецку. А потым тонка, па-заечы закрычаў: «О, не, гэта немагчыма, гэта выключана! Мне галаву адсякуць, мяне паведуць у гестапа!» Кінуў сякеру і шпарка пайшоў міма хаты да возера. Хлопцы хацелі ўжо і самі чмыхануць у лес, ды тут у пройме хатніх дзвярэй паказалася, выйшла на крыты ганак пажылая, дзябёлая фрау. Яна наўздагон аблаяла свайго гаспадара і дурням і баязліўцам, засмяялася, нават адказала палякам на іх прывітанне, вярнулася ў хату і вынесла хлеба. Першы для іх у Нямецчыне чорны вясковы хлеб, акраецца ад вялізнага, як кола бохана, спечанага дома, не ў пякарні. Гледзячы, як яны распраўляюцца з хлебам, жанчына падсмокала над чалавечай долечкай, падняла да вачэй ражок фартуха, а потым схамянулася. Ну, шчасліва. Зноў пайшла ў хату і вярнулася з 2 вялікімі кубкамі і з банком яшчэ свежай маслёнкі. Толькі ж вы не крадзіце нічога ў дарозе, гаварыла, пакуль яны завіхаліся есці, бо як зловяць вас, не дай Божа, дык закрадзеш, ой-ой-ой, попадзе. У мяне тут таксама надоечы бялізна з вяроўкі прапала. Вашы, відаць,
А вы, калі хочаце, дык пераспіце ў гумне, ў цяпле, у мяне назаўтра хлеб расчынены. Сёння гэта апошні кавалак. Цудоўнай не бывала кісленькай з крупінкамі масла маслёнкі. Было як быццам яшчэ менш, не хапіла да хлеба. А дабраты здалося хлопцам штосьці адразу зашмат. Яны падзякавалі і пайшлі. У хмызняку спыніліся даесці хлеб. І тут іх дагнаў спачатку голас старое, а потым і сама яна, цяжка трухаючы з нечым, ужо добра змяркалася ў абедзвюх руках. Это быў кавалачак сала і 4 гуркі. І гэта адкінула іх падазрэнне наконт начлегу і расчыненага хлеба. А яна гаварыла задыхана: увесь свет, адзін дом. І навошта, скажыце, вайна? Майго сыночка таксама забралі. Ну, каму яна, скажыце, патрэбна? Ідзіце здаровы. Няхай вашы мамы не плачуць. Шчасліва. Няхай і Эрых мой вернецца. Ён не хацеў, ой, не хацеў ісці. Можна, і галоўнае, трэба было схаваць гуркі і сала пра запас. Але ж хлопцы не вытрывалі і не вельмі далёка адышоўшыся ад хутара, селі на мокрую траву, разрэзалі сала і з'елі яго ўжо толькі з гуркамі ўслед хлебу. Ці так, ці гэтак несці. Больш ужо не было куды і таптаць, а ўсё, здаецца, еў бы хоць бясконца. Пасля, калі ўжо ішлі бутрым, пачаў: тут, браце, не толькі што я, але ж і ты, відаць, не ўсё зразумеў, што яна гаварыла. А гаварыла яна, ну, даль Бог жа, здаецца, па-нашаму. Алесь маўчаў, думаў, як часта ён чуў такое дома, ў пасынках ці ў наваколлі, калі хто-небудзь хваліў добрага чалавека. Скажы ты, вось і паляк, або яўрэй ці татарын, а ўсё роўна як наш, або свой беларус. І ў гэтай вонкавай наіўнасці была схавана спрадвечная мудрасць. Націск тут клаўся на словы «наш» або «свой». І сэнс іх быў блізкі працоўнаму чалавеку. Людзі, браток, усюды людзі, сказаў ён з глыбіні гэтых простых, шчасліва адчутых слоў. Хлопцы ідуць, зноў вось бясконца ідуць, цягавіта ўключыўшыся ў галоўную адзіную цяпер работу іх жыцця. Цікава. Тыя паддаліся ці пайшлі? Сугней з вякалам пачаў бутрым. Мо таксама жабруюць, як мы. Хто іх ведае, адказаў, памаўчаўшы Алесь. Можа, і добрыя хлопцы свае, толькі раскіслі. Я думаў, все табе добрыя. Ты яго корміш, а ён давай паддамося. І добры, і свой. Голад аціх, нават і пацяплела, хоць і ў мокрай вопратцы. І стома, штодзённая неадчэпная стома пакуль што маўчыць, затое ад вобраза простай жанчыны, ад матчынай яе слязы, ад смаку вясковага чэрствага хлеба, зноў ажылі яго, Алесевы, патаемныя думкі, якімі ён не сабраўся яшчэ падзяліцца з бутрымам. Зноў заварушыўся глыбока ў душы, пачаў тачыць сумненнямі чарвяк, з якім Руневіч, калі прызнацца, і вырушыў у дарогу.
І я і мама просім цябе, не рабі ты нічога сам, чакай хуткага вызвалення. Маці тут, вядома, Толя ўзяў на падмацаванне. Всё рабіў ён сам, параіўшыся з добрымі людзьмі. Ну, а яна яшчэ раз лішні раз заплакала, калі пісалася тое пісьмо. Вось яшчэ адна надзея на ратунак. А я не паслухаў цябе, у думках гаворыць брату Алесь. Не паслухаў, нібыта не паверыўшы, як блазен, як тады ў гумне. 9 гадоў прайшло з таго, таксама жніўеньскага дня, калі юнак прапанаваў падлетку разам пасталець. Але тады не зразумеў, не згадзіўся пакінуць вучыцца. Маме пра свой намер Толя чамусьці не сказаў, і жыццё іх на нейкі час пакацілася па інерцыі. Хлопцы паехалі ў гімназію. Як пеўнік першым пасля пуху апярэннем: «О, кукареку, сам я чырвоны, а хвост ажно сіні!» Алесь не мог нацешыцца форменнай вопраткай, шэрай сярэбранымі галунамі, і цікава, цішнавата было ўсё гэта. Белыя пад скляпеннямі класы і калідоры былога кляштара, у якім размяшчалася гімназія, і незнаёмыя яшчэ і недасяжныя настаўнікі, якія тут называюць пан ці пані прафесар, і куды больш сур'ёзныя кнігі, якія тут можна, а нават і модна насіць без нічога пад пахай. Праўда, сухі, крыклівы пан прафесар Жджарскі за першую кантрольную па алгебры уляпіў Алесю чырвоную і вялізную, як на варотах, 2, прымусіўшы нядаўняга выдатніка з паўшэхнай, добра такі са страхам задумацца. Праўда, былі і іншыя непрыемнасці. На перапынку панскія сынкі падбухторылі Алеся, што слабак, і ён шчапіўся дужацца з другагоднікам. Не паваліў яго, і на падлозе ўкачаўся ў яшчэ не на цвёрда засохлую охру. Тыя самыя завадатары надумаліся аднойчы сарваць дадатковы урок лацінскай мовы, а ён, разам з немногімі, раптам узбунтаваўся, што маці яго сюды не для таго паслала, каб лайдачыў ды лгаў. Лаялі хамам і здраднікам. Ён адбіваўся і плакаў са злосці, адзін і чужы, пакінуты нават і тымі немногімі, пакуль яго не абараніў малады здаравенны возьны, прыбіральшчык. Было, аднак, вясёлае, куды больш. Перш за ўсё яны столем. Быў у іх свой пакойчык і стол пад электрычнай лямпачкай, на якім яны то пісалі кожны сваё, то свабоднай колькі хто хоча чыталі. Потым быў пасля вёскі горад з тратуарам, што здорава, то дошкай, то цэментам шаркаў пад новымі чаравікамі. З весёлымі прысадамі абапал бруку, грымотнага пад вазамі кірмашнікаў і нагамі разгалёканай песняй пяхоты, з кінатэатрам, куды цягнула магнітам, з цэрквамі ды касцёламі, што час ад часу ажывалі над кронамі і дахамі з прадвечным перазвонам, з мноствам па-рознаму пахучых магазинаў, з добай, каламаззю, ваніллю, селяцом, з раскошным святлом у вялікіх, часта затаямнічаных гардзінамі, чароўна напоўненых музыкай вокнах дамоў шматпавярховых, як здавалася Алесю, з вакзалам, адкуль
Нагадваючы мілы свет маленства, па-сяброўску па змоўніцтву клікалі ў таямнічую даль гудкі паравозаў. Не было толькі мора для поўнага падабенства з тым амаль ужо легендарна далёкім горадам, што часта хваляваў яго ілюзіяй былога страчанага шчасця. Калі не ўлічваць той, на думку Алеся, зусім выпадковай двойкі, меншы Руневіч вучыўся таксама нядрэнна. Гэта было ўжо заўважана і нават загаворкай адзначана на першым месяцы вучобы. Ды вось у пачатку другога месяца на ўздзіў сябрам і начальству абодва Руневічы і 4- і 5-класнік забралі раптам дакументы і паехалі дамоў. Мілы дядька Адам, малы гарбаты Толя Хросны, каравец суседняй вёскі, што шыў ім калісьці Соединенные Штаты шарачку, незносимыя пастухоўскія порткі з нагруднікам. Рэдка ён ад свае працавітай машыны, ад калецтва свайго пускаўся ў такое далёкае падарожжа. Але ж трэба было, каб іменна ён прыехаў, каб ён прывёз ім сумную вестку, якая вырашыла ўсё. Шэра-рудой суконнай жакетцы з дажджавымі кропелькамі на варсінах, у новай неабмятай кепатцы, што аладкай накрывала яго вялікую галаву, у клёшыку ды ў чаравічках, з высокім для яго, як посах, ядлоўцавым пугаўём у правай руцэ, дядька Адам, нібы ў казцы якой, як па чароўнаму выкліку, з'явіўся раптам іхнім пакойчыку. І амаль са слязьмі свае дабрадушнасці ў голасе і на вачах загаманіў па гарадскому ды па мясцоваму. А хлапцы ж вы мае ненаглядныя. Па адрасе хату знайшоў, па канверце. Хроснічак Толя, і ты, Алесько, як панічэ, каб жыў отец нябожчык Миколай Змітрович, сэрца б яго сіяло ад радасці. Бедная Кацярынка, кума. Яны ўстрывожыліся, і Толя Хросны ад намёку адразу пайшоў да поўнай і сумнай яснасці. Што там? Бяда, сынке мае. Івана пазаўчора паліцыя як забрала, дык і учора яшчэ не было. А ў самой у беднай зноў ногі разбалеліся. А работа ж яна не хоча чакаць. Учора да вечара я памагаў. Помачы ад мяне ад калекі няшчасная, як ад казла малака. Мальвінка не прыбяжыць, дачушка, памагчы. Свая сямейка, свой клопат, а Сярожа Миколаевич, сынок, яшчэ далей. Сама ўсё, подружка моя дарагая. Баранаваць узяла нейкага смаркача, а сама пакутніца з сявенькай. Не работа гэта з яе нагамі, адно страданьё, хлопчыкі. Хросны паехаў начаваць у заезд, Толя правёў яго, і як вярнуўся, хлопцы спачатку доўга гаварылі, а потым у ложку Алесь плакаў, адвярнуўшыся да сцяны, ціха кусаючы губы і пальцы, і не змог бы, відаць, адказаць каму-небудзь, нават і Толю, чаго ж ён плача. Толя зноў гаварыў сваём, як у тую нядзелю на сеня. Цяпер ён уже нібы проста адразу ўзяў меншага за руку і павёў куды трэба. Алесь пайшоў, як ідуць за старэйшым сваім, згадзіўся кінуць усё, забраць манаткі і ехаць з дядзькам Адамам да хаты. А плакаў ён, калі меркаваць цяпер з адлегласці гадоў, і па маме
здалёку разлуцы, убачыўшы яе горкую долю зусім інакш, і па сабе, яшчэ ўсё памалечы ўражаны на крутым павароце. Назаўтра вечарам і ноччу, пакуль яны ехалі полем ды лесам, дзядзька Адам то бедаваў у голас, што ж гэта ён нарабіў, што яны нарабілі, і што цяпер і ім, і яму, старому дурню, скажа дома кума Кацярынка. То бедаваў ды апраўдваўся, то забываўся пра такі непрадбачаны вынік свае паездкі і зноў расказваў, што быў ён тут на судзе за сведку ў суседа, які гніла безгаловае, судзіцца з сынам, таксама не лепшым, за поле. І расказваў па-свойму так жыва і смешна на розныя галасы, што і сам рагатаў аж да слёз, і яны рагаталі. Маму прыезд іх спачатку проста такі ашаламіў. Пасля хапіла слёз і лаянкі, і ім абодвум, і дзядзьку Адаму. І назаўтра яшчэ і потым яна то плакала са злосці, то лаяла свайго кума за вочы, а то ў вочы, і доўга яшчэ не магла даўмецца, што нарабілі яе студэнты. Нават як быццам і змірылася з гэтым хутчэй, чым зразумела. Іван прыйшоў з пастарунка праз 2 дні пасля іх прыезду, увайшоў адвячоркам у хату, абапёрся плячыма аб вушак и нейким не своим голосом тихо сказал: «Здравствуйте. Я, тетко Катрыно, до мамы свае не пайшоў. Яна яшчэ, відаць, нічога не ведае. Няхай і не ведае, можа. Я толькі трохі поляжу. Дзень-два». Іх старая суровая маці сказала: «Не, яна не сказала спачатку нічога, а жахнулася, паглядзеўшы на хлопца пры лямпе, такі ён быў збіты. То клянучы тых нелюдзяў, то дакараючы самога Івана, што і ён палез у палітыку, паслала яму на тапчане, маўчала, пакуль ён, сціснуўшы зубы, з балючай натугай здымаў нага аб нагу боты, асцярожна лажыўся, а потым, як гэтая немка сёння на хутары, падняла да вачэй фартух. «Можа, няхай тебе, Толя, хоць шкіпінарам натрэ?» «Не трэба, тётко, вылежуся я і сам, і плакаць не трэба. Чым горш, як той казаў, тым лепш». Толі за лесем ён нібы і не заўважаў. Назаўтра маці з Толем паехалі дасяваць, а Алесь быў дома. І толькі тады, калі яны з Іванам засталіся ў хаце ўдвух, то як быццам заўважыў яго ўпершыню. «А вы чаго прыехалі? Абодва зараз. У шысткіх святых ці што там? У пасынках на вяселле ці на святочныя вечарыны часцей за ўсё наймалі музыку з другіх вёсак. Гром і маланка, гармонік, скрыпка, кларнет ці цымбалы і вялікі бубен, ад якога ажно ў жываце пачынае бубнець. А так сабе паскакаць калі-небудзь упрошвалі глухаватага макарца, у якога былі не толькі кнігі ў салдацкім куфэрку, але і скрыпка, і барабанчык. А раз дык з'явіўся ў нядзелю яшчэ і другі барабанчык. Нехта прынёс. 2 чалавекі, зухаватенькі рыжы шулейка, жанаты мужчына і спраўны дзяцюк Іван, які прыйшоў сюды парабкаваць з далёкай незнаёмай вёскі, 2 макарцовы памагатыя, выраблялі ў той адвячорак проста штосьці несусветнае. Старая скрыпка галёкала,
Як яна толькі спраўлялася, польку. Смык, заціснуты ў дужай карэлай руцэ, скакаў, матлашыўся перад страшэнным і смешным разлётам чорных вусоў, перад скрыўленым ад натугі усмешкі свежапаголеным падбароддзям. Адзін барабанчык, які ў шулейкі, узняты на ўзровень ягонага левага вуха, шумеў званочкамі і драбіў пераборам, як заўсёды хвацка. А другі, што ў Івана, дык той ужо вырабляў. Ай, не дай ты ды не прывядзі. Ён не толькі званіў і драбіў пад жывою булаўкай, не толькі тыркаў гулкай скурай пад вялікім пальцам, ён то дрыжаў, высока ўскінуты ў шалёнай радаснай трасцы, то попадаў пад локаць, то на чубатую цыганскую галаву, на адно, на другое калена, пад узняты абцас, пад другі, дакранаўся да зямлі і за дзівам ды захапленнем натоўпу зноў узлятаў над Іванавым чубам. Адкуль жа ты, братко, і ўзяўся гэтакі? І вось ён ляжыць цяпер, пастарэлы адразу на многа гадоў, не па-свойму маўклівы і сумны, і Алесю так страшна, да жудасці страшна відаць, што ён, вясёлы добры Іван, пад нагамі. У твар, у вочы, у грудзі таўкуць яго боты паліцыянтаў, па руках, па спіне, па галаве цапамі б'юць іх гумовыя палкі. За што? Ён песні спяваў пра саветы. Ён хоча, каб яны прыйшлі, каб з імі разам прыйшоў іх далёкі харошы сярожа. Спытаўшыся пра шысткіх свентых, Іван неяк крыва усміхнуўся, як быццам нехаця. А Алесь адказаў па-сур'ёзнаму, знова яшчэ неўзмужнелай гордасцю. Не, мы зусім пакінулі вучыцца. Будзем дома, як людзі, рабіць. І к чорту з іхняй гімназіяй. Ты бачыў, як? Усміхнуўся Іван. А яно, братко, і правільно. Чым горш, як той казаў, тым лепш. Вось згалее, паноў, дык і будзем вучыцца па-свойму. Яшчэ не толькі вы, і я паспею, можа. Вот халера! Што? Што табе? Можа, вады? Ды не магу, братко, доўга гаварыць. Ён помаўчаў. Я ў цябе не вады папрашу. А збегай ты, Алесь, да Тимоха. Скажы, што я прыйшоў, няхай ён зойдзе. Бяжы, братко, ды падтрэсвайся, зноў усміхнуўся ён. Ганулін Тимох жыў у другім канцы вёскай. Яны з Іванам дружылі, шапталіся нешта. Алесь ужо хадзіў да яго па Іванавай просьбе не раз і не два. То што-небудзь сказаць, то што-небудзь прынесці, але вось так, як сёння, Алесь да Тимоха яшчэ не хадзіў. Ніколі ён не быў яшчэ такі дарослы. Бо яму ўжо, здаецца, ён думае, як не думаў, відаць, ніколі раней, што яны вельмі добра зрабілі, вярнуўшыся ў родную вёску да родных людзей з іх працай і горам і радасцямі і надзеяй. А хто ж настойваў, каб вярнуліся? Вспамінае ён. І першае, яшчэ непэўнае, амаль паўсвядомае пачуццё сяброўскай братняй удзячнасці встае ў Алесевай душы на згадку пра Толю, што цяпер недзе вучыцца сеяць. Шлёпаючы босымі нагамі па нехалоднай яшчэ гразі, хлопец схапіў у памяці, як мячык на ляту, адну з тых першых лацінскіх фразаў, якія паспеў завучыць. «Шчаслівы земляроб», сказаў ён. Пра Толю і ўжо нават пра сябе.
і засмяяўся так радасна, што захацелася і сапраўды падбегчы. Бяжы, братко, ды патрэсвайся. Іван адляжаўся пасля пастарунка і дабыў іх да каляд, як і згаджаліся. Шукаць сабе новы хамут, прывыкаць да новай сям'і і вёскі пайшоў ён не вельмі ахвотна. Затое Толя ўсцешана сказаў пасля, што гэта быў першы і апошні ў іхняй хаце парабак, што цяпер яны будуць рабіць свой хлеб самі. Толькі Алесь часамі зноў не мог да канца зразумець, чаму яму трэба было пакінуць вучыцца. Як і цяпер, ён хоць і верыць Толю, не можа ўцяміць па-сапраўднаму. Ну чаму гэта не трэба уцякаць з палону, з фашысцкай няволі, да хаты і не ўцякаць? Погодлівых дзён і начэй было больш, чым дажджлівых і хмарных. Тады на душы ўцекачоў рабілася трохі лягчэй. Зноў да Алеся вярталіся словы. Гэта было ў тую ноч, як зацвілі верасы. Жыхароў занёманскіх лясных паселішч празывалі у алесевых пасынках ганакамі. І таму, што яны ганялі плыты, і таму, што гаварылі замест гэты гэны. Празывалі, вядома, без злосці, нават з пэўнай пашанай да працавітасці і спрыту лісуноў, якім з пясчаных шматкоў ды палосак было б не пражыць. Ганакі, ў сваю чаргу, всіх нелясных называлі палявікамі. І гаварылася гэта, калі і без злосці таксама, дык з пачуццём вышэйшасці. Хіба ж яны ведаюць, таўкачы, што такое наш Нёман і пушча? Прызнаўшыся, дык Алесь і не ведаў. Кіламетраў 5-6 ад іх вёскі за пашай і лугам за іхняй ціхменню быў казённы лес. Увосень яны, пасучы пасля атавы па сенажацях, дабіраліся да таго запаветнага бярэзніку, і пакуль іх стражнік з сабакам ды стрэльбай не выкурваў адтуль, рэзалі венікі, перагукваліся ў жаўталістым галлі. За Нёман у пушчу Алесь упершыню трапіў, калі яму было 16 год, да і то зімой. Так і бываў там, толькі па снезе, возячы дровы. Таму і не дзіва, што ён, палявік, чытаючы калісьці танкаву нарач упершыню, як быццам і не заўважыў там верасоў, што зацвілі ў тую ноч. Цяпер яны, гэтыя словы, ажылі ў яго памяці, бо хлопцам часта той верас слаўся ў цемры пад ногі, блытаў іх, узмацняючы стому, і выпешчваўся перад імі на сонцы ў шчырым барыце ў рэдкім бярэзніку. Назаўтра пасля хутара над возерам дняваць ім выпала таксама ў лесе. А выпала таму, што за кароткую ноч хочацца прайсці як найбольш, і ўсё спяшаешся, ўсё ідзеш, пакуль дзень не паложыць цябе, дзе ўжо выпадзе. Адзін раз зручна, а другі на самым краёчку якой-небудзь меншай, а то і большай небяспекі. Патроху з часам прывыкаеш і да такой рызыкі, робішся і смялейшы, і менш асцярожны. Цяпер хлопцы ляжалі на ўзлеску ў верасе пад бярозамі і бачылі перад сабой не вельмі каб і далёка чыгуначны раз'езд, бліскучыя рэйкі і белы домік з блакітным ганкам, акенцы якога адсвечвалі сонца. Цярпліва, прызвычаена і ўсё ж па-новаму, да яго ты не вельмі прывыкнеш.
змагаючыся з голадам, які спяваў сваё, але глядзеў, як на ўзроўні вачэй і навокал куды не павернешся, і скрыцца бэзавымі кветачкамі верас. Удыхаў яго земляны травяністы, неакрэслена мілы пах, і міжвольна з нуды займаўся разборам свае неадчэпныя песні. Гэта было ў тую ноч. Хіба ж ён зацвітае абавязкова ўначы? І хто гэта калі бачыў? У маленстве часта хацелася падпільнаваць, як гэта засынаеш. Але ніколі так і не ўдалося. А то неяк, пасучы карову, узышоў з пашы на рунь і даўгавата такі ляжаў там, абапёршыся на локцях, прыглядаўся, як гэта, мама гаворыць, жыццё пасля дожджыку расце, Богу дзякаваць, у вачавіткі. Чытаў недзе потым, што толькі чыстыя сэрцам бачыць сапраўднае хараство. Ён быў, здаецца, не горшы за іншых дзяцей, глядзеў на свет памалечы, даверліва, чыста, а ўсё ж такі не падпільнаваць. Не падпільнаваць. Ну як падкрадзецца сон, не заўважыць, як жыта расце. Не ўдалося. А ты бачыш, як упэўнена кажа, гэта было ў тую ноч, як зацвілі верасы, ды яшчэ й падкрэсліваем, як зацвілі ў бары звонам апаўшай расы. Ай, ды што я пляту? Нібы мне мала, што песня жыве, што верш гэты просіцца, хоча стаць песняй, што я нясу гэтую песню як штосьці няяснае да канца, штосьці недагаворанае, але ж і любае сваё. Толькі б хутчэй садзілася сонца, хутчэй бы пад'есці, каб змоўкла тая другая песня, каб можна было зноў ісці. Яны другі раз вырашылі рызыкнуць і пайшлі на збліжэнне са шчасцем і небяспекай яшчэ пры сонцы, як толькі яно барвовым кругам надзелася на вяршыні далейшага лесу. Пайшлі ад дрэва да дрэва, нібы з аглядкай ды перабежкамі, думаючы, што гэта яшчэ ўсё тая іх ранейшая належная асцярожнасць. На блакітным ашклёным ганку белага доміка, палонных без асаблівага здзіўлення і тым больш спалоху, сустрэла чарнявае дзяўчо, падлетак. Загаварыла з імі па-нямецку, а пасля такі не вытрывала, прызналася, што і яна палячка, хаця і не зусім. Ды як тут разбярэшся, хто ты, калі мамуся немка, а татусь паляк. Яны калісьці разам служылі в адным маёнтку і пажаніліся. Татусь таксама цяпер недзе ў палоне, а яна, дзяўчынка, завуць яе Стася, прыехала сюды да цёткі, мамінай сястры, бо не вельмі далёка, за 60 кіламетраў адгэтуль была граніца Польшы з Германіяй, і мама з цёцей цэлых 20 год не бачыліся. Цётка Хільда добрая, хоць Стася так мала ведае па-нямецку, а дзядзька Йоган начальнік раз'езда, і сёння ён у горадзе. Алесь вельмі рад быў, што вось на ўсю душу нарэшце можна сказаць другому, хоць і не даросламу яшчэ, але свайму чалавеку, што яны таксама людзі, што і ім таксама хочацца есці, жыць. Аднак сказаў куды прасцей, карацей: ты, Стасю, попроси нам у тёткі што-небудзь з'есці. Ты скажы ёй, ну, ведаеш само. Дзяўчынка пайшла і неўзабаве вярнулася з 2 хлапчукамі. Большы з іх гадоў 5,
нёс 2 лусты хлеба. Сама яна 2 кубачкі малака, а меншы хлопчык ішоў так сабе. З вялікім дзівам і боязю ў вачах малыя застылі на месцы, пазіраючы, як у гэтых аброслых і прагных зяпах прападае яда. А Стася прыпынілася збоку каля нейкага століка, трохі нават прысеўшы на яго на падложаных ззаду руках, зусім як дарослая яна маўчала. Як бывалая глядзела з болем і з пагадай у вачах. Ім, вядома, вельмі мала было гэтых лустачак і малака. Яны з'елі б чорт ведама колькі. Адзін з іх на гэты раз бутрым не вытрываў, попрасіў яе прынесці што-небудзь яшчэ. Стася пайшла паслухмяна, а хлопчыкі яшчэ ўсё пазіралі. Ды вось адтуль, куды яна пайшла, з таго пакоя ці з кухні, дзе была яе таямнічая цётка, пачуўся бабскі крык. Не разбярэся што, але злосны, чужы, проста лямант. А неўзабаве ў дзвярах паказалася Стася з пустымі рукамі, чырвоная амаль да слёз, і пачала апраўдвацца апаўшым голасам на 2 мовах адразу. «Ich habe keine Schuld. Я не вінна, панове». Тётя Хільда сказала, каб вы ўжо ішлі адгэтуль, бо нам будзе дрэнна, калі вас застане хто-небудзь чужы. Ужо рабочыя, яна кажа, ідуць. А я не вінна. «Ich habe keine Schuld». Яны тады шуснулі ў кусты, і ніхто іх не ўбачыў, бо ніхто не ішоў. А ўжо на лес апускалася ноч. Зноў бралі па ягадніку, па верасе, па пясчанай лясной дарозе, і Алесю здавалася, што там, у белым доміку на раз'ездзе, яны пакінулі штосьці вельмі дарагое. Яму захацелася быць недалёка ад гэтай дзяўчынкі. Дзіўна і недарэчна захацелася спыніцца, паляжаць, падумаць. Ішоў і змагаўся з гэтым жаданнем, час ад часу ўздымаючы вочы на неба, ужо азоранае шчодра і хвалюючы. Ах, накрыюць нас калі-небудзь, накрыюць! Азваўся Бутрын. Голас ягоны быў нібыта і той самы, а ўжо без ранейшай свабоднай вясёлай дужасці. Ды ўжо й накульгваў уладзік на раненую нагу. З кожнай ноччу ўсё больш, хоць і не скардзіўся яшчэ, нібыта і не думаў нават, што Алесь гэта бачыць. Руневіч маўчаў. Пад зорамі яму спачатку успомнілася маленькая гераіня англійскай казкі, дзяўчынка, слязьмі якой іскрыцца на поўначы сузор'я вялікай мядзведзіцы. Безыменная чыстая дабрата, народны вобраз, вельмі падобны мусіць на гэтую Стасю. Вспомнілася ноч, калі ён чытаў тую казку. Другія зорныя ночы той восень. Калі ён быў ужо на цэлы год старэйшы пасля свайго наіўнага агрыколя Беатус, калі ён быў ужо работнікам у гаспадарцы і, як здавалася самому, сталым чалавекам. На 16-тым годзе Алесь пачаў на дзіва цішэць і расці. Цыбатым светлым падлеткам ён закахаўся ў зорнае неба. Сярод тых кніжак выпадковых і загартаных сотнямі карэлых рук, кніжак, якія ў сваім блуканні пад саламянымі стрэхамі трапілі ў рукі яшчэ аднаго уражанага словам летуценніка, з'явілася аднойчы ў ясныя ночы з першым марозікам ледзь-ледзь жывая
кніга апавяданняў пра неба. Аўтар яе, французскі астраном Фламарыён, стаў для Алеся адным з тых першых, што сцерлі з неба разумнай і мужнай рукой папоўскую нечысць, пераканаўчы з усёй нагляднасцю мастацкае слова адкрылі хлопцы, што там, уверсе, няма, вядома ж, ніякіх богоў, ні в виде старца, ні в виде мужа средних лет, ні в виде голубемнем, ні ў іншых якіх-небудзь відах. Праўда, яшчэ і раней, як толькі розум пачаў намацваць дарогу у блытаным гушчары першых жыццём і кнігай падказаных пытанняў вечнага і часовага, былі моманты, калі хлапчук жахаўся ад думкі, што і жыццю, і сусвету няма ні канца, ні пачатку, ні краю. Бог стварыў неба і зямлю. А хто ж стварыў Бога? Чыстая, кволая думка дзіцяці ўпіралася гэтым пытаннем. Штосьці чорнае, холоднае, як бяздонне, і было вельмі страшна. Хоць плач, хоць бяжы па адліжнай дарозе золкім змярканнем са зрэбнай торбачкай кніг, у якіх ты не знойдзеш адказу, з душой утрапёнай прыходам свядомасці, нязгодай з тым, што лічыцца праўдай, Божым законам. А пасля стала ясна, што неба прыкрае восеньскім днём і загадкава песенна-зорная ноччу — гэта безліч цудоўных светаў, сярод якіх так утульна, так весела адчуваць сябе жыхаром зямлі, прыгажосць якое з кожным днём всё больш раскрываецца і ў кнігах, і ў расказах бывалых людзей, і ў самастойным назіранні. Нічога, што свет яго быў тады абмежаваны роднай вёскай, мястэчкам і горадам, дзе ён вучыўся, другім горадам, дзе пачалося яго жыццё, і берагам мора, якое час ад часу б'ецца ў памяці сонечна-сінім прылівам. І сам Фламарыён, паблукаўшы па розных планетах, напаіўшы душу сусветным захапленнем, вельмі шмат глыбокіх таямніц і хвалюючай прыгажосці знайшоў у простай гісторыі шэранькага салаўінага гнязда. Адгэтуль знізу вельмі радасна глядзець уверх, у бязмежнасць не толькі зямную, але і касмічную, чыстую ад божественных баек. І не толькі глядзець, а і думаць, што ты пазнаеш, што ты пазнаеш вельмі многае. Найпрыгажэйшымі пасля зямлі і месяцам, самымі блізкімі светамі, Алесю сталі здавацца 7 зорак вялікай мядзведзіцы. Іх ён, па праўдзе кажучы, толькі і навучыўся беспамылкова распазнаваць у зіхатлівай жарстве. І таму яшчэ мусіць, што ў тую ж самую восень яны перасталі быць возам Давіда з пана Тадэвуша, а сталі коўшыкам з англійскай казкі пра мілую, цудоўна паэтычную дзяўчынку. Як гэта добра, думаў палонны, ціха лесам тралюючы на цянькі, як радасна, што і тут за многія сотні кіламетраў ад роднага гнязда, уздзеку, у небяспецы можна ўсё-такі думаць, што свет, як кажа народная мудрасць, і сапраўды адзін дом. Вялізны дом, у якім ніяк не можа пакуль што дайсці да ладу
чалавечая сям'я. Думаць пра ўсюды аднолькава мілых дзяцей, пра сціплы, як быццам, але ж і самы цвярозы, глыбокі і блізкі да вечнасці розум працоўнага, простага чалавека. «Ich habe keine Schuld. Я нявінна, панове!» гучалі ў памяці словы, а вочы дзяўчынкі глядзелі ў яго душу да слёз даверліва, пакрыўджана. Гаварылі так неабдымна многа і так, здаецца, не бывала ясна пра тое, што ўсё гэта дзікае глупства, векавая ўзаемная нянавісць народаў. Адзін з іх, для прыкладу, дайшоў ужо да фашысцкай звышчалавечасці, а другі падмацоўвае дух свой старою прыказкай: «Як свят святам не бэндзе немец полякові братам». І неправда, як дзеці гавораць, бо вось польскі батрак пакахаў нямецкую батрачку, і каханне іх упрыгожыла свет такою мілай, разумнай істотай, як Стася. Толькі ж як табе, зорачка, цяжка гарэць, як табе цяжка свяціць сёння у цемры фашысцкай начы. Яшчэ праз 3 дні світанне застала ўцекачоў у мокрым зарасніку. Неба з вечара зноў, як і ўчора і пазаўчора, зацягнута шэраю павалокай. Уранні яна, здаецца, апусцілася значна ніжэй і сее сабе ціхенька бясконца. Дождж мае час. Яму куды там спяшацца? Яму ўсё роўна, дзе асядаць на зямлю. І няма нават людскай яліны, пад якой можна сесці, схавацца. А праз кусты даймае, як праз сіта, удвая макрэй. Не варушышся, сыпле з неба, паварушышся, пасыплецца яшчэ і з лісця. Паварочваецца неахвота, ды і выгады няма. Так хоць не ўвесь адразу мокнеш. Неправда, скрозь дапячэ. І трэба добра трымацца, каб не дрыжаць і целам, і душой. А ўладзік яшчэ і кашляе. Мала што разбалелася нага, што яму ўжо ніяк не схаваць свайго кульгання, дык вось яшчэ і гэтае бухуканне. Ляжыць ён трохі воддаль, дзе прылёг адразу пад другім, як здавалася, таксама зручным кустом. Раз-поразу ён унурвае паміж рук галаву і, дарма намагаючыся рабіць гэта ціха, глуха-бух хукае кашлем, уздрыгваючы мокрымі плячыма. «Чым жа я цябе пашкадую?» — бездапаможна вяла думае Алесь. І няма ў яго адчування віны, бо і сам ён наліты нейкім шумам ды звонам, толькі што яшчэ не кашляе. Хоць грудзі ныюць, нібы ўсё яшчэ ўспамінаючы крыклівага ефрэйтара, ужо без гордасці, а з нейкім пякучым ныццём. Прыкурчыўшыся, як заяц, заплюшчыш вочы, і тады пачынаюць хадзіць перад імі, кружыцца абрыўкі розных вобразаў, успамінаў пра рознае і адначасна пра адно. Не-не, ды зноў з'яўляецца тое самае. Высачэзная шэрая каменная сцяна, перад якой бушуюць звар'яцелыя, брудна запененыя хвалі. Тады ў вагончыку вузкакалейкі толькі 1 гадзіна цягніком побач з п'янай ад перамогі бандай эсэсаўцаў, калі сцяна тая ўяўлялася Алесю упершыню, было толькі радасна, што яна ёсць, што яна непахісна стаіць, што, каб
толькі табе апынуцца за ёю, і ўсё будзе добра, каб толькі табе перабрацца туды. Цяпер жа яна пачала паяўляцца інакш. Ён адчуў сябе ўсё ж такі тут яшчэ, дзе шалёныя хвалі. Яны кідаюць, б'юць яго, і ён ужо змогся, а за сцяну ж яму неабходна перабрацца самому, уласнымі сіламі, якіх вось няма. І ўжо каля бутрыма не пагрэешся, хоць ён заўсёды здаваўся табе такім моцным, хоць ён заўсёды патрэбен як свой чалавек, як жывы напамінак пра край твае мары. І яго ты ўжо не пагрэеш, і сам ты прамок і азяб аж да самага сэрца. А трэба так вось ляжаць і чакаць. Это адзіная мэта, адзіны сэнс твайго жыцця. Маўчаў бы толькі той голас, і я, і мама просім цябе, не рабі ты нічога сам, чакай хуткага вызвалення. А голас не маўчыць. Пад гэты дождж успамінаецца другая пасля пакінутай гімназіі восень. Мокрыя цёмныя вечары, лямпа на родным стале, і сам ён дужы, з лета яшчэ загарэлы, прыемна стомлены за дзень юнак над кнігай. Толстой, казакі. Дык што ж нам рабіць? Хаджы Мурат. Любоў да жыцця, да мудрай прастаты і простага беднага чалавека, да цяжкай сумленнай працы, да тых, што працуюць. Любоў, што хвалюе, да захаплення. Разам з Толстым у тыя вечары зайшоў да хлопцаў Горкі. З усёй абветранай сонечнай абаяльнасцю сваіх басяцкіх апавяданняў прыйшоў сурова, безлітасна глыбокі, Дастаеўскі з братамі Карамазавымі. Як добры бацька з далёкай дарогі вярнуўся ў хату, так здавалася, спакойна мудры бывалец Караленка. Нельга назваць гэта проста чытаннем. Кнігі тыя, калі гаварыць пра Алеся, адна за адной напаўнялі яго душу чароўнымі гукамі і фарбамі. Вачам давалі відушчасць, прабуджанай думцы адрошчвалі крылы. І нічога, што сёе-тое бывала часамі, як сёння бачыцца наіўным, смешным. Скажам, тая абавязкова зрэбная кашуля, якую дядька Адам пашыў Алесю за помач у маладзьбе. Першая, горда здавалася, самастойна заробленая рэч. Як тыя боты, не раўнуючы, што сам сабе пашыў Леў Мікалаевіч. Нават і тая праява захаплення жыццём, калі ён, Алесь, месячнай ноччу адзін у полі, укленчыў і дакрануўся губамі і носам да халоднай раллі, нібы Алёша у Дастаеўскага. Ну што, яшчэ ўсё шкадуеш, ці не? Так яго Толя спытаўся ў адзін з тых вечароў. Алесь адразу не зразумеў, а здагадаўшыся, толькі паціснуў плячыма. Шкадаваць, што не вучыўся, не пайшоў на панскі хлеб. Ну, што б там было б з ім, невядома. А цяпер усё ясна і проста. Цяпер яму добра, з прыродай, з працай, з кнігамі, з людзьмі. І ўсё, і нічого не хочацца. Іх дружба з Толем, іх давер'е адзін аднаму пасталелі, умацаваліся. Ніякіх лішніх слоў не патрэбна. Ну,
А цяпер раней чарвяк, які тачыў яго сумненнямі, чаму я не паслухаў Толі, я пайшоў, маўчаў хоць тады, калі яго пакрывала сабой, прымушала аціхнуць, няхай сабе задарагая, а ўсё ж сапраўдная паэзія цыганскай волі. Цяпер некалькі мокрых дзён начэй паэзіі гэтай няма. Сумненне точыць душу так настойліва, што Алесь кожны дзень, ды ўжо і часцей збіраецца сказаць пра іх Бутрыму, падзяліцца сумненнямі, праверыць, ці не точаць яны і яго, ці не корміць і ён іх пакутным маўчаннем. Добра, што ўсё на свеце мае такі свой канец. Пачатку не было, пачуўся гэты дождж спрадвеку, а вось канец яму прыйшоў хоць апоўдні, і сонца выглянула ў замглёным прасвеце, бо без яго і не пазнаў бы, што даўно ўжо дзень і лета. Выскаляешся, мать твою, грабянуў Бутрым. Алесю гэта не здалося ні смешным, ні лішнім. На нейкі момант адчуў і ён, што ўсё навокал, і дождж, і кусты, і халодная зямля, і нават сонца тут цяпер варожае, фашысцкае, пад вахманскай камандай. Цяпер ужо мела сэнс устаць. Алесь устаў, можна выкруціць, выбіць аб руку пілотку, выкруціў асцярожна, каб не распаўзлася. Страшэнна засвярбела галава. Успомніў, аж тузанула сутаргавым смешком, пасохлі вошы з нэндзы, ды колюцца. Нібы пра сон, за салодай, за чаем паскропчу прын усімі кіпцямі. Пасля дастаў расчоску. Пачаў культурна па-чалавечы расчэсваць да болю заблытаныя валасы. Падумаў, што і мундзір можа варта выкруціць. Лепш можа пабегаць, патупаць, пабіць рукамі плечы, як у мароз. А шоламу наробіш? Лепш пахаджу па паляне, ды памахаю бездапаможнымі крыламі. Ды не хочацца штосьці. Пастаю. Галіцца? За 3 цыганскія тыдні яны галіліся адзін раз. Цяпер ужо зноў пад рукою, як павядзеш па шчацэ, амаль сабачая поўсць. Уявіў свае тупыя лёзы, 2 толькі засталося. Нямылкі, як рэдзька, таўкачык мыла, памазок, люстэрачка. Яны вось пад кустом у мокрай брезентавай торбе ад процівагаза, нагнуўся толькі і ўзяў. А гэтак жа гэта далёка. Не буду. Прайдуся за той вунь куст. Можа, нарэшце хоць сёння пашанцуе. Пайшоў. Схаваўся і, дрыжучы, адчуў, што і займацца, і спадзявацца нават не варта. Застаецца адно — пад'есці, і другое — ісці. І на ўсё гэта толькі адзін паратунак. Чакаць, трэба чакаць, гэта ж так проста. Сядь і чакай. Не сяду. Ой, як холодно, Боже мой, як мне холодно, як мне сумна. Як мне добра, што тут у пустыні на гэтай жудаснай волі ёсць хоць адзін чалавек. Бутрым сядзеў, бухукаў на тым самым месцы, не так сабе, аднак.
дастаўшы з нутраной кішэні партманэ, разглядаў свае фота і пісьмы. Ён карыстаўся самотнасцю, але як толькі Алесь з'явіўся з-за кустоў, Уладзік не памкнуўся нават прыкрыць, што трымаў у руках. Алесь прысеў каля яго на кукішкі, абапёрся рукой на ягоны плячук, нібыта толькі для раўнавагі, але чамусьці так і не захацелася прыняць рукі. Цяплей табе ад гэтага, ці што? Думаў, замоклі, буркануў Бутрым. Алесь глядзеў на здымак у яго руцэ. Той самы белы берет, тыя самыя вочы і губы, а дзе ж цяпло гэтых поўных, як точаных і загарэлых, мусіць, рук? Дзе хмель гэтых гарачых вуснаў і тая неёмкасць, з якой ён калісьці не мог пасля сну зірнуць у Бутрымавы вочы? Няма нічога. Просто здымак. Нават і збеднілася неяк, пасумнела і папрасцела і пабрычэла ты за гэтае 1,5 гады. Пісаць яна, кажаш, умее? Пісьма ж сама пісала. Па-польску, як навучылі. Ты што ты хочаш, баба бабай? Куды яна там напіша? Ну, пакажы, дзе ўсе разам. Бутрым накрыў прыгажуню ў белым береце 5-мінутным здымкам такога ж памеру. Як гэта ўсё недарэчна, смешна і родна. Дзяруга перабіранка павешана на сцяне, а па баках яе і пад ёю над ёю відаць бярвенне. Не, цяпер гэта ўжо ані крышку не смешна. Стары сядзіць, застыўшы перад апаратам, каб хаця ж не змаргнуць, а рукі яго спрацаваныя, брудныя рукі, як пранікі, прастадушна ляжаць на каленях уніз мазалямі. Побач са свёкрам нявестка, яшчэ ўсё як дзеўка, хоць без берета, гладка прычасаная назад, у квяцістай закрытай сукенцы, затое ж на прыполе ў яе все паглядзіце. Лявон. Расставіў босыя ножкі ў бакі, нават вялікія пальчыкі адтапырыліся, адкапылі ў ніжнюю губку, но нібыта толькі што выпусціў соску, і вочы вылупіў зусім яшчэ бяздумна. А над усім гэтым, успёршыся на спінку жончынага крэсла, узвышаецца, аж самому няёмка, такі здаравенны Бутрым под гальштукам. 6 месяцаў. 6 месяцаў было. Зноў буркануў ён, нават і не кіўнуўшы на сына. Напішаш Зосі, што і як, куды пісаць. Напіша. Уладзік нават і не спытаўся, хоць для адводу, пра што ён. Всё зразумела і так. Больш таго, вось яны першы раз за дарогу так і пагаварылі, што, можа, і праўда, не варта уцякаць. І сказана вельмі нямала, бо за скупымі ўскоснымі словамі адчуваліся ўжо амаль адны ў абодвух думкі. Напішаш. Адкуль жа? Як не з лагера. Дык што? Далей не пойдзем. Выйдзем да жылля, здамося. Чо ж было злаваць на тых Зданевіча з Іванюком? Можа, яны зрабілі лепш? Ніхто не кажа гэтага.
ніхто не думае паддавацца. Калі звечарэла, і сёння хлопцы пайшлі, вядома ж, на ўсход. Бутрым ужо і не стараўся не кульгаць, толькі бухуканне сваё прыглушваў жменяй. Прабіраліся кустамі, пасля пачаўся луг, за лугам направа поле і пералескі. На змярканні прыйшлі да ракі. Паселі на травяным абрывістым беразе. Рака была шырокая і так, а тут яшчэ ад дажджоў разлілася. Нейкія пні тырчаць каля нізкага берага з вады, лявей ад іхняга месца. Пакоціцца нізкая, плоская, ціхая хваля, накрые іх, адкоціцца, і зноў яны відаць. Няўжо так высока пазрэзвалі дрэвы? Чорт іх ведае, ды і чорт іх тут бяры. Ці поплывём? Ніхто не пытаецца. Нават падумаць страшна, што акунешся, што вада цябе возьме за плечы, за грудзі. Лодкі! Шапнуў Бутрым. Дзе? Ты прыгніся на тым баку, лявей за той вунь куст. Вунь, ім бы не там, ох, халера, тут стаяць, каб яны пагарэлі. Руневіч плавае горш. Это вядома абодвум яшчэ з войскам. Это праверана і цяпер начамі на пераправах. Было іх рэчак часамі на ноч і па 2 і па 3. Але такой шырокай не было. І так яны, хлопцы, яшчэ яны не сядзелі. Я поплыву, прыганю, сказаў Алесь. Усунешся яшчэ. Якой суровай насмешкай гучаць гэтыя словы. І Владзік, мусіць, адчуў, бо спытаўся: а мо прыкуты яны? Будзьма ўжо лепей удвух. Ён памаўчаў і нарэшце прызнаўся: я, брат, зусім ужо не магу. І нага, і за грудзі ўзяло. Алесь адчуў сябе старэйшым. Больш таго, адчуў, што страшны халодны час раздарожжа закончыўся, можна хоць штосьці рабіць, хоць за штосьці ўчапіцца. Хадзем, сказаў ён, устаючы. Можа, зойдзем яшчэ раз. Тая ж яшчэ 4 дні таму казала Стася, што 60 кіламетраў да польскай граніцы. Гэта ж Польшча. Хадзем. І гэта было ўсё, што ён мог тут зрабіць, на што мог спадзявацца. Яны ішлі берагам у той бок, дзе поле, потым полем і ржышчам, барознамі бульбы. І нарэшце адтуль, дзе цямнела града ці то лесу, ці вёскі, ім засвяціў агеньчык. Хутар стаяў на водшыбе. Града, што цямнела здалёк невыразна, была цяпер вёскай, і сілуэты будынкаў гаварылі пра гэта, і агеньчыкі ў дрэвах. Агонь гарэў у кухні, а знадворныя дзверы ў калідор былі адчынены, хлопцы зайшлі, абмацалі дзверы налева, пастукалі. Голас пачуўся нямецкі. Аднак увайшлі. Фрау была маладая, лёгкая, у кароткай цёмнай сукенцы, каб іншым разам дык і мілавідная. На стук яна спакойна, як сваім, адказала: уваходзьце. Пасля сумелася на момант, амаль непрыкметна ўзяла сябе ў рукі і, выслухаўшы, што тут да чаго, сказала весела, нават гасцінна: ну што ж, я зараз вас накармлю.
einen момент. Сваёй энергічнай спрытнай хадой яна махнулася ў бакавыя дзверы, пакуль яны за ёю хутка зачыніліся, але заўважыў, як не сваімі вачыма побач з цёмнай сукенкай плячо і згіб рукі ў белым. Ай, проста здалося, падумаў. І праўда, яна вярнулася адтуль адна па-свойму гасцінна, вясёлая, і як нічога ніякага завіхнулася каля пліты. Я вам кавы звару. Гуд? Дык вы хоць сагрэецеся на дарогу. Майн год, чаго толькі не робіць гэтая вайна, а нам, вы думаеце, нам самім немцам лягчэй? Мне тут адной жыццё. Кава варылася бясконца доўга, а гаспадыня ўвесь час шчабечучы, проста не даючы гасцям уставіць і паўслова, як не спяшалася, а паспела толькі адкроіць ад доўгай белай булкі 2 і яшчэ 2 лустачкі. Тады падбегла да буфета, выняла слоік са шмальцам, пачала тыя лусты намазваць, тады сказала: «О, і готова». Падышла да пліты, взяла кофейнік, падышла да стола, нахіліла кофейнік над першым кубачкам. І ў гэты момант з калідора ў кухню рынулася многа людзей, як тады на камандзе ў дзень забастоўкі. Палонныя, як сядзелі на табуретках, так і не ўсталі. Ну, паночкі, што ж тут у вас? Салдат, тысячаморды, шэры, неадчэпны вахман зноў тырчаў перад імі з настаўленым карабінам, а потым апусціў яго. 2 панічы ў цывільнай вопратцы, адзін зусім як пастушок з віншавальнай альпійскай паштоўкі, апусцілі свае пісталеты, нехта 4 стаяў каля самых дзвярэй, і ўсё. Больш не было нікога. Куды вы ідзеце? Вахман спытаўся таксама, як пыталіся ў хлопцаў у 2 папярэдніх нямецкіх дамах. Толькі што гэта пытанне гучала цяпер пачаткам іх будучых допытаў. Польскі? Моя матка co-то ест? Не, беларусы. Идем у Советский Союз до хаты. Ну, гуд, я вас трохи провяду. Вахман заліўся сытым рогатам, а потым звышыняў сваёй высакароднасці або з увагі да слова «Совет Руслан» дазволіў: «Можете выпіць вашу каву, мы пачакаем». Ён выняў парттабак, пачаў закурваць люльку, панічы зашапталіся каля акна. Нехта 4 выйшаў трохі наперад, у портках, басанож у драўляных выступках, у нацельнай кашулі. Алесь пазнаў плячо і згіб рукі ў белым. Ну што ж, падумаў амаль абыякова, мне тады не здалося. Бавар вачэй не хавае. Будь тут нехта такі, хто захацеў бы адбівацца, ён, малады, здаровы мужчына, накінуўся б, відаць, з усёй сваёй адкормленай звярынай сілай. А так яму нават як быццам няёмка, якое там к чорту няёмка. Бачыш, і не змаргне. Яшчэ адну, прашу вас, можна яшчэ. Але зірнуў гаспадынін мілавідны твар, у гасцінна вясёлыя вочы. Ах, мой год, як разумна, як хітра вы ўсё гэта з намі зрабілі. Як доўга вы, можа, нават і вечна, як шчасліва вы будзеце жыць. Ён палажыў недаедзеную лустачку, адсунуў кубачак,
хоць той і так стаяў на сваім месцы, і падкрэслена ветліва сказаў: «Шчыра дзякую, ласкавая пані, вы з вашым мужам цудоўныя людзі». Тады по-свойму: «Хадзем, Володя». Трымайся, браток, з нечым высокім і цёплым, што зноў ад гэтага слова пачулася ў душы, Алесь перад вахманскім карабінам побач з Уладзікам выйшаў на двор. У калідорчыку і над ганкам цяпер было ўключана святло. Пад лямпачкай са шчытком віднелася белая дошчачка літары «Бюргермайстар». Круг замыкаецца. Салдат, у кішэні у якога ляжыць адна манетка дробязі, купляе карову. Ну, а калі не карову, дык малако ўжо напэўна. На манеўрах, успамінае Алесь, яны звычайна заходзілі ў хату ці на дварэ, сустрэўшы гаспадыню, пыталіся: «Можа, нам пані прадасць малака?» І пані, часамі босая або ў палапленай кофце, паіла іх малаком, выносіла хлеба, шкадавала ласкавым словам, а пра грошы ёй, вядома, і не гавары. Аднойчы яны ўтрох зайшлі на двор багатага, за плотам ды за брамай хутара. Прывітаў іх сабака, што аж роўна цягнуўшы ланцуг, і цэлая процьма галаганістых індыкоў, якім салдаты адразу ж прысвіснулі. Тады з дому выйшла старая высокая гаспадыня і на іх добры дзень моўчкі кіўнула галавой, пачуўшы славутае: «Можа, нам пані прадасць малака?» Яна павярнулася і пайшла. Што рабіць? Ці чакаць? Ці ісці? Пачакалі. І даўгавата такі, давёўшы сэплі бедных індыкоў ледь не да белага каленнем. Дык вось нарэшце гаспадыня выйшла з дзвярэй, несучы збанок малака, 3 кубкі і 3 вялікія лусты белага хлеба з маслам. Пайшло ўсё гэта на хаду. Калі ж не трацячы формы, яны спыталіся: «Колькі з нас?» Пані махнула рукой, забрала посуд і пайшла. Нават на дзякуй не адказала. Што яна? Не мае? Здзівіўся адзін. А другі, ён быў мясцовы, Кашуб, адказаў: не мае, браці, а немка. Іх тут многа на калідоры. Той, хто гоніць цяпер Алеся і Уладзіка па брукаванай вуліцы вялікага сяла, таксама не немко, а немец. Але маўчыць ён як немко, бо ён не проста немец, а шуцман. У Пікельгаубе з пісталетам на баку той самы бог, застаўшыся з якім з вока на вока дурнеў ад страху добры гер Ракаў. Толькі што гэты бог не пузаты, не стаіць на скрыжаванні статуяй, а аберуч трымаецца за ручкі веласіпеда і цяжка падкута тупае за палоннымі. Злавілі хлопцаў, як яны разабраліся потым паблізу ад маёнтка, куды бюргермайстар і бегаў з вёскі па Вахмана. Той загнаў іх у пусты яшчэ склеп, а ўранні прыехаў гэты паліцэйскі. Выгнаўшы іх на палявую дарогу ў прысадах, шуцман сказаў: «Толькі наперад! Крок улева, крок управа, буду страляць. Марш!» І больш ад маёнтка да гэтага сяла ні словам.
Калі праходзілі міма пякарні, адтуль дыхнула цёплым хмельным пахам сітніцы, Алесь успомніў, што ў кішэні ў яго ёсць яшчэ недзе адна лагермарка, пакінуў дома паказаць, успомніў колішняе. Можа, нам пані прадасць малака, і, павярнуўшыся, сказаў: «Ярвахман, дазвольце нам купіць хлеба, у нас ёсць боны». Хлеб-то па картачках, аднак натрапіш часам і на добрую душу. «Заткніся! Марш!» Это ўжо і не немец. Сяла дарога іх павярнула на асфальт, бутры моцна такі кульгаў, ішлі памалу. Добра, што хоць не гоніць, і бухукаеш уладзік аж да слёз. Моўчкі нага за нагу ад ліпы да ліпы і апынуліся ў полі. «Гальт!» Прыставіўшы да жывата веласіпед, шуцман палез у сумку, пакорпаўся там, дастаў штосьці падазрона загорнутае ў паперу. «Мой другі фрыштейк, бутерброд з каўбасой, разламіце і марш, і пра гэта нікому ні слова». Яны жавалі на хаду, кожны сабе, не ведаючы, што і падумаць, а ён пачаў: «Я сам па сутнасці салдат. Мяне таксама мабілізавалі. У верасні, як толькі пачалася гэтая праклятая вайна, я ўдавец. Дома за 150 кіламетраў адгэтуль старая маці і дачка 6 год. Так, я сказаў і яшчэ раз магу сказаць: праклятая вайна. І я не хацеў бы, каб яна скончылася заўтра ўранку, а именно «Zum Teufel» сёння, вось цяпер. Як шмат людзей і тут у Германіі, думаў Алесь, робяць не тое, што яны хацелі б. Так, я таксама ахвотна пайшоў бы да хаты. Але што ж гэта будзе? Я сабе не хачу, другі сабе не захоча. Але ж парадак павінен быць. Хто ж пакарае праклятую Англію? Не нам разбірацца, што трэба, што не. Фюрер ведае, што ён робіць. Хлеб мы твой праглынулі, всё лягчэй цяпер, нават плявузга не слухаць. Вось і вы. Шчасце ваше, што вы не палякі. Трэба рабіць жніво, а вы уцякаць, а вас жа і кармілі, і даглядалі па-людску. Ну так, што ж гэта будзе, калі ўсім поўзаць хто куды? А? Ды куды ты спяшаешся? Як ты ад нас уцячэш? Ды мы ж саюзнікі. У нас жа з вамі дагавор. Ай, не жаласці ты нам свой фрыштык аддаў. Так, хутка абапал нашай дарогі пачнуцца кусты, который-небудзь з вас, а то і абодва вы падумаеце, што вось і можна зноў уцячы. Але ж гэта я вам павінен сказаць памылка. Так, і за такую памылку вам давялося б дорага заплаціць. Першае, я павінен буду страляць, а я страляю вельмі добра. Маю нават узнагароды за гэта з арміі. Так, другое, за 3 кіламетры горад. Адтуль, як толькі я пачну страляць, за вами кінуцца салдаты з матацыкламі і аўчаркамі. Ну, а тады, зразумела, капут.
Алесь усміхнуўся, хацеў нарэшце перакласці бутрыму, хоць збольшага, што чуў, хацеў хоць локцем яго штурхануць, напомніць штосьці адпаведнае для смеху, ды раздумаў. Чорт іх ведае, колькі там пуду у шуцманскіх нагах. Возьме ды пальне. Это табе не гер ракаў. Да горада паміж драбналесся, а потым полем было, як аказалася, не 3, а 10 кіламетраў. Сцены пакоя знізу даверху завешаны здымкамі адбіткаў вялікага пальца. Павялічаны здымкі настолькі, што нагадваюць мноства, несамавітае мноства бязлікіх стандартных партрэтаў. У прасценку паміж вокнамі на чыстым ад тых адбіткаў кавалку белай сцяны яшчэ адзін партрэт, абавязковы. Пад дзікімі вачыма фюрэра і свастыкай на яго рукаве ўнізе за пісьмовым сталом сядзіць спакойны, мяккагалосы мужчына в светлым цывільным касцюме. У пакой час ад часу бесшумна заходзяць іншыя, больш маладыя мужчыны, таксама як па стандарту ў светлых касцюмах і ў жоўтых туфлях, якія ступаюць надзвычай мякка. Галасы гучаць ціха і роўна, твары нагадваюць дактыласкапічныя адбіткі, толькі рухомыя. Маладыя прыходзяць, выходзяць, а той, што пад фюрэрам, сядзіць тут мусіць заўсёды. Куды вы ішлі? Пытаецца ён па-польску. Да хаты, в Савецкі Саюз, мы беларусы. Пасля вахмана в бюргермайстравай кухні пытанні другога немца і нават свае адказы здаюцца Алесю таксама ўжо стандартнымі. Стандартная стрыманасць ад слоў Савецкі Саюз, беларусы, прозвішча, імя, прафесія. Пакуль ідзе гэты ветлівы, нібы ўрачэбны допыт, у пакой бесшумна заходзіць і становіцца каля акна яшчэ адзін мужчына. Твар у яго значна старэйшы, валасы сівізной, вусы вельмі тактоўна падобныя да тых, што вышэй і левей на партрэце. Адчувае ён сябе тут непадначаленым. Свабодна, залажыўшы рукі назад, прыпёрся да падаконніка, слухае, з якога шталагу ваш асабісты нумар, з якое арбайт з каманды. Выбраўшы даўжэйшую паўзу, азваўся той ад акна. Я ведаю Беларусь, загаварыў ён наўздзіў палонным па-руску. Я быў там у 18-м, на бронецягніку, Барысаў, Орша. І все так мірна дыміла, нібы той бронецягнік хадзіў да нас у госці ці ў грыбы. Што тут? Няўжо гестапа? Тое самае, пра якое і ў вёсках, і ў маёнтках, і ў гарадах, дзе пабываў, усюды гавораць, хто з захапленнем, хто з жахам. Тады ўжо яго у гестапа. А тыя ведаюць, што з ім рабіць. Чаму ж такая стрыманасць, такая ветлівасць, аж вусцішна? Як тады, калі бралі ў палон, калі рускі таксама піф-паф. Няўжо і гэтых звязвае дагавор пра неагрэсію? Абавязвае іх падцягнуць кіпцюры, ступаць далікатна мяккімі лапамі? Горад даволі вялікі, як той, дзе іх шталах. Звычайны горад з вітрынамі, кветкамі, кірхамі, і паход іх звычайная справа для тых, што любуюцца. Ясны і справядлівы малюнак, шуцман гоніць палякаў па бруку, як і належыцца. Цікава толькі, куды? Але з уладзікам распранаюцца, здымаюць амаль зусім сухія, нарэшце мундзіры, палапленыя
і на латах дзіравыя порткі, разуваюць карэлыя чаравікі. Стары ў цёмна-сінім халаце кідае ім з паліцы белае падавенства бялізны, шкарпэткі, штаны і курткі ў шара-сінюю палоску, нейкія шапачкі ці береты, падсоўвае ногой па цэменце падлогі грымучыя вялікія дзеравяшкі, клёмпы. Пры шэрай сцяне гэтай складской адрынішчы з высока паднятымі закратаванымі акенцамі ёсць і стаячая люстра. «Культуры ж!» — шэпча Алесь. Хлопцы глядзяць адзін на аднаго і вось нарэшце усміхаюцца. Потым яны, паласатыя, становяцца перад паплямленым праталенымі люстрам і бутрым прыглушана гудзе. Даслужыліся, дзе каб зняўся, а? Яны засмяяліся б нават, ды ўладзік зрываецца раптам на кашаль. Немец трасе маршчыністым пабрытым падбароддзям. Вар'яты! Ім яшчэ весела. Мы не вар'яты, фатер, мы палонныя, кажа Алесь. Нас хутка ў наш лагер пашлюць. Пашлюць! У мяне тут такія ўжо ёсць. Яны яшчэ ўсё чакаюць. Некаторыя зараз пагоду, а другія... Ну, пайшлі. Там чакае наглядчык Швальбе. Там вам адразу будзе не смешна. Чатырохпавярховыя сцены абапал даўжэзнага і шырокага пралёту, адкрытыя маршы жалезных пакручастых лесвіц, на кожным паверсе бясконцыя шэрыя дзверы, памосты калідораў з парэнчамі, за якімі жалезныя сеткі. Ахтунг, самагубцы! Дзве пары драўляных клёмпаў спачатку ляскаюць па цэменце, пасля па сходах лесвіц гул ад іх і ад кашлю, як у царкве, пасля каля парэнчаў на трэцім паверсе і нарэшце мільённая гальт. Пузаты наглядчык і тут пузаты, у турме. Аберуч трымае паперку, пад паперкай вялікі ключ і слепіцца чытае «Бутрым». Который бутрым? Ты, кульгавы? Сюды. Кашляй тут, колькі хочаш. Ён адмыкае камеру, і хлопцы ледзь паспяваюць кіўнуць адзін аднаму. Пакуль пабачымся. Яшчэ ўсё ўпэўнена і амаль бесклапотна. А ты называешься Руневич, нумар военнопалоннага. Ага, ха-ха-ха, да пасаваў якраз, а ну? На камеры стаяў і сапраўды нібы спецыяльна Алесяў нумар 133. Дзверы за ім зачыніліся. Всяго 3 бадзяжныя тыдні, з такім адчуваннем, што ты пад небам толькі, што ты на ўсёй зямлі адразу. 3 тыдні без абароннага перад стыхіяй блукання, і ты вось аж так засумаваў па тым, да чаго прывыкалі, з чым парадніліся многія пакаленні, цябе ахапіла ўжо аж такая прага дамавітасці, што зацішным прытулкам здаецца нават і гэтая адзіночка. Можа, і ў гэтай хто звар'яцеў. І на гэтых вось адкідных нарах начамі, можа, не адзін ужо ўяўляў сябе чалавекам, які ад летаргічнага забыцця прачнуўся ў душнай цемрадзі і першы раз, працягнуўшы руку, абмацаў 3 дошкі века, наваленага грудамі мёрзлай зямлі. Колькі вачэй глядзела на гэтыя краты. А табе, маладому і нават вясёламу дурню,
Все это здаецца толькі уступам, створаным для твайго адпачынку. Табурэт, на які захацеў і прысеў, стол, на які палажыў свой локаць, нары, якія... Званок пачуўся, а потым крокі ў такіх, як твае, дзеравяшках бразнуў ключ, адчыніліся дзверы, і дзве рукі ў паласатых рукавах, як і твае, працягнулі кавалак хлеба, лыжку і міску. Зноў зачыніліся дзверы, пачуліся крокі, міска цяжкая, цёплая, рука твая адзічэлая пад дажджамі, ледзь прыкметна дрыжыць, пераможна пяе, адчуваючы гэты цяжар і цеплыню. На кавалку хлеба, большым за лагерны, ты заўважаеш сухую скварку. Зубы твоя мёртвай хваткай упіваюцца ў хлеб, рот з небяспечнай прагнасцю напаўняецца, аднак туды яшчэ неяк трапляе і лыжка цёплай духмянай баланды. Ты жуеш, ты глытаеш, і ты здаешся сам сабе бадай што найшчаслівейшым. Ты, вядома, не думаеш так, не настолькі яшчэ скацініў. Ты падсвядома, тупа адчуваеш сваю нечаканую ўдачу, нават нібы не верыш у гэтае мноства яды, стараешся глынуць як хутчэй, пакуль там хтосьці апамятаецца, зойдзе і забярэ. Ды адчування сытасці, калі ты ўжо сядзіш, ашаломлены прагнай атакай, няма. Місачка бульбянога супу, акрайчык хлеба і марная скварачка — это ж толькі на трошкі больш за ўчарашні юдаўскі пачастунак, кубачак кавы і недаедзеная тоненькая лустачка са шмальцам, за той другі кавалак хлеба нішчымнага і другі, таксама маленькі, проста як нейкая белая кветка, кубачак малака, якім цябе паіла дзяўчынка, што паўтыкала ў высокае шэра-блакітнае неба 7 зорак вялікай мядзведзіцы. Званок пачуўся. Дзве рукі ў паласатых рукавах моўчкі забралі міску і лыжку, а потым з вуснаў, дагэтуль зведзеных у прадбачаным распарадкам маўчанні, раптам пачуліся ціхія словы. Наступны званок: адбой, можаш паслацца і спаць. І той самай, амаль механічнай, ціхай скорагаворкай: не прызнавайся, калега, ні ў чым, бо і так мы адгэтуль не выйдзем. Ты адкуль? Я ўжо тут. Гальт, мауль! Поле не шэшвайн! І гэта апошні голас. Калі не лічыць адыходнай драўлянай хады стукаты. Зноў і, здаецца, даўно цішыня і самота. Потым званок адбою. Яшчэ ўсё не вязень, яшчэ ўсё палонны ўцякач, які апынуўся пад дахам, бадзяга, якому ўдалося пад'есці і расцягнуцца пад коўдрай, але заціх, задумаўся. Увесь сённяшні дзень высока недасягальна над усім, што давялося перажыць, ішоў з ім вобраз яго заплаканай маці. Яна прыходзіла ноччу, знайшла свайго хлопца ў пустым, яшчэ не засыпаным бульбай склепе нямецкага пана, на ласкавым ахапку саломы, і ўсе яе думы, ўсе пачуцці сышліся в адным толькі слове: сынок. І гэта было так многа. Якое там гэта было тады ўсё, што ён мог бы хацець ад жыцця. І ніхто ва ўсім свеце, ён ведае цяпер, такім вялікім, не змог бы даць яму больш.
Ён вярнуўся ў той час у свой пачатак жыцця, калі мама была самая лепшая. Калі ў гэтым не бывала найменшага сумнення, не бывала нават патрэбы думаць так і дзякаваць камусьці за ўсё гэта, калі было толькі шчасце, само яно адно, адзінае і ў ім, і навокал яго. Пазней, пасля маленства, было і інакш. Тыя пачуцці нездавальнення ёю, старой, суровай, жорсткай, што нарадзіліся ў яго сэрцы разам з чыстай і бруднай, ужо не зусім дзіцячай, яшчэ не юнацкай закаханасцю ў настаўніцу, мелі і свой працяг. На 15-тым годзе жыцця ён адмовіўся ехаць да споведзі. І яна, цягавіта набожная маці, хацела па прывычцы, памкнулася нават адлупцаваць неслуха, чым абразіла ў ім і мужчыну, і чалавека. А ўжо калі яму было 16, спрачаўся ён з ёю куды больш упэўнена. Накуплялі гэтай зямлі. Што нам, больш за ўсіх трэба? Па 2 кавалкі будзем глытаць за раз. Тут яна гаварыла што гэта ж яны з нябожчыкам бацькам пра іх толькі і думалі, пра дзяцей, пра яго, бо хто ж мог падумаць, што ты ў нас будзеш такі вось разумненькі, а? І горка абражана плакала. Ды гэта яшчэ так сабе. За гэта ён не адчуваў і не адчувае віны, а было і іншае. Бясконца, бязлітасна дзікае, калі ён, правда, даведзены да адчаю сваім хлапечым роздумам над сэнсам жыцця, сказаў ёй аднойчы: «Ах, вы мяне нарадзілі? А хто ж вас, скажыце, прасіў?» І таксама не думаў, што ён вінават. Нават і апраўданне знаходзіў. Ды не абы-дзе ў самога з маленства любімага Пушкіна. Дар напрасный, дар случайный, жизнь. Зачем ты мне дана? Слово «случайный» было для яго асабліва балючым. Яно абражала брудным, страшным намёкам на тое, як ён з'явіўся на свет. З памяці не сыходзілі словы маці, падслуханыя ім даўно і выпадкова. 44 было мне, калі я алесем хадзіла. Ай, самой было мілая брыдко. З прыходам сталасці, пад уплывам і кніг і жыцця, ён часта думаў і гаварыў з Толем пра бацькоў, пра іх абмежаванае, па прыкладу многіх, і на рэдкасць настойлівае імкненне забяспечыць дзяцей найбольш надзейным кавалкам хлеба, уласнай зямлёй. Адгэтуль ішла яе матчына і для самой сябе, і для другіх бязлітасная працавітасць, яе нездавальненне вольнадумствам сыноў, нездавальненне, якое яна па натуры сваёй выказвала часта і энергічна. І трэба было разумець, што і ў абмежаванасці яе светапогляду і ў паслядоўнасці, з якой яна трымалася яго, жыла яе адзіная любоў да іх сыноў, адзіны сэнс жыцця, якое не кожнаму лёгка і проста перабудоўваць. Спачатку яна думала, што хлопцы яе начыталіся, пасталеюць пройдзе, і крыкам сваім памагала ім пасталець. А потым, убачыўшы, што гэта не праходзіць, яна пачала спакваля здавацца. Тым больш, што і старасць брала сваё, і цэлыя ночы да слёз, да горкіх скаргаў балелі хворыя ногі. Яшчэ гадок другі,
пажэніцеся, парвяце адну гаспадарку на дзве, будзе катораму-небудзь і мала. Укусіць свая вож. Успомніш другі, як маці з бацькам петавалі век. Я на горадзе, а я дома. Тады мо дзякуй, каторы скажаш, хоць наўздагон. Яна не адступіла ад свайго, а толькі аслабела ў барацьбе. А доказам такой моцнай, як і ўсё ў яе любві да сыноў, былі слёзы па іх, калі наступала разлука, калі ім бывала цяжка. Гэтага маці хапала. Асабліва шмат гору прынеслі ёй апошнія гады. Аўдавела Мальвіна, дачка, малыя дзеці, вялікія слёзы. Толькі іхнюю хату адчыніць, адразу ў голас. Адной 60, другой за 40, пасядуць побач, як сёстры ўдовы, і плачуць. Вясной 37-го года Толю ўзялі ў войска. Праз год невестка, знаёмая толькі па пісьмах і фото, напісала з Кіева таямнічымі страшнымі словамі, што сярожы няма, як і многіх, а сама яна засталася з малымі без кватэры, працы і хлеба. Толя прыйшоў, а праз зіму забралі Алеся. Аднак што да салдацкай службы, увесь жа свет служыць. У маці былі трохі іншыя слёзы, чым тыя, якімі яна часта ночы наскрозь плакала па сярожу. Якімі яна плакала, відаць, і па ім, Алесю. Да першай яго вестачкі, іх бін гезунд, да і трэба думаць, плача і цяпер. Так, я часта хацеў, каб яна была іншая, лепшая, і вельмі хацеў. Але ж яна ў мяне, як і ва ўсіх, адна. Так думаў ён аднойчы ў войску ў начным бяссонным роздуме здалёк. І з думкай такой народжанай сталасцю і разлукай ён часта ўспамінае сваю старенькую, і з непрыемным, і з добрым, якое было, шкадуючы яе, бо і яна за катаргу сваю, за чалавечнасць, за любоў да прыгожага, чыстага, таксама ж заслугоўвае спагады і трошкі цяпла. Яна амаль што зусім не пісьменная, але вельмі любіць, калі хто чытае ў голас. І помніць многае, нават з таго, што ёй чыталі яшчэ Мальвіна або Сергей. Многа чытаў ёй падлеткам Алесь, асеннімі ды зімовымі вечарамі. Тады яна рабілася другой. То ціха і нястомна слухала падвуркатлівы шум верацяна і механічна руплівае смыканне кудзелю, то добрадушна, неяк моладак, калі дык ледь не па-дзіцячы, смяялася з чаго-небудзь, то спынялася прасці доўга, пра ўсё забыўшыся, думала, і на вачах яе паяўляліся слёзы. Любіла расказваць што-небудзь і сама, найбольш ахвотна з даўнейшага. Часта Алесевы думкі да сцішнавата радаснага адчування жывой, зусім рэальнай і, як у кнігах, цікавай гісторыі роднага наваколля, яна заносіла ажно в легендарна далёкія дні прыгону паншчыны, пра якую ёй таксама вось за прасніцай расказвала яе маці. Ці нават баба, здаецца, хай будзе на хлеб спор. Тады яшчэ снегу, казалі, наносіла па каменне, а ласедык трубілі на саменькім загуменні. Неяк запольцы нашы малацілі панскае.
А пан прыйшоў і загадаў аднаго мужчыну разлажыць на пасадзе і біць за штосьці там, каб таксама нібыта 8 цапоў. Разлажылі яго, закасалі сарочку, спусцілі порткі, а сястра таго чалавека, Хвеськава баба Луцэя, я яшчэ як праз сон памятаю яе зусім старэнькую, кінулася пану да ног, галосіць, руки цалуе, не біце. Ну, добра, кажа пан, ты пацалуй яму азадак, дык не будуць. Яна і зрабіла так. Пан з цівуном рагаталі, а людзям гэта не смешна было. І сёння, сынок, нікому не смешна. Захапіўшыся, яна часта нібы зусім забывалася, што Алесю 15 гадоў. Вспамінала, колькі яна дзеўка з добрае хаты, паплакала, пакуль яе тата дазволіў ёй выйсці за беднага хлопца. Мікола мой быў такі самы жох, як наш Толя. І спраўны, і дома вечарамі не заганяўся. А ўжо ў святыя дні, ой, дык што і гаварыць. Толькі ж не так тады маладыя, як вы цяпер адзяваліся. Дзе там, каб хромавы вобуў. Мой прыйдзе тыя разе, як і ўсе, у лапцях, толькі што новыя яны, ды анучы беленькія накруціць. Пойдзем кадрэль ці бычка, ай, як на падмеці. І сядзела я з ім, і на начлег тады з пасынак і за полля ездзілі разам. Але ж мы шанаваліся, не тое, што цяпер. Ай, дагаварылася дурніца, тьфу ты! Але помаўчаўшы, яна расказвала далей, як яны дружна век пражылі, як ён ні разу нават голасу на яе не падняў. Моя хадзяйка, о, моя хадзяйка. Приедзе в отпуск, дык тая адежа на ім жалезнодорожная, ажно шамрыць, а чысты сам, а хорошы, як государ. Успаміналася і смешнае. Ажно, здаецца, грэх супраць ночы кашале плясці. Як жылі ў іх калісьці стары і старая. Яна глухая, ён слепаваты. На правадэ увечар перад вадохрышчам узялі яны свечку, мелу кавалак, крыжы на вушаках пісаць, міску жыта і пайшлі ў свіронак. Дед пайшоў першы, ён там будзе стаяць у кутку, а баба пытацца з парога. Даўней яно так было по святому абраду. Яна пытацца, а ён адказваць: «Хто там ходзіць? Пан Бог ходзіць. А што ён робіць? Жыто, пшаніцу родзіць. Урадзі, можа, жыто, пшаніцу, всякую пашаніцу. І сее жытам ва ўсе баке». Ну, дед пайшоў у куток, а баба, пакуль яна тую свечку запаліла ў парозе, стаіць ды вэргае: «Хто там ходзіць? А што ён родзіць?» Свіронак іхні, як і наш, на пограбе. Дед наступіў назад, калады ў яму, бух, раве, а гавно ён родзіць, ніяк не ўстану, падло ты глухое. Ай! Часамі маці і спявала. Ад думак нейкіх, ад успамінаў. Шчыра і хораша тады спявае чалавек. І сам ён робіцца харошы, хоць і голасу няма. У мамы
Быў калісьці голас, была калісьці маладосць, і часта песня яе ішла адтуль ад маладое бездумнае радасці. А то ўспаміналася жытняе шапатліва гарачае мора, серп у руках, хустка над потным ілбом, палатняная калысачка на стаяках у цянёчку снапоў, думкі пра мужа ў далёка-далёкім вагоне. І вось яна ціха, на рэштках сардэчнага голасу, пра ўсё забыўшыся, вяла. Ой, час, пара дадоманьку, упала раса на пожаньку, старым бабам ручки баляць, у маладзічак дзеці плачуць. Цяпер Алесь, успомніўшы свой сон, цяпло яе слёз на сваім халодным аброслым твары, бездапаможныя пацалункі, адзінае найдаражэйшае слова «сынок», падумаў радасна, што пачуцці, якія ён сёння носіць, куды мацнейшыя, можа, куды чысцейшыя, чым у маленстве. Я прыйду, дарагая. Я ўсё ж такі калі-небудзь прыйду. І ўсё зраблю тады, каб ты адпачыла ад слёз, ад пакутаў сваіх, ад беспрасветнай працы для нас, для зямлі. Ну, ты там бачыш цяпер, што не варта было надрывацца. Ты адпачнеш, будзеш сядзець пад хатай, дзе сонца асвеціць рабіну, яе хвалююча аранжавыя маладыя гронкі, дзе на градах яшчэ ўсё табою аполатых будзе пахнуць кроп. А старая карова, вярнуўшыся з пашы, толькі цябе будзе клікаць з даёнкай. А я буду зноў, як калісьці, і больш чытаць табе і тое, што напісалі другія, і тое, што напішу я сам. Тут ён яшчэ раз успомніў словы столевага першага пісьма. А рукапісы твае яна хавае ў скрыні так раўніва, што не даступішся і не ўпросіш. Ён павярнуўся на спіну і усміхнуўся, падумаўшы зноў, што сёння яму, як відаць, не заснуць тут на новым месцы. У шталагу Алесь, растрывожаны песняй «Хлопцы, настаў наш час», заціхнуў у траве адзін пад белым і высокімі аблокамі, думкі былі і такія. Як нас тут много, якое мноства людзей у адным месцы. Кажуць, 45 000. Як гэта дзіўна, нябачана, з розных краін, розных расаў, з рознымі мовамі, і ў кожнага, як тая бабуля, гледзячы на полк салдатаў, казала, яшчэ ж і маці недзе ёсць. Яшчэ ж было таксама і маленства. Каб гэта выйсці яму нейкім цудам наверх успамінамі кожнага, як расцвіла б яна, акружаная калючым дротам, кулямётамі, пражэктарамі зямля, вясняная трава якой дашчэнту і надоўга вытаўчана горка гуляшчымі нагамі. Думалася таксама і тады і раней, што ў кожнага з гэтых пакутнікаў апроч агульнай тугі па хлебе і волі,
Апроч тугі па блізкіх ёсць яшчэ і туга па любімай працы. Алесь тужыў па свежай баразне, калі яна вясной, нібы вздыхаючы, з доўгачаканай палёгкай пераварочваецца за плугам з ціхім песенным вуркатам, крышыцца тлустымі цёплымі камякамі, гатовая і прагная прыняць і залацісты дождж зярнят, і насевак са шчодрага неба. А яшчэ больш тужыў ён па белым полі паперы, па баразне радка. Ды так тужыў, што на фронце ў самыя крутыя моманты хлопцу хацелася застацца абы з галавой ды з адной рукой хоць за такую цану. Толькі б жыць ды пісаць. Пачалося гэта даўно, амаль у самым недзе пачатку. Здаецца нават, што разам з жыццём пачалася яна, яго закаханасць. Хоць факты гавораць пра гэта трохі інакш. Спрытнейшы ў іхняй хаце быў Толя. Ён і рысаваў, здзіўляючы, радуючы гэтым яшчэ бацьку. Ён быў здатны і штуку якую прыдумаць, і забаўку пацешную зрабіць. Алесю было 9 год, калі ён склаў на пашы верш. Прыгнаўшы з ранак каровы, пачаў чытаць яго Толю, у якога тады нарывала нага. Дождж ішоў, Алесь намок, як цюцька, і пад мехам, але што там было яму да дажджу. Задыхаючыся ад радасці, ён расказаў свой верш. І нават забыўся прызнацца, што склаў яго з Марыліным Грышкам удвух. Хіба ж гэта так трэба рабіць, казаў Толя. Прачыкіляўшы на адной назе ад тапчана, дзе ён ляжаў да стала, майстар на ўсе рукі взяў на покуце стары шытак, пяро, чарніліцу і стаў паэтам. Дарэчы, Алесь і Грыша, ідучы непасрэдна ад жыцця, свой верш напісалі па-свойму, па-беларуску. Мы на ржышчы і на пашы, напасём каровы нашы, і хоць дождж усё ідзе, не баімся мы нідзе. А Толя, як заядлы паслядоўнік Пушкіна, хапіў куды вышэй. Напісаў ён таксама пра тое, што бачыў, што акружала іх усімі гукамі ды фарбамі, канкрэтна напісаў пра дождж, што плюхацеў за вокнамі. Але ж, браточкі, як ён напісаў! Алесь ажно скрыпнуў турэмным ложам і засмяяўся, як праз сон, успомніўшы лісток са сшыткаў клетачку, спісаны яшчэ нястройнымі фіялетавымі радкамі глыбакадумнага чарнавіка, што і сёння ляжыць недзе ў яго паперах у мамінай старой яшчэ пасажнай скрыні. Куры намокшие под стрехами стоят, перья опустили и вверх глядят. Только воробьи оглашают криком деревню, чик-чирик, и обсели стаями черешню. Боже добрый, якой вершиней здалося гэта мокраму намесніку закульгалага пастуха, якой дасканаласцю. Просто хацелася плакаць ад шчасця, як у Жукоўскага. Тимпаны загремели, задребезжали трубы, пошли вперед дружины. Алесь пайшоў нават на такую слабасць, што пачаў прасіць: ты ж рысуеш.
Гэты вершык няхай будзе мой. Ты будзеш мастаком, а я паэтам. Добра? І Толя ласкава згадзіўся, аддаў. Ды неўзабаве, менш як праз 2 гады, Алеся адчуў асалоду творчасці зусім самастойнай. Без усякага сааўтарства, без зайздрасці нават да Толі. Школа, дзе яны вымушаны былі вучыцца, была польская. Бібліятэка, кнігі якой арыгінальныя і перакладныя, выводзілі хлопчыкаў у вялікі свет таксама. Але ж і гарадскі куфэрачак з сярожавымі кнігамі рабіў сваю справу, пачаўшы яе куды раней, чым школа. А паміж гэтымі 2 стыхіямі, польскай і рускай, была яшчэ адна сіла, якая таксама рабіла сваё. Маміны казкі, расказы ды песні на прасніцы або за шытвом, мова і песні, якія ён чуў навокал, якія па-асабліваму моцна і хораша спалучаліся з усім, што акружала Алеся, знайшлі свой выраз, жылі і ў школьнай чытанцы, і ў кнігах на роднай мове. Праўда, беларускіх гадзін у школе было вельмі мала, 2-3 на тыдзень, а кнігі, што друкаваліся ў Вільні і ў Мінску за мяжой, траплялі ў вёску рэдкай, да таго ж яшчэ ў большасці лічыліся крамолай. Радыё ў той час, у другой палавіне 20-х гадоў, для розных пасынкаў было нечым казачным, што ёсць недзе кажуць ды пішуць за палямі, лясамі, балотамі. Першы, зусім самастойны Алесяў верш напісаны быў на мове польскай. У 5 класе хлопец быў шчаслівай надоўга ўражаны зманліва простай магутнай прыгажосцю паэзіі Міцкевіча. За 2 гады да тэрміну, прадбачанага школьнай праграмай, зачытваўся панам Тадэвушам, потым быў у Наваградку на экскурсіі. Хадзіў па светлых пакоях доміка музея і да замірання сэрца то верыў, то не верыў, што именно тут калісьці жыў ён геній, проста жыў як чалавек. Стоячы на зялёнай гары каля шэрых руінаў замка, успамінаў Алесь радкі Гражыны з асаблівым толькі наваградскім хваляваннем. І на курган яго ўзыходзіў па спіральнай дарожцы з радасным адчуваннем незвычайнай вышыні. Нібы і ты ўзлятаеш кудысьці, нібы і ты не проста любіш прыгожае. Пушкінскі Петербург ці Арэнбургскія стэпы, Лермантаўскі Каўказ, Гогалеўская Палтаўшчына. Увесь гэты цудоўны свет быў недзе вельмі далёка. А Міцкевіч пісаў і пра дзічкі на межах, і пра ласкава-празрыстае возера Свіцязь, і пра лясы ды замкі, якія былі навокал, тут за 100, за 50, за 5 кіламетраў ад пасынкаў. Звычайная, блізкая, будзённая, што акружала Алеся, на старонках Міцкевіча жыло вялікай паэзіяй. І гэта не толькі радніла хлопчыка з яе хараством, але ж і падахвочвала. А ну! І ён пісаў з вялікім намаганнем сіл, з вялікай радасцю уганяючы 13-складовы гераічны міцкевічаўскі верш нешта, скажам, такое. На пагурку высокім, ніжэй апісана, лежы весь пасынкамі аддаўна названа. Можна і пасмяяцца цяпер з гэтага, як мы смеёмся з кіёчка, што калісьці здаваўся нам проста каньком-гарбунком.
Можна і задумацца, люба і сумна задумацца над непаўторнай, сапраўды крылатай, як казка, паэзіяй найшчаслівейшага часу. Алесь цяпер усміхаецца, успамінаючы тыя свае пакуты і захапленні, аднак жа ён ведае, яму так прыемна ведаць, што ішлі яны з таго самага свету, дзе да слёз, да салодкага болю звычайна і незвычайна гучалі, скажам, словы з Дуброўскага. І все поехали, не пролив ни единой капли крови в отмщение за кровь своего атамана. Або яшчэ больш проста і задушэўнае у коласа. Край мой родны, дзе ж у свеце край другі такі знайсці, дзе магла б так поруч смеццем гожасць пышная ўзрасці, дзе бы вобруку з галечай расквітнеў багацця цуд, і дзе б з долі чалавечай насмяяліся, як тут. Калі яны пакінулі гімназію, стыхія польскага слова пачала спакваля адступаць. Тады на Алеся разам з Толем, вядома, з магутным акіянскім рокатам, з раскошным сонечным зяннем накацілася высокая хваля рускай прозы. Узняла яго, загайдала, і ён то ад радаснай жудасці заміраў, то звонка смяяўся ад дзіўнага небывалага захаплення. Толстой, Дастаевскі, Чэхаў, Гаршын, Горкі, Купрын. Яны прыйшлі другою хваляй, пасля Пушкіна, Лермонтова, Гоголя. Яны назаўсёды здаліся яму непараўнальнымі. Яны павялі яго ў родны хвалюючы свет. Па інерцыі ён яшчэ скроб сабе вершыкі на 3 мовах, некалькі год то любіў іх, то ненавідзеў, то зноў любіў, а ўжо у душы юнака выспявала памалу, але грунтоўна новая любасць да празаічнага чорнага хлеба, які дае жыццё, да беларускага роднага слова, што пахла для яго тым самым хлебам. У 19 год былі пачаты апавяданні, якія ўжо хвалявалі Алеся не так, як хлапечае загляданне пра шчыліну ў тым плоце, за якім быў райскі сад паэзіі. Ён пачаў адчуваць небывалае дагэтуль шчасце работы пяром, адчуваць сваё кроўнае сваяцтва з ціхім, плодным пошумам калосся, суровай долей чалавека працы, з народнай і нязмерна глыбокай прастатой Толстога, з лікуючай, сардэчнай журботнай песняй чэхаўскага радка. Ён зразумеў шчасліва і трывожна, што літаратура яго прызвання, галоўны святы абавязак жыцця. Зроблена вельмі няшмат, не лічачы таго, што ён пашкадаваў парваць, пакінуў на ўспамін. Ёсць некалькі, здаецца, спелых вершаў і апавяданняў, адны з якіх закончаны, другія не. Асабліва прыемна ўспамінаецца, скажам, грэе душу тую, грэе душу твою на чужыне, тое, што напісана для дзяцей. Все это здаецца вельмі важным, вельмі дарагім, перш за ўсё самому сабе, бо яно неяк вельмі ж упэўнена, шчасліва гаворыць яму, што напісанае толькі
маленькі пачатак, толькі намёк на тое, што ён калісьці зробіць многа і добра. Вядома, гэта пакуль што толькі яму самому. Ці толькі? Ну, бясспрэчна, і тым, хто ў яго найбліжэйшы. Толя верыць у гэта. А мама, яна адчувае, бо любіць. Бачыш, нават раўніва, як скарб, хаваючы яго сшыткі. Ты верыш таму, што недзе я жыву і не згіну. А я ўпэўнены, маці, што вярнуся туды, дзе мой народ, і зраблю для яго, а праз яго для ўсіх людзей усё, што змагу. Дзеля гэтага жыць. Як жа ты там? Бутрымя, цяпер. Нават і кашлю твайго не пачуеш праз гэтыя сцены. Хто ж нас цікава навучыць перастуквацца? Ды не паспеем, мусіць, у лагер пагоняць. Колькі рабін было пры дарозе. Такіх маладзенькіх, румяных. Ну, а адбіткі пальцаў навошта яны? Для страху ці для навукі? Ды ну іх чорту, здаецца, засну. Былі ўжо і званкі, і снеданні, і грукат мноства клёмпаў на першай прагулцы. Былі ўжо і думы пра самае дарагое, не так, як перад сном, але ўсё роўна былі. Удоўж і ўпоперак прачытана ўжо шэрая брашурка. Распарадак дня і правілы паводзін вязня. Што зразумеў, што не. А што ж далей? Да вось сядзі на табурэтцы, прывінчанай да падлогі, глядзі на белую сцяну. Надпісаў штосьці на сценах няма. Орднунг трасца яго галаве. Сумка ад процівагаза, а ў сумцы яшчэ вайсковы блакнот, пісьмы і фото, у блакноце запісы. Можа, не разбяруцца. Сам ён назаўтра ледзь прачытае, што напісаў напярэдадні. А то зусім, можа, не будуць глядзець. Не паспеюць, пакуль па нас хтосьці прыедзе са шталагу. Лепш было б, каб забраў іх сюды, блакнот, пісьма і фото. А дурань. Так это проста ўзяў ды забраў. А тут ты іх што, глядзеў бы вось цяпер навокал пузача? На белай сцяне пачынаюць з'яўляцца разводы, як у маленстве, калі хварэў. Жоўтыя, сінія плямы, кругі, як на вадзе ад газы. То разыходзяцца, то збягаюцца, то... А ў маленстве яны яшчэ і страшылі такім таўстагубым і чорным гумовым. Гам! Цяпер не страшыць. Можа, пакуль што? Ключ, як свердзел, з ляскатам уваходзіць у твоё забыццё з замароку галавы. А гэта ж ён адчыняе. На! Зенкам вякае, відаць, усім на свеце нездаволеная жаба, громністая, зялёная. Што ж ты, скажы мне, сядзіш ды глядзіш? Чаму ты нічога не робіш? Няма чаго рабіць. Устаць! Паласатая, смешна, абразліва паласатая чалавечая маладосць ледь прыкметнай усмешкай устае над пузатай, звяглівай, агідна нялюдскай старасцю. Дзірка вось на калене. А яму рабіць няма чаго. У мяне няма ні іголкі, ні ніткі. Ні іголкі, ні ніткі, крывіць наглядчык. Дам я табе і іголку, і нітку. Всё табе дам. Ах ты,
ладно, доўгі разбойнік, а? Закончыўшы тым самым вякам, што і пачаў, пузач, старая нямоглая злосная жаба цяжка перавальваецца з нагі на нагу, ідзе да дзвярэй. На гэты раз ключ яго ляскае толькі ў дзвярах, а ў вязневай галаве, несучы за сабою далёкую даўнюю усмешку, з'яўляецца прымаўка: без старога каля хаты, як без сабакі. Гэты пільнуе і брэша старанна, відаць, не толькі для хлеба, але ж і для душы. Вспамінаецца ранішняя прагулка. Турэмны двор малы, круглы, абнесены высачэзнай сцяною. Наверсе, калі ты яшчэ залезеш туды, тырчаць і ржавая злосныя жалязякі. На іх пакуль што сядзяць і цверкаюць вераб'і. Сытая абыякова, па-дамашняму распушыўшы пер'е. На клумбе згорбілася і расставіла рукі, як бабуля, над градамі старая нешчасная яблыня. Пад ёю лысы дурны нямецкі гарбуз, ад якога пабэрсалася ў бакі яшчэ зялёнае цаціўе з рэдкімі шурпатымі лістамі. Прырода, свежае паветра, і дзеравяшкі ляскаюць па няроўным каменні. Рукі заложаны назад, хада, як загадана, энергічная, моўчкі «Орднунг музайн». Утрымку льгае і бухукае. Аднак такое парушэнне орднунга чамусьці не хвалюе іх начальства. Зялёная старая жаба сядзіць трохі збоку ад іхняга круга і дрэмле, ледь-ледь шчапіўшы на трыбуху, здаецца, нават перапончатыя пальцы. Яшчэ адна прыказка. Бабка спіць, але куры пасе. Такое салдат убачыў ва ўсмешцы Бутрыма, які выбраў момант і усміхнуўся яму, азірнуўшыся. І жаба нібы ад гэтага прачынаецца. Голасам поўным натужнай пакуты і гераічнай пільнасці, не разводзячы з трыбуха пакарацелых на старасць рук, яна выкідае на вонкі хрыплівы лозунг: «Толькі наперад, толькі ідзі! А? Няўжо мы надоўга сышліся з табой?» думае вязень у камеры на табурэтцы. Няўжо ты заменіш мне такі самы мілы і неадчэпны вахманаў воблік? На белым зноў з'яўляюцца разводы. Няўжо гэта толькі пачатак? Ну, самы маленькі, самы нявінны ўступчык да таго, што прыйдзе да мяне сюды, што засядзе са мной тут, у гэтым белым каменным мяху. Ды ўсё гэта абарвалася хутка, а раней, чым Алесь спадзяваўся. Пад вечар раптоўна скрыгат ключа падняў яго з табурэткі, а голас наглядчыка, хоць ён і таіў сабе, як быццам пагрозу, прагучаў здзяйсненнем надзеі. На! Пайшлі на низ, дуройбер! Калі яны з Бутрымам пераадзеліся і выйшлі са склада на калідор, побач з іхняй зялёнай жабай стаяў нікчэмненькі бялявы вахманок, даволі такі прыкметна запраўлены шнапсам. Спачатку Уладзіка, пасля Алеся, спачатку знізу ўверх, пасля ўжо зверху ўніз, вахман абвёў грозным позіркам мутных вачэй і нарэшце знайшоў, што сказаць. «А чаравікі?» — крэкнуў ён. «Это такія павінны быць чаравікі? Пілоткі зняць, пачысціць? Так,
Пакуль што хопіць. Марш! Пра далейшае будзе гаворка ў штрафкампані. Такі ж грозны, хоць і маўчаў, быў ён на вуліцы па дарозе на вакзал, так заганяў іх у сіні бліскучы вагон кур'ерскага цягніка з белым надпісам «Бромберг, Берлін», а ў вагоне свабоднае купе. Ім загадаў сядзець каля акна, а сам сеў каля дзвярэй, ногі ў ботах паставіўшы на лаўку за праходам. Всё далейшае пайшло для яго ў змаганні соннага ачмурэння з высокім абавязкам. Толькі зіркаў на іх час ад часу, зноў забыўшыся, мусіць, што кашаль аднаго з палонных — гэта яшчэ не сігнал да ўцёкаў. Ну, адляжаліся трохі, гудзеў Бутрым, управіўшыся са сваім бухуканнем. Вось так бы нам перці да хаты, а то пакуль грудзьмі абмацаеш усю зямлю. Ты калі-небудзь ехаў у такой раскошы, а? І было вельмі сумна. Хоць і маўчалі пра гэта, сумна, што нешта беззваротна прайшло, што нейкі круг замкнуўся на пуста, што зноў вярнуўся іх сцюдзённы горкі вырай. А там, куды імчыць гэты ціхі, як злодзей, хуткі, як вецер цягнік, нібы з насмешкай глытаючы іхнія пакутамі столькіх начэй аплочаныя кіламетры, там дзесьці чорная бамбавозава морда і сыта Лены звышчалавечы голас каманды «Пандна! Ауф! Падна!»